Ёсць, полетели. Я можу нават... Не, няхай запіс вісіць. Я яго выкидывать не буду просто. Вітаю усіх. Вітаю, калі вы тут. У нас сёння... ну, нават не сёння ўжо, сёння... Можа, сёння на стрыме, сёння выходны, там можна нармальна пасядзець, трошки палкалупацца з перакладам. Ну, ось, часу ёсць. І насамрэч я нават не ведаю, што я дакладна зараз буду рабіць. Я буду зараз якраз таки глядзець, таму што я, можа, месяц амаль не мог дабрацца да пераклада. Прям увогуле не мог знайсці часу. Ой, будем зараз вырашаць, што будзем рабіць. Будзем глядзець, калі вы тут. Вітаю. Стрым без папярэджвання. Вось, таму ўсё ў парадку, калі вы яго прапусцілі. Я думаю, пакрыху тут людзей падзбярэцца. Так, давайте разбираться, што будзем рабіць. У нас, ну, глобально сам пераклад у нас ідзе некалькімі этапамі. То бок, спачатку ідзе хтосьці бярэ дыялог. Што мне там на бэкграунде? Вось гэта. Я яшчэ здзівіўся. Як пераклад увогуле працуе? Спачатку хтосьці бярэ, то бок, калі ты дадаешся і альбо працуеш, пачынаеш працу, то ты, па сутнасці, прыходзіш і бярэш сабе нейкі дыялог і да канца яго апрацоўваеш, а потом закідваеш, каб іншыя паглядзелі, што рабіць, ну, як увогуле там ну, карацей, ты яго закідваеш, каб яго іншыя людзі пераглядзелі, так? Ну, вось, калі людзі там у нас звычайна, у нас ёсць як мінімум 2 чалавекі, калі пераглядаць, ўжо потым правяраю я, і мы закідваем гэта ў пераклад у наступную версію. Я думаю, у нас ужо, давайте паглядзім, што у нас увогуле, давайте агулам бягучы стан пагляджу, таму што нават гэта я трошки выпаў прям. Майлстоуны нашыя. Наступная версія, глядзіце, у нас ёсць закрытыя 3 дыялогі. Так. Доўга абедаў. Ну, катоў яшчэ патрэбна было пакарміць і трохі парабіць. Так што гэта было такое. Так, у нас ужо гатова гэта тэкстура выпраўлення. Чаму яна патрабуе яшчэ чагосьці? Не, ўжо ўсё закрытае. Ну, ладно. Тэкстурка выпраўлення крокаў каля Verlin Rex. І яшчэ ў інтэрфейсе тэкстурка выпраўленая у нас, дыялог 50 і 51, вось яны у нас гатовыя. На наступную версію тое, што запланавана, у нас, боже, на каты пачалося. Зараз можа знясуць нешта. Тэкстурка выпраўленая, ёсць дыялог 233, першая палова нават заапрувленая тымі, хто глядзеў. Давайте паглядзім, як стану яго. Мы, па сутнасці, не гатовая тэкстура яшчэ, там пікселі абрэзаны. Так, я ведаю пра пікселі абрэзаны, але гэта ўжо лепей, чым было. Так што гэта ўжо дастаткова для новай версіі. Ну, можна закінуць, можна выправіць пікселі, потом закінуць яшчэ. Вось, у любым выпадку выпраўленая версія, як зараз, ужо, яна ўжо лепей выглядае, таму неблага. Так, я сюды заходзім. Пераглядзім зараз, што на Майлстоун у нас накінута, потым паглядзім, што... Таму што Майлстоун гэта прыярытэт, то бок тое, што ў першую чаргу планавалася закінуць, ён можа змяняцца ў залежнасці ад сітуацыі. Так, ёсць апрув ад Рыёны, ад Вулчары ёсць яшчэ каменты, мне яшчэ пакуль рана яго глядзець. Ну вось, я потым пагляджу яго. Другая частка, пакуль ніхто да канца ніхто не пацвердзіў, там ёсць яшчэ што выпраўляць. На мне ляжыць дыялог 7, гэта размова з трупам, ён вісіць даўно, прям даўно. Ён вісіць з вясны, але пачынаў яго не я, зараз я просто дарабляю, скажем так. Ёсць пацверджанне ад Рыёны і было мінімальна там каментароў. Вось мы яго хутчэй за ўсё сёння прабяжымся яшчэ. Вулчара таксама пацвердзіла яго па сутнасці. Па сутнасці ён пацверджаны, першая палова гэтага дыялогу. Ён проста гіганцкі, ён настолькі гіганцкі, што ён ламае GitHub, каб мы маглі... Вы бачыце, 1215 каментаў на ім. Ось, ламаецца сам інтэрфейс сайта, які прызначаны для працы, ну, ён не прызначаны для працы канкрэтна з такім, але нам прыйшлося разбіць яго на 2 часткі, таму што змена ў нас занадта шмат. Так, другая палова, ты будзеш адчыняцца? Так, другую палову ад Вулчары яшчэ ў выпраўленні, і ніхто яшчэ не пацвердзіў. Ну, карацей, мне гэта вісіць, гэта я ведаю, мы гэтым займемся, я проста зараз гляджу, што мы можам хуценька прасунуць. Можа быць, штосьці засталося там проста вычытаць ад мяне, і мы гэта закінем тады ў наступную версію, адзначым, калі ёсць такое. 9 дыялог. 9 дыялог, ёсць пацверджанне ад Эшенвінг і ад Вулчары
ёсць каментары яшчэ, я так разумею, так? Это ўсё абмеркаванне. Ад Рыёна я бачу каментары. А хто ў нас лідзіць яго? Нешта я не разумею. Там каментары быццам бы... гэта адказы на пытанне. В Рыёне ёсць яшчэ што пацвердзіць. Абмеркаванне выпраўлена было. Вулчары яшчэ пераглядзеце, тады можа быць пацвердзіць. Так, тут мінімум зменаў. Я думаю, гэта вельмі хутка можа быць гатова, калі час знойдзецца. Але гэта не мне будзе потым пераправяраць. Вось на гэта ёсць. Усе праверылі. Вось гэта я магу глядзець. Мы можа зараз і паглядзім. Мне адзінае сказалі дыялог не глядзець, таму што я не прайшоў гульню. Гэта каб спойлер не зачапіць. Так, сляды. Ну вось гэта удар аб гэтую самую зараз кажу для тых, хто ведае, не ведае. Калі вы выходзіце з гатэля, якім вы пачынаеце гульню, вы бачыце будуць спойлеры для гульні. Там ёсць сляды маторнай кареты. Маторная карета, па сутнасці, масовыя машыны. Яны так і называюцца маторныя кареты, яна не машына. Машынамі іх так час часу называюць, але па сутнасці поўная назва гэта маторная карета. Не аўтамабіль, а маторная карета. Вось, і там карацей удары ёсць аб гэта самае, аб плот, які адкрывае вам тэрыторыю па сутнасці для самага, для таго, каб дайсці да трупа, для таго, каб дайсці ў заднюю частку. Тут па сутнасці не той, каб вялікі дыялог, давайте яго пераглядзім. Так, вось. Пераглядзім файлік гэты. Калі нам нешта чапляецца ў вочы, будзем глядзець. Дыялог, па сутнасці, даволі... не, у яго ёсць тут разгалінванне, плюс-мінус. Як працуюць дыялогі? Так. Ужо 12 ранку. А куды рэшта дня падзелася? У сэнсе 12 ранку. Ужо 16. Так. Это 25-й дыялог. Добра. Читаем. Гэта ўжо выпраўлены дыялог. Моя мэта толькі пацвердзіць, што ён нармальны. Ён правераны ўжо 2 людзьмі перада мною. Моя мэта ў тым, каб зачапіцца вокам. Звычайна читаю я просто дыялог у гульне і ці ўсё ў парадку. Ось, звычайна перада мною усе памылкі ўпраўляюць, але нават я прапускаю, знаходзяцца памылкі, нават пасля праверкі 3 людзей ўсё роўно можа вылезці памылка, якую ніхто не заўважыў. Такое бывае. Але там звычайна такая мелкая хрень. Типу, я ось щось там позавчора побачив у гульні уже в управленому діалогу є на йо, по типу, там, де воно повинно просто бути є, я там йо. Я читаю по-англійськи. The tracks are as they have ever been, a bit more worn perhaps. Fortunately, the street sweeper still hasn't noticed their presence. Сліди такі ж, основний сенс це, що сліди були такі ж, які... так, сліди такі ж, які були, і їм трошки worn out. Ви бачите, коли буде поток розуму, тому що мені перекладати, я зараз не перекладом займаюся. Мне основний сенс, що я нічого не пропущу, коли буду читати білоруський варіант. Так, і що прибиральщик яшчэ не заўважыў іх. Так. Ряды дакладна такія, што і раней. Магчыма, крыху менш выразныя. На шчасце, дворнік іх усё яшчэ не заўважыў. Добра. Пераправяраем коски, месцы. Выглядае нормально. Car drove through the fence. Карата проехала скрозь плот. Праз пол проехаў аўтамабіль. Што, дарэчы, не зусім карэктна. У сэнсе таго, што тэхнічна машина там не праязджала, але ў ангельскай так і кажуць. То бок, не праехаў аўтамабіль, не ударыўся а плот і выбіў плот. Вось, але, у ангельскам так кажуць, значыць, гэта так трымаемся. Не гледзячы на тое, што гэта тэхнічна па логіцы гульні зусім правільна. Ён не прабіваў ніякага. Ён не праязджаў скрозь плот, ён выбіў яго. То есть мы так замацаваліся за гэтым часам дня, што зараз у галаве нейкі дысананс. Зразумеў, так. Не, сёння выходную ў мяне, і я спакойненька магу пасядзець на перакладам, і гэта проста як дадатковы час. Типу, я магу сядзець адзін, і я буду хутчэй рабіць, але у той жа момант хацелася б
Я просто магу зламацца праз ну з таго што як бы пачуваць таксама хочацца, я магу зламацца праз пару гадзінак. Вось. А з стрымом мне будзе прасцей трохі. Мне ёсць з кім паразмаўляць, мне ёсць з кім падзяліцца. Ну і падумаў, вам можа быць будзе цікава. Так. Якім чынам цябе у цябе адчуванне гэта цябе трошкі пужае. Ты не ведаеш чаму. Чамусьці гэта выклікае ў цябе страх, ты не ведаеш чаму. Так, добра. Глядзіце, дарэчы, гэта рэальна нашыя файлікі перакладу. То бок гэта мы ўжо усе дыялогі ў гульне, яны ж галінамі раскрываюцца, так? І у нас, па сутнасці, візуальна, каб увесь дыялог меў сэнс, гэта рэплікі, якія расаваныя па дыялогах. У гульне яны хаваюцца ў адным файліку гіганцкім. Усе дыялогі, абсалютна ўсе дыялогі гульні ў гіганцкім файліку там на 200-300 мегабайт, у якім гэта ўсё складзена, так? І гэта нічым немагчыма рэдагаваць увогуле. Можна, конечно, расказаць па асабістых фразах, але гэта поўны гармідар, каб гэта ўпраўляць. Вось, і карацей, зараз яны па файліках раскіданыя, зараз гэта можна чытаць прямо вось, ну, як яна ў гульне. І глядзіце, у нас ідзе вось гэтая галіна дыялогу, яна скончваецца тут, і яна, хутчэй за ўсё, тут сувязі далей няма. Тут вось у нас links, так? Не патрэбна мне гэтая падказка. Гэта сувязі далей, што ідзе, куды ён ідзе. Ну, то бок, наступная рэпліка будзе ў links, так? То бок, вось тут у нас ідзе, мы чытаем па парадку. І вось тут у нас вяртанне. Тут можа быць, просто каб яно не зацыклівала, з-за таго, што гульня часта цябе прыводзіць назад у дыялогу, з-за таго, каб гэта не ператваралася ў файліку, у касмічную нейкую хрень, ён, хутчэй за ўсё, тут прям вяртае цябе куды-небудзь у дыялогу вышэй. Але з самага пачатку, нават самай першай рэплікі, вось адсюль пачынаючы, першая рэпліка. Сляды дакладна такія, што і раней, магчыма, крыху менш выразныя. На шчасце, дворнік іх усё яшчэ не заўважыў. І вось другая галіна дыялогу, якая з гэтых жа рэплікі працягваецца. Ці мае гэта нейкае дачыненне да справы? Is this connected to the case? Так, правильно? I'm not sure. There are plenty of traffic accidents. Хто гэта кажа, гэта кім? Гэта мы кажам, просто так у паветра кажам. І потым Кім Кіцурагі адказвае. I'm not sure. There are plenty of traffic accidents waiting to happen in Martinez. With the jam right here on the roundabout, I would keep them separate. Ён не лічыць, што гэта звязана. Я не ўпэўнены, у Мартинезе адбываецца шмат транспартных здарэнняў, асабліва з тым заторам на развязцы. Я б разглядаў гэтыя выпадкі паасобку. Візуальны калькулюс нам падказвае. Ты бы мог прайсці далей за гэтымі слядамі на поўдзень. Па выглядзе там ёсць канал. Паглядзець, куды яны гэтыя сляды адправіліся, підуць, калі ў цябе будзе час. Ты мог бы пайсці па слядах на поўдзень, follow, пайсці нармальна. Там, здаецца, ёсць канал. Можаш праверыць, куды яны вядуць, калі знойдзеш на гэта час. Все нормально. Так, і далей у нас яшчэ трэцяя галіна, гэта ўсё раскрываецца у нас у трэцюю галіну, то бок вяртаемся да першай рэплікі. Тады дакладна такія, што і раней, магчыма, крыху менш выразныя. На шчасце, дворнік іх усё яшчэ не заўважыў. І гэта разгортваецца ў гэтай галіны. Нішто сабе, куды я трапіў. Гэта ж хакерскі стрым. Не, гэта пераклад дыска ліцеум. Адсюль я выправіўся на сваёй маторнай карэце, першым патапіць яе ў моры. Вы бачыце за спойлеры, гэта карэта кары, дзе мы яе патапілі. Вось. Просто гэта мы ўжо калі ведаем, то бок гэтыя галіны яны былі, калі мы яшчэ не ведаем гэтага факту. І вось гэтая галіна з гэтымі жа слядамі яны ідуць, развіваюцца. Вось у гэты бок. Так, адсюль я выправіўся так. This is where I started off with my motor carriage before sinking it into the sea. Так, все правильно. No wonder the cafeteria manager seems frustrated when he was giving us directions to the yard. І Кіцурагі гэта каментуе. Не дзіва, што кіраўнік бара выглядаў засмучаным, калі тлумачыў нам, як дабрацца ў двор. Ён ведаў, што мы разбілі гэты плот і карету патапілі. Well, he gestures towards the gaping hole in the fence. You did provide us with a very convenient access point to the crime scene. Падтрымлівае нас Кім Кіцурагі ў гэты момант. Ён паказвае на вялікую дзірку ў плоце. Вы забяспечылі нам вельмі зручны доступ да месца злачынства. Так, нормально. І тут яшчэ разгалініванне ёсць. Вось дзе... Адсюль я выправіўся на сваёй маторнай карэце першым... Адсюль я выправіўся... Адсюль я выправіўся на сваёй маторнай карэце першым патапіць яе ў моры.
Yes, it is. Well, he gestures towards the gaping hole in the fence. It provides us with a very convenient access point to the crime scene. То бок, у залежнасці ад нейкага умовы, кім мог сказаць пра кіраўніка бара, то бок, хутчэй за ўсё, спыталі мы кіраўніка бара наконт напрамкаў ці не. Вось, ён можа, калі кіраўнік бара нічога нам такога не казаў, то ён гэта прапусціць і адразу перайдзе як бы да гэтай рэплікі. Гэта, па сутнасці, амаль аднолькавыя рэплікі. Тут well, yes it is, і well, і потым сапраўды, ну, показана вялікую дзюрку ў плоце, супадаюць рэплікі нармальна. Гульня такога шмат хапае, хавае, то бок у вас ёсць абсалютна амаль аднолькавыя рэплікі. Вось гэтыя две рэплікі, нягледзячы на тое, што яны ў двух галінах розных, і гэта две розныя рэплікі, яны адрозніваюцца вось тут, у пачатку. Вось, але яны ў выніку абсалютна две розныя для гульні. Пры гэтым ёсць такія рэплікі, якія абсалютна аднолькавыя, вось прям абсалютна аднолькавыя, яны ўсё розныя рэплікі. The point. Так, і вось новае трэцяе адгалініванне, чацвёртае ўжо адгалініванне, адсюль жа з пачатковай кропкі ідзе. This is the point of departure of the vehicle that crashed into the Samaran butter sign. Гэта калі вы яшчэ ўжо ведаеце пра тое, што аўтамабіль ударыўся, уехаў адсюль і ударыўся аб шчыт рэкламны, але вы не ведаеце, хто гэта зрабіў і дзе ён знаходзіцца. З гэтага месца выехаў аўтамабіль, які ўрэзаўся ў шчыт з рэкламай самарскага масла. Samaran. Дайте-ка момент, я зараз хутенько отключу, я перапроверю, что там нормально. Ёсць, карацей, просто у нас гласарик, а вось гласарик у нас можа быць трошки паліць што-небудзь, нейкую інфу. Дайте погляджу. Зараз я погляджу. Може тут просто паліва якое ёсць. Я не бачу. Ну, падаецца, каментар не бачна. А, не, вось яна ёсць. Так, з каментамі трэба быць асцярожней мне. Але ў астатнім выглядае нармальна. Так, можна глядзець. Так, давайте-ка я. Гэта наш гласарик. У ім розныя, то бок у гульне шмат гэтых самых розных тэрміналогій. То бок, ну, ёсць тэрміналогія, напрыклад, рангі ў міліцыі, у рывашольскай гарадской міліцыі, так? І вось у нас, напрыклад, усе адзнакі. Не ўсё запоўнена, то бок, калі сутыкнемся, тады разбяромся, так? Але глобальна у нас ёсць, ну, напрыклад, імёны персонажаў. Так, вось такое. І ўсё гэта, ну, пакуль пацвярджаем, глядзім, на большасць ужо ёсць, канешне, але ўсё роўна хапае нейкіх нюансаў. Прям ёсць прям вельмі асабістыя некаторыя рэчы. Так, добра. Зараз я так разумею, трэба будзе разабрацца з Зоротом Дагары. Так, што у нас? Вяртаючыся да дыялога, што я хацеў праверыць. Самара. Самарскі. Краіны. Не, гэта увогуле. Наркотыкі, кабінет думак, прадметы, персонажы, крыптыды. Дзе яно было? Іншыя тэрміны, можа? Не, гэта не тое. Локацыя. Давайте Самаран, просто пошук по всему. Самаран. Самара просто. Знайсці. Где оно знайшло? Народная Республика Самара. Самарская Народная Республика, гэта альтэрнатыва. Самара. Самарская инсола, самарский приметник. Так, все нормально. Где он там? Уже не туда полез. Так, самарское масло. Добро. The lieutenant follows the tracks with his gaze. That's plausible. A similar reckless abandon seems to be in evidence. Reckless abandon. Добре.
Лейтенант праходзіцца позіркам па слядах колаў. Гэта, верагодна, яўна тая ж легкадумная бестурботнасць. Ну так, тут складана было бы перакласць па-іншаму. Добра, файна. Далей наш яшчэ адна галіна. I think I got it, leave. І проста адысці варыянт, і ён адразу выкіне нас, атрымліваецца, з дыялогу, і мы ідзем далей. Так? Гэта, ну, ён атрымліваецца, калі вы заходзіце, так, у вас, па сутнасці, ёсць наборы рэплік, якія вы можете абраць. І ў залежнасці ад таго, што вы абіраеце, яно можа вось да гэтага прывесці. Але гэта даволі, скажем так, гэта простенькі дыялог. Яго ўсяго 500 радкоў, гэта супер мелкі дыялог. Гэта прям маленечкі. Так. Где там адысці нашае было? Так, я зразумеў. This is significant somehow. Гэта чамусьці важна. Візуальны калькулюс падключаецца. Магчыма, верагодна. Можа, верагодна. Ну, нормально. Так. An ominous warning of bad things ahead. Унутраная імперія. Злавесная перасцярога пра благое, што чакае наперадзе. Вельмі ў стылі імперіі, нормально. This is where I started off with my motor carriage. Гэта мы, калі мы яшчэ не ведаем, што мы яе ўтапілі, але ўжо ведаем, што гэта мы. Нейкім чынам мы можам даведацца, што гэта наша маторная карета, да таго, як мы даведаліся, што яна ў моры. Ну ладно, гэта не вельмі важна, гульня дазваляе такое. А цёль я выправіўся на сваёй маторнай карэце. Так, а закончыў на палову патопленым морам. Мусіць, ты быў п'яны, калі выехаў. Візуальны калькулюс. Гэта, хутчэй за ўсё, размова толькі без кіма. Хутчэй за ўсё, вось, калі ты падыходзіш сюды жа, але, напрыклад, кім спаць пайшоў, і ты ацэньваеш гэта паасобку. This is the point of departure of the motor carriage that crashed into the Samaran Butter sign. Вітаю, Мехадвіреза. Samaran Butter sign, right? Так, візуальны калькулюс будзе адказваць нам. Гэта зноў адчуванне, што гэта без кіма будзе. На гэтае месца выехала маторная карета, якая ўрэзалася ў шчыт з рэкламай самарскага масла, так? І візуальны калькулюс. Дакладна так, добра ты гэта звязаў. Так. Так, сёння выходны. Заўтра выходны ў Польшчы, і я ўзяў проста на сёння day-off. Таму што у панядзелак... Ну, у панядзелак, атрымліваецца, быў выходны. Карацей, там складана, ну, калі тлумачыць, але атрымліваецца так, я 3 дні выходных. У панядзелак у папярэдні ўзяў, і вось сёння і заўтра буду. Яшчэ. Ну, то бок, проста выходную. Так, уважлівасць. Вось гэта уключаецца ў нас увогуле да ўсіх рэплік, так? Атрымліваецца. Даецца, што так. На жаль, блин, нет. Але гэта лепей, конечно, глядзець у самім дыялогу. Давайте пераключымся. Давайте на галіну гэту пераключымся. 25-й дыялог. Давайте яго. Давайте адсюль лепей глядзець, таму што гэта там нюанс трохі можа быць важна. Давайте подгортваем гэта ўсё. Гэтыя галіны, якія у нас дагэтуль былі. Гэта было... Не, пачакайце-ка, гэта... Вось яно пачынаецца адсюль. Не, ўсё ж такі гэта частка гэтай галіны. З гэтага месца выехаў аўтамабіль. Вось гэта тое, што мы выходзім з рэплікі ўвогуле. Гэта чамусьці важна, мы толькі што глядзелі. Так, і вось яно, наш візуальны калькулюс нас падтрымлівае, што типу, о, ты малайчынка, які склаў гэтыя рэчы. На тое месца выехала маторная карета, якая ўрэзалася ў шчыт з рэкламай самарскага масла, так? Дакладна так, добра, ты гэта звязаў. Добра. Глядзім. Вось гэта наступнае. У бурай гразі, што пакрывае мазаіку пляц, ты бачыш сляды шын. Гэта якраз такі ўжо з іншай. Гэта абсалютна роўна. Ну, то бок, два пачаткі розных. Хутчэй за ўсё. Хутчэй за ўсё, гэта у нас сітуацыя, калі... то бок гэта першае... Гэта той сляды дакладна такія, што і раней, магчыма, крыху менш выразныя. Гэта ўжо калі ты другі раз прыходзіш, то бок ты ўжо наведаваў гэтае месца і прайшоў пэўны час. Можа быць, ад дня залежыць, у які ты прыходзіш. І тады ваша першая сустрэча, гэта ў бурай гразі, што пакрывае мазаіку пляца, ты бачыш сляды шын. You see a set of tire tracks in the brown slush that covers the plaza mosaic. Ну, можна, тут тэарэтычна можна было бы пераставіць дыялог трохі. Ты бачыш сляды шыны ў бурай гразі, што пакрывае мазаіку пляца. Такім чынам ён проста больш прамы, без скока туды і назад. Вось, атрымліваецца сказ больш прамы.
Але гэта не праблема, абсалютна можна пакідаць. Што я зараз раблю для тых, хто не ведае, я просто па сутнасці вычытваю дыялог, які іншыя паўпраўлялі ўжо. Ён быў ўжо зроблены, ён быў ўжо выпраўлены і гатовы. Мая мэта зараз толькі пацвердзіць, што з ім усё ў парадку. Я не бачу ніякіх праблемаў. Можа быць, калі мелкія нейкія ўпраўленні патрэбна будзе альбо штосьці будзе не чытацца, я яшчэ нашым закіну і можа быць там мелкае што-небудзь павыпраўляць. І гэта ўжо гатова па сутнасці. Вітаю, Патэйта. Так, Заревашоль. Так. Чаму я звяртаю на гэта ўвагу? Ну, чаму я на гэта гляджу? Ну ладно, это... Чаму я звяртаю на гэта ўвагу? Паліцейская звычка, ты звяртаеш увагу на ўсё, гэта наша ўвага, кажа нам. Логіка. Гэта не мае дачынення да справы, думаеш ты? Тут як бы... Хутчэй, тыпу, па твайму меркаванню гэта не мае дачынення да справы. Я нават не зусім згодны з польскім варыянтам. Гэта, дарэчы, як у польскім варыянце перакладзена. Вось. Але нармальна. Гэта не такая, ну, гэта не праблема нейкая. Вось. Тут такія тонкія гэтыя моманты трапнасці, яны ні на што не ўплываюць абсалютна. Так, у буры гразі, што пакрывае мозаіку пляца. Гэта мы зараз скончылі адну галіну, калі мы абіраем вось гэтыя. Чаму я звяртаю на гэту ўвагу? Гэта рэпліка, гэта галіна да гэтага дыялогу як бы скончана, так? І вяртаецца далей. У буры гразі, што пакрывае мозаіку пляца, ты бачыш сляды шын. Які транспартны сродак тут праехаў? Увага наша, цяжка сказаць. Пры гэтым ёсць можа быць два розных адказа. Хутчэй за ўсё за праверка ідзе ў гэты момант. І пры праверцы два варыянты. Цяжка сказаць, і цяжка сказаць. Праз несуцішнае пахмелле ты не бачыш надта ясна і маеш праблемы з канцэнтрацыяй. То бок нават калі мы паспяхова праходзім гэта, хутчэй за ўсё, мы ўсё роўна не атрымаем ніякай інфармацыі. Таму што гэта інфармацыя насамрэч не нашай увагі. Вось, мы пытаемся гэта ў нашай уважлівасці, але тут важны нашы ўспаміны. Так. Візуальны калькулюс выклікаем. Рэканструяваць перамяшчэнне. Visual calculus. The tire tracks were left here by an unknown event that took place some days ago. It's a message written in the language of burnt rubber. Следы шын засталіся тут як напамін аб невядомай падзеі некалькі дзён таму. Это паведамленне, запісанае мовай спаленай гумы. Так. Слухай, это дрэва дыялогу не выцягнуў з гульні? У сэнсе, гэта выцягнутае з гульні дыялогавае дрэва. Яно не так выглядае. Ну, у гульні яно зусім па-іншаму выглядае. Там плоская структура ў гульні. Ну, вось, я зрабіў з гэтага дрэва дыялогаў. Канкрэтна я зрабіў з гэта дрэва дыялогаў, якое можна чытаць зараз. Таму што там у вас будзе абсалютна... У вас будзе плоская структура ў гульні, так? Абсалютна на адным узроўні ўсё. І проста напісана лінкі, куды вядзе наступная рэпліка. Там нават не лінкі, яны неяк па-іншаму называюцца, я іх лінкамі назваў. Вось. Гэта мною створаныя файлікі. Як бы, проста я скрипты напісаў, якія будуць перапрацоўваць дрэва гульні, у файлікі раскідваць. Яно не выглядае як дрэва ў сэнсе. Яно дрэва. Ну вось глядзі, то бок у нас ёсць дрэва, і унутры гэтага элемента ідзе наступны элемент. І унутры гэтага элемента ідзе наступны элемент. І вось яно дрэва, калі ласка, дыялога. Ты можаш згортваць табе, якія падабаюцца, не падабаюцца, і карыстацца гэтым. Калі ты кажаш пра праграмісцкае дрэва, ну, блін, мне патрэбна было зрабіць так, каб гэта чытаць можна было, а не каб яно захоўвала структуру дрэва і мела спасылкі адно на адно. Спасылкі нічым не дапамогуць, трэба чытаць гэта. Ну, чалавеку, які сядзі перакладае, яму ж патрэбна чытаць усё ад пачатку да канца і разумець кантэкст. Гэта ж для таго, каб разумець кантэкст таго, што было напісана раней. То бок размова ідзе вось наступным чынам. Тут, ну, зараз у гэтай галіне дыялога. У бурай гразі, што пакрывае мозаіку пляца, ты бачыш сляды шын, і потым яно твой варыянт таго, што ты можаш абраць з тваіх варыянтаў дыялогу, ідзе рэканструяваць перамяшчэнне. І потым візуальны калькулюс пачынае выдаваць свае варыянты. Рэчы, ёсць там альтэрнатывы? Ну і візуальны, напрыклад, калі праваліць, то замест усяго таго, што візуальны калькулюс там напісаў, проста кароткае паведамленне. Не, гэтыя сляды зусім не цікавыя. Няхай дворнік іх проста прыбярэ. Ось усё. Калі праваліў праверку, яно сыдзе просто так. Так.
Some of that rubber stuck on the tiles right in front of the wheel and rack. This is point A. The driver started here. І я, наскільки пам'ятаю, там камера навіть пересовується у цьому момент, вона показує, ось тут почалося рух, ось туди ви пересунулися, ось туди ви трапили. Шматок этой гумы прилепился до плитки одразу при выходе. Я не зовсім... Ну ладно, не, яно... Ладно, нормально. Трохи этой гумы прилепилося, я бы сказал, что не шматок, а хутчэй трохи. Але ладно. Это пункт А, кіроўца ад'ехаў адсюль. Это Локи. Бачыў Unreal Engine 5? У сэнсе? Гэта пра Unreal Engine 5. Ён жа даўно ўжо ёсць. Альбо я штосьці прапусціў. Так, бла-бла-бла. Это пункт А, кіроўца ад'ехаў адсюль. And then accelerated straight into the fence. Ось, до речі, гэта не... Європа Універсаліс. Не, выход я бачыў, мне грошай шкада. Я ожидаю яе пагуляць, мне просто грошы шкада. Мне зараз гэта... Я ў эканомным рэжыме, скажем так. Ось, калі не прям неабходнасць ёсць, бо я не ведаю, калі я знайду часу яе пагуляць. Ось. Я разумею, што яна займе шмат часу. Хочацца пагуляць, але ў той жа момант я... Скажем так, на некалькі вечароў я не гатовы траціць гэтыя грошы. Вось, яна мяне зацягне і, карацей, зламае мяне. Просто я буду толькі ў яе гуляць, я разумею. Я не гуляў ні ў одну папярэднюю Європу Універсаліс, я просто ні в одну, я прапусціў іх усе. Але для сябе, я просто першую гульню, якую адкрыў для сябе, у гэтых самых, у парадоксаў, гэта Stellaris. Гэта першая гульня ў парадоксаў, якая мяне зацікавіла, і я пачаў яе гуляць, і я зразумеў, што парадокс робіць тое, што мне падабаецца. Ось. І потым я ўжо паспрабаваў пазнаёміцца з Hearts of Iron, Crusader Kings з другімі. І, карацей, вось, я зразумеў, што мне падабаецца, як яны зрабілі Crusader Kings 3, і я ждаю і гэтую, што яны яшчэ зрабілі. Нешта такім же стылі, я кажу пра стылі, дзе яны... Я ждаю, каб яны ўсе былі больш зразумелыя, як Crusader Kings. Crusader Kings вельмі дапамагаюць падказкі, выпадаючыя ў выпадаючых падказках. Victoria 3, вось, напрыклад, так. Мне падабаецца сістэма падказак, што дапамагае разабрацца ў складанай гульне. Таму што гульні складаныя яны робяць. Прямо зусім непростыя. Я не жадаю сядзець і на вікі. Я жадаю разбірацца ў гульне. Я такі чалавек, мне патрэбна самому патыркаць. Для мяне гэта працэс, як бы, навучання гульне, гэта працэс гульні. Я не вельмі люблю выходзіць куды-небудзь, толькі калі мне супер ужо цікава, я лезу куды-небудзь на дадатковыя рэсурсы. У Європу Універсаліс 5 таксама такія ж падказкі завезлі. Таму гэта мне падаецца прамая гульня. Мне таксама болей за ўсё з парадоксаў зайшла Crusader Kings. Мне падабаюцца ўвогуле іх гульню. Мне падабаецца, што яно робіць. Яны на мяжы такой абсалютна нейкай хардкорнасці, так? Яны не пра хардкорнасць, так? А пра тое, што ў цябе шмат механік, і ты можаш такі стратэгічны сімулятор, ведаеце? Калі ў цябе настолькі падрабязна ўсё, і спроба сімуляцыі падзей, і вы, каб вы прымалі рашэнні так, як бы яны прымаліся ў падобнай сітуацыі. Вось гэта мне падабаецца. Такі генератор гісторыі, які запакаваны ў стратэгію кайфовую. Так, далей давайте. Глядзіце, вось гэтая рэпліка, яна адна, так, ну там далей ідзе. Гэтая рэпліка, у яе ёсць альтэрнатыўныя радкі. У залежнасці... Гэта адзін радок, але ён у залежнасці ад нейкіх правілаў, гэта, ну, то бок, гульня двума інструментамі карыстаецца. Гэта альбо альтэрнатыўныя радкі да гэтага радка, альбо разгалініванне, так? Можна... Стваральнікі карыстаюцца гэтым прыкладна на адным узроўні. Адзінае, што альтэрнатыўныя радкі яны выкарыстоўваюць больш рэдка, чым разгалініванне. Яны нават калі можна не разгалініваць, яны ўсё роўна разгалінівалі. Європа Універсаліс 5 стала шмат у чым падобная да каралёў крыжаносцаў, таму яна была. Я думаю, гэта маё. Європа Універсаліс жадаю пагуляць. Але зноў жа кажу, я баюся, я заліпну прямо ёй.
Я прям не думаю, мне складана будзе дарваць. Таму што яна закранае мне самы цікавы, мне падабаецца сярэднявечча, таму мне крыжакі падабаюцца. Але яшчэ і рэнесанс, і мне падабаецца, ведаеце, чым мне падабаецца цывілізацыя, то што ты вялікі пласт гісторыі закранаеш. Вось. І я бы але калі цывілізацыя яна такая тыпу простенькая, то бок яна па сутнасці трошки яна вельмі гульнявая, яна прям гульня, так, то ўжо парадоксы спрабуюць больш паглыбляцца з-за таго, што яны разбіваюць гэтыя эпізоды на перыяды на гульні асабістыя, яны могуць больш зрабіць. Але як бы мне хацелася мець нейкую гульню, нават не гульню ад парадоксаў, а ведаеце, гэткі імпарцёр, экспарцёр файлаў захавання паміж гульнямі, каб можна было перанесці, напрыклад, вы пагулялі ў Crusader Kings, і ваш бягучы стан усяго перасоўваецца потым у Еўропу Універсаліс, потым з Еўропы Універсаліс гэта ўсё перасоўваецца у гэта самае у як жа ж ён, у Вікторыю, а потым з Вікторыі гэта можна было бы ў Hearts of Iron піхнуць. Ось. Мне падаецца, гэта было бы прям кайфово. Не нейкая такая, типу, вось прям мара нейкая такая. Я думаю, можа быць, модамі хтосьці напрыдумаў. Так, дакладна. Там жа час іншы можна працягваць у іншых гульнях. Так. Яны ж наўмысна, яны складваюць роўна, калі скончваецца адна гульня і перыяд гістарычны нейкі скончваецца. Яны такія, вось для наступнага перыяду у нас таксама ёсць гульня. Вось. Таму што правілы гульні змяняюцца. У цябе абсалютна розныя механікі, і ты не можаш гэта зрабіць у ўмыснай цывілізацыі ўсё гэта. Гэта немагчыма улічыць. Ось. Ну ладно, так, давайте працягваць. Скончваецца, кіроўца паехаў адсюль. And then accelerated straight into the fence. А потом рушыў і напрост урэзаўся ў плот. Так, добра. Далей, гэта альтэрнатыўныя радкі да таго ж. Straight into the fence, left a hole big enough for the Franco-Nigerian cavalry, according to the cafeteria manager. Гэта тое, што сказаў нам менеджер кафетэрыі, так. Галоўнае, каб яно проста супадала. Давайте гэта адначым. Супадае. Пакінуў дзірку дастаткова вялікую, каб праз яе магла праехаць франка-нігерыйская кавалерыя, як сцвярджае кіраўнік бара. Франка-нігерыйская у нас была у гэтым самым, у Гласарыку. Пераправерым гэта таксама. Я разумею, што хутчэй за ўсё перада мной яшчэ 2-3 чалавека гэта пераправярала, але горш не будзе, правильно? Так, гэта можа быць. Можа важны для дыялогаў. Это не тое. Это не дакладныя імёны персонажаў. Дзе? Давайте. Ну, в принципе, важно просто формат Франко-Нигерия. Франко. И давайте... блин, там шукаю. Вот так, по всех аркушах. Кавалерийские это не пока мы не перекладали. И все, у нас Франко-Нигериан ніколі не ўсплывала, так? Цікаво. Я нават здзіўлены, што у нас такого не сустракалася. Толькі ў опрацы пакуль ёсць. Але ў любым выпадку франка-нігерыйская кавалерыя цудоўна. Просто франка-нігерыйская кавалерія, Франка-Нігерія усплывае некалькі разоў у гульне. Рагана, ты ўжо прыехала дадому? Альбо едзеш зараз? Я так разумею, што хутчэй у нас розніца зараз колькі? 2 гадзіны, так? Ну так, ты, можа быць, ужо нават дома. Дабралася, віншую. Пакінуў дзірку дастаткова вялікую, каб праз яе магла праехаць франка-нігерыйская кавалерыя, як сцвярджае кіраўнік бара. Адкуль зноў гэтае пачуццё віны. Why that pang of guilt again? Нормально, добра. Аўтарытэт. Так, опа, што у нас там? Што здарылася? Вітаю у суполцы. Вітаю у суполцы, Касіеста. Чым мы сёння займаемся? Мы сёння, ўжо стрым быў звычайны з раніцы.
Зараз мы займаемся, я навёрстываю тое, што я прапусціў, я ўжо амаль месяц не зазіраў, нічога не рабіў по перакладу, сёння будзем гэта і робім. Зараз мне патрэбна вычытаць гэты маленькі дыялог усяго на... мы амаль яго скончылі, 560 радкоў. Пацвердзіце яго і адправіць у наступную версію. А вас катушкі стракаюць, калі яны калі вы адкуль-небудзь вяртаецеся? Так, на нам праходу не даюць. Мы заходзім у кватэру прыкладна хвіліну. Не хвіліну, можа секунд 30. Вось, то бок гэта не проста дзверы адчыніў, зайшоў, а гэта пачакаў, і пакуль каты адыдуць ад дзвярэй, таму што яны блакуюць літаральны ўваход. Магчыма правесці. Пры гэтым нават чуйна, калі ты толькі устаўляеш ключы ў дзверы, ты чуеш два ката такі ду-ду. Дзесьці ўнутры кватэры яны бягуць да дзвяры. Прям чуйна. Так, гэта з гэтым ёсць. Наконт дзіркі візуальны... Не, пачакайце, гэта аўтарытэт далей кажа. Не-не-не-не, яны пра франка-нігерыйскую кавалерыю, так? Вось. А потым рушана просто ўрывся ў плот. І потым уразаецца аўтарытэт. The hole in this fence doesn't look that huge. Дзірка ў гэтым плоце не выглядае настолькі вялікай. Мы. Кляты бармен. Аўтарытэт. Так, he was exaggerating. People blame cops for everything that goes wrong in the world. This has nothing to do with you. І он перабольшыў. Людзі вінаваціць копаў ва ўсім зле гэтага свету. З табой гэта ніяк не звязана. Інтэрфейсінг. Так. As a matter of fact, you don't even know why you stopped here. You would never drive recklessly like this. And you don't have a car. Па праўдзе, ты нават не ведаеш, чаму тут спыніўся. Ты ніколі не вёў бы настолькі легкадумна, да таго ж цябе не мае машыны. Па праўдзе, ёсць такое слово? Давайте-ка. Ёсць. Ладно. На самай справе. Ты нават не ведаеш, чаму тут спыніўся. Ты ніколі не вёў бы настолькі легкадумна. Да таго ж у цябе няма машыны. Добра. Падыдзем. Мае не вельмі, можа толькі хтосьці адзін самы галодны. Не, такое ж. Прынята ці не прынята. Ось. Просто у нас можа быць з-за таго, што ты прыходзіш па раскладу і яны ведаюць. У нас просто пакінуць дом, мы абодва працуем з дому. І калі мы пакідаем дом, гэта не, можа быць гэта парушэнне рытму. І таму гэта кожны раз, прям вялікая падзея. Мы сыходзім і мы прыходзім. The hole is not that impressive. Дзірка не так уж і моцна ўражвае. Так. Окей, what happened next? Добра, што было пазней, гэта працягвае дыялог далей. Так. Кропку А разгледзелі. Так, пачакайка, што было пазней. Лепей было бы далей. Што было далей? Я не ўпэўнены, што... У меня просто выбор, так? Запускаць, новае ўпраўленне гэтага. Я магу, в принципе, поправить и закинуть просто. Ось. Што адбылося далей альбо пазней, ось як вы лічыце? Мне падаецца, мне нешта яно трошки чапляе вока. Яно абодва варыянты правільныя, глобальна яны нічога не змяняюць. Я не думаю, што гэта прям памылка, за якую варта чапляцца, але яна будзе мяне клапаціць потым. Так, the driver proceeded to back out of the yard, barely stopping before hitting the adjacent building. Кіроўца з'ехаў з двара і ледзь запаволіў рух перад тым, як урэзацца ў сумежны будынак. Добра, пытанняў няма. Before heading south, і тут там проста камеры пералятаюць, таму перапынак паміж фразамі. Before heading south, must have been in a hurry. З чаго накіраваўся на поўдзень, ён, пэўна, спяшаўся. Тут увогуле ніякіх пытанняў. Давайте сюды скукнем. Гэта галіна полностью закрытая. І вось гэта калі мы правальваем на гэта, гэтых сляды зусім не цікавыя.
Няхай дворнік іх просто прыбярэ. Гэта не шыі пераклад, нет. Ну, карацей, у нас шыі пераклад, давайте по парадку. Я пішу, я ў пачатку апісваў, як гэта працуе. Спачатку быў зроблены шыі пераклад. Так, ён быў зроблены ў пачатку, і ну ён касячны, гэта прям без праблемаў, але ён зрабіў вялікі кавалак працы, які не патрэбна, гэта патрэбна выпраўляць, але гэта выпраўляць заўсёды прасцей, чым рабіць з нуля, так? Таму што вока замыліваецца значна хутчэй. Калі ты робіш самастойна, сядзіш перакладаеш, гэта прям замыліваецца вока вельмі хутка. Так вось, быў зроблены аўтаматычны пераклад з польскай на шыйскай, так? Але ён патрабуе выпраўлення. Там любы бы аўтаматычны пераклад патрабаваў бы выпраўлення, там было пытанне проста, дзе іх рабіць менш. Вось. І за спецыфікі дыска Elysium амаль немагчым было бы ісці таго, што прыйшлось бы ўпраўляць шмат. Таму што ёсць тэрміналогія свая, нават простыя словы. Мы зараз размаўляем пра маторную карету. Вось, каб вы разумелі. І нават гэта не зусім звычайная камбінацыя. Хаця яна даволі простая для перакладу, і, дарэчы, аўтаматычны пераклад даў рады збольшага. Потым, пасля гэтага мы ўжо займаемся рукамі, выпраўляем кожны дыялог. З усіх дыялог бярэцца дыялог, чалавек бере, просто падбірае, то бок, калі вы жадаеце далучыцца, калі ласка, садзіцеся, адкрываеце файлік, ну, можете абраць любы дыялог, які вам падабаецца, які зараз не быў ужо апрацаваны. Садзіцеся, адчыняйце файлік, вось гэты, як гэты, просто рэдагуйце яго, таму што гэта тэкставы файлік перад вами, так? Вы можете што заўгодна напісаць. Бачыце, пішу. Ось, што жадаеце, вы выпраўляеце яго, потым пасля гэтага пераправяраем меню, ну, пераглядаюць людзі. Спачатку пераглядаю, у нас хапае людзей, як бы у нас 4 перакладчыкі актыўныя, і 2 чалавекі як мінімум правераць пасля вас, спытаюць, што выправіць, на ўсё ідзе ўпраўленне, ну, па тыпу, гэта, скажем так, не один твар робіцца. Пару чалавек пераглядзела, і потым я ў канцы зацвярджаю, што нармальна. Я ў асноўным правяраю стыль, і ці чытаецца нармальна. То бок, ну, што гэта агулам няма супярэчнасці нейкай па тэксту. Бывае такое, што, напрыклад, яно персанаж трошкі змяняецца. Напрыклад, у адным дыялогу ён адзін, а потым другім ён другі. Гэта трошкі не тое. За гэтым сачу, каб проста памылак мелкіх нейкіх памарак, можа быць, заўважу. Я вельмі рэдка бачу нейкія памаркі, вельмі рэдка выклікаю нейкія выпраўленні, таму што звычайна вычышчана да ўзроўня, калі я лічу, што норм. Ось. Ну, для мяне абсалютна нармальна. Я бачу, вось, ну, ось, як з тым прыкладам, я бы, можа быць, гэта выправіў. Вось, але я не ўпэўнены. Ну, тыпу, гэта для мяне трошкі чапляе вока, але у кожнага сваё меркаванне, і гэта, як вы разумееце, не тое, каб карысна. А цалкам дыялог нармальна, ўсё ў парадку, я не бачу нічога. Цікавае, так, не зараз і адысці. У нас, па сутнасці, гэта канец дыялога, гэта выхад з яго, адзін з 2 выхадаў у гульні. А вы не правяраеце, каб было стылістычна аднолькава ў ўсіх тэксце? Вось як тут па праўдзе. Можа быць, і на самой справе, напрыклад, ці мы якія падсумаваць, падвынікаваць. Гэта не лічу вельмі прынцыповым. У нас ёсць спіс таго, што важна для пераклада, так? Але працы і так без таго хапае. Вось. Стылістычна, кожны персанаж сваё. Тут ёсць персанажы, кожная думка ў вашай галаве кажа пэўным чынам. І вось гэта то, што пра тое, што кажаш пра бай, гэта не прынцыпова, на мой погляд. Гэта можна аб гэтым дакалупвацца, калі ўжо ўся гульня гатовая. Вось калі мы скончым поўнасцю ўсё, можна такія рэчы яшчэ раз прайсціся і нейкую стылістычную штуку зрабіць. А працы без таго хапае, калі мы будзем кожную такую штуку падвыпраўляць. Я агулам гляджу, каб персанаж не выбіваўся з свайго персанажа. То бок, напрыклад, ёсць драма, якая размаўляе драматычна. Яна кажа: шаноўны пане, калі ласка, будьце дабры, зрабіце такую-то рэч. Ну, вось такое, такая, в прынцыпе, драма. І вось каб драма не ператваралася штосьці іншага, у іншага персанажа нейкага. Вось за такім сачу. Каб яна просто была адпаведна. Вось, кім, каб ён быў кімам, каб галоўны герой быў, ну, галоўны герой або што можа быць, абсалютна. Вось, але калі штось нармальна для пэўнага персанажа альбо не супадзенні нейкія у тэрміналогіях, то вось гэта спрабую заўважыць. І агулам ацэньваю з таго, што кожны чалавек сядзіць, ну, вось па радках гэта ўсё ўпраўляецца мільён разоў, то каб проста у чалавека вока замыліваецца пад канец.
нормально было бы вычитать, что агулам тэкст получается. Бывает такое, что тэкст может уже перестать получаться из-за того, что человек занадто долго сидел над этим. Ось. Те, што ты кажаш пра бай, можа быць важным, але я думаю, што калі мы да такога дойдзем, то гэта будзе пасля таго, як пройдзем усё, калі выправім усю гульню. Ось, а да гэтага яшчэ вельмі далёка. Прям вельмі далёка. Яшчэ хапаем. Гэты дыялог нармальны ўсё, давайте яго адправім. Так, гэта ў нас 25-й дыялог. Так, дзе ў нас 25-й дыялог? Ён у парадку. Каб вы бачылі вось гэта ўсе штукі, гэта абмеркаванне таго, што выправіць. Ось. То бок гэта да мяне яшчэ зрабілі, я зараз просто пацвярджаю, што нармальна ўсё. Это у нас спраўляецца, гэта пойдзе ў наступную версію. Так, гэта ёсць. Што у нас майлстоуны, якія яшчэ ёсць? Застаўся, можа быць, што-небудзь дарабіць. Версія 25. 9-ю я, по-моему, уже глядзеў, што ён не гатовы яшчэ. Для проверки моей. Даецца так. Давайте агулам паглядзім, то можа быць не для гэтай версіі, можа што-небудзь гатовае, і мы можам сярод усяго гэтага, гэта тое, што працуюць людзі, гэта розныя дыялогі, можа быць штосьці мы можам вычытаць і зацвердзіць. Зноў жа, я бяру, я у апошнім чаргу гэта гляджу, то бок перада мной правяраюць людзі, а потым я ўжо правяраю. Так. Што я хацеў? Праверыць звароты драмы, пунктуацыю апрацаваных дыялогах, гэта важна, але там ужо нават ёсць штосьці. 166 дыялог. Колькі там? 2 пацверджання нават ёсць. Давайте яго тады адразу майлстоун дададзім у наш бягучы. Таму што калі ён такі, то амаль гатовы, то варта яго проста закінуць у наступную версію. Давайте яго пераправерым. 166 дыялог. Мікрадыялог. 269 радков. Просто микро. Один из самых маленьких, может быть, на всю гульню. Ну ладно, не самый маленький. Так. Там есть маленькие это способности. Одна реплика у диалогу. Есть такие. Ось, просто, наприклад, узять, каб вы разумелі тое, што кажу, 200 радкоў гэта не аб чым, гэта мікрадыялогі, якія прыемна просто зрабіць, і вы хутенька іх можете зрабіць. А ёсць дыялогі па 14 тысяч радкоў. Ось, ёсць па 15 тысяч радкоў. Ёсць дыялогі, якія па 15 тысяч радкоў і ўходзяць у іншыя радкі яшчэ, у іншыя файлы яшчэ распаўсюджваюцца. Нават гульня не падтрымлівае такія здаравенныя файлы, таму яна не заўважна для вас з аднаго дыялога пераходзіць у іншы. Раздзяляючы гэтыя галіны дыялогу, таму што нават распрацоўшчыкам было складана за імі сачыць. Такі персонаж Джойс, напрыклад. Калі вы памятаеце, такая жанчына на караблі. Вось яна такая, у яе тыпу 3-4 дыялога у яе насамрэч. І яны ўсе ў сваіх файліках асобных. Типу, ты з аднаго дыялога не заўважна, ты клікаеш просто опцыю, і ты насамрэч трапляеш у іншы дыялог. Просто гульня вам падмяняе адзін пад адным. Так, давайте таксама скокнем у галіну гэтага дыялогу і у яго паглядзім. 66. Вось, калі вы сумняваецеся, што я тут раблю, то я гэта ўсё тлумачу, тут не тое, каб суперскладаныя рэчы я патрабую. Ну, ось, калі, ну, типу, глобальна я ўсім, мне падаецца, ну, большасць у нас тых, хто сядзіць зараз, яны не карысталіся ніколі гэтымі прыладамі, я ўсё просто патлумачыў. Тут насамрэч просто рэдактура файлікаў. Так, пачынаецца. Драма кажа вам, што вы сумны коп. Цікава. Драма. Wow, someone's been a little boring. Ого, нехто тут трохі нудны. Так. Што? Драма. Так. Yes, my standard liege. Someone's seen all sorts of wild ideas pop off and saw it. I'll take the boring one. The regular, please. The brown. Так, ваша пасрэдная мосць. Хтосьці тут трапіў на шэраг вар'яцкіх ідэй і падумаў, бадай буду нудную, звычайную, будзе ласкавы, карычневую. Так. Так, не пропустить. I'll take the boring one, the regular, please, the brown. Wild ideas. Ага, серед усіх ідей, так, про ідеї. Вар'яцкіх ідей. Ну, і вось яна ідэя, нудная, звычайная, будзе ласкавая, карычневая. Вось, наконт драма. Драма вось такая. Яна, ваша мосць, шаноўны пане, не жадалі ли бы вы скокнуць з гэтага моста? Вось такая. Мне падабаецца карычневы, кажам мы, драма. Of course you do.
And maybe some black shoes or a pristine white shirt to go with that. It's official. My lord's copotype is regular cop. I'll let everyone know. I'll send out a telefax. Ну, вядома. Мне падабаецца карычневы, ну вядома. І можа яшчэ да гэтага чорныя боты або чыста белую кашулю. Абвясцім гэта афіцыйна. Копатып ягамосці пасрэдны коп. Раскажу пра гэта ўсім. Дашлю телефакс. Пасрэдная мосць. Ваша пасрэдная мосць. Ну, па тыпу ваша мосць, і гэтага ваша пасрэдная мосць. Так. Жанчына хіта. Усе галасы ў галаве, яны мужчынскія. Ну, гэта драма, яна таксама мужчынскі голас. Таму што ўсё ж такі у нас персонаж мужчына, і ён думае аб сабе, яго думкі ў галаве мужчынскія, скажам так. Яны проста розныя па настрою зусім. А драма драматызуе. Так, пачакай. Ну, тут хвілінку. Цяпер гэта мой копатып. Так, ну, добра. Так, тип копа, яким ти з'являєшся в Аспані. Ну, то бок, ось. Yes, the type of cop you are, sire. Think of it as a caste, a class even. Мяркуй, гэта каста, і може нават класом. A nation of regular law officials that you belong to. It comes, of course, with the usual benefits. Нацыя пасрэдных праваахвотнікаў, праваахоўнікаў, да якой ты належыш. Вядома, з гэтым звязаныя розныя стандартныя перавагі. Ах, драма. Так. Why not? Send out the telefax then. I'm not ashamed. І пацвердзіць гэта. А чаму не? То дасылай гэты телефакс. Мне не соромна удзельнічаць у гэтым. Ось, а удзельнічаць у гэтым у нас ужо зафіксаванае, так? Не імёны, дзе там? Opt-in. Просто ёсць стандартная фраза opt-in, якая выкарыстоўваецца паўсюль. Opt-out, не ўмешвацца ў гэта, удзельнічаць у гэтым. Удзельнічаць у гэтым. А тут у нас удзельнічаць у гэтым. Ну, тады нормально. Ось, просто ёсць стандартная фраза opt-in, якая паўсюль аднолькавая, как была. Яна з пацвярджання па сутнасці. Ёсць яшчэ фраза, типу, пацвердзіць заданне. Выбірайце сабе квестнікі. Просто ёсць стандартныя такія прям фразы на ўсю гульню. Прям вось усе. Адкінуць думку, напрыклад. Адкінуць магчымасць. Адрынуць думку ёсць такая. Так. Зроблена. Так. Done and done. No actual communicates will be sent, of course. That would be too dramatic. Драма каже, гэта было б занадта драматычна. Зроблена. Зразумела. Я не буду адпраўляць ніякіх сапраўдных камюніке. Гэта было б занадта драматычна. Мне не цікава, ці яно нармальна будзе адлюстроўваць гэты сімвол. Павінен быць. По-моему, дадаваў такі. Давайте пераправерым, што гэты сімвол нармальна у нас ёсць. Где там было? Усе літары. О, гэта літара не будзе у нас нармальна адлюстроўвацца. Яна зламае тэкст. Аж можна ли я на нешта іншае замяніць? У нас ёсць падобнае. Вось гэта. Так, нам придется заменять яе. Гэта просто іншыя, яны аднолькава выглядаюць, але яны іншыя. Так, где яна там? 416. Не, гэта не тое. Чакайце-ка, дзе файлік-то? «166. JSON. Файлик, вернемся. Его придется выправить. Бачите, яна адрозніваецца ніяк візуальна. Я могу гэта наблизить вам. То бок, вось, я прибираю яе. І вы не бачыце ніякая розніца. А гэта два розных сімваля. Ось, і мы яе скарыстаем, таму што інакш я не будзе у гэтым самым, у нашым у перакладзе. Не спрацуем. Ну так, гэта яна.
Далей тады ідзем. Ну, вядома, можна яшчэ да гэтага чорныя боты або чыста белую кашулю. Вось гэтая фраза, і потым альтэрнатыўны варыянт, які мы маглі абраць. Так, ведаеш што? Не трэба. Пакуль стрымайся з гэтай абвесткай. Не ўмешвацца ў гэта. Yeah, no need. Let's keep that announcement on standby for now. Добра. Good, of course. To try and declare yourself something does seem a bit too interesting now, does it? Doesn't it? I won't trouble you any further. Добра. Вядома, такое рашучае заяўленне аб належнасці да нейкага тыпу здаецца крыху надта цікавым, ці не так? Я больш не буду цябе турбаваць. Вас, яно не буду цябе. Яно хутчэй Ну, блин, у нас тут ёсць, ведаеце, трошкі спрэчны момант, тое, што у нас дамаўленне, што ўсе рэплікі кажуць у галаве, яны звяртаюцца да Гары, ну, да галоўнага героя, яны звяртаюцца на ты, таму што яны частка яго. Ось. Але я не ведаю, у нас драма паўсюль вось так яна. Проста на шаноўнай пані, вось гэта ўсё, можа яна на вы паўсюль. Я яшчэ з нашымі перагавару, я, можа быць, гэта пакуль адпраўляць не буду. Я выключыць Гары? Так, спойлер. Ну, будуць спойлеры. Будуць спойлеры, я буду казаць штукі, якія па сутнасці прамогуць пазаспойлерыць гульню, але я, каб вы разумелі, у мяне ў самога канцоўка пакуль не пройдзена. Ось. Таму, як бы, тут нават для мяне могуць быць спойлеры, але мяне папярэдзілі наконт аднаго дыялога, які я ўжо прагаварыў. У ідэале скончыць гульню, каб закрыць гэта. Палічыла, што Sunless Sea ў Steam для Беларусі каштуе 60 рублёў, а Epic Games 25. Яшчэ кэшбэк на аккаунт прылеціць. Калі зробіць нарэшце водукі функцыі соцсеткі, перайду туды. Вельмі залежыць ад гэтага самага рэгіённай палітыкі. Таму што для гэтых самых я б рэкамендаваў GOG увогуле. У любой незразумелай сітуацыі GOG. Просто. Не ведаеце, што дзе набываць, прям GOG ваш сябра. Абсолютно заўсёды. Просто мне не паказнік, таму што я зараз, калі зайду, у меня кэшбэк вось, напрыклад, ёсць на яго. Калі зайсці на GOG і зайсці на, напрыклад, Sunless Sea, ну гэта, блин, больше, гэта не паказнік. 68 злотых яна каштуе, але гэта, ну, яна 60 па сутнасці будзе. Ось. Лепей паглядзець гэты самы. GOG у Беларусі недаступны. Ага. Ладно. Окей. Я выбачаюсь тады. Просто не факт, што Epic Games будзе заставацца доступным. Выходи ачывак. Яго нельга выключыць, у гэтым праблема. Ты не можаш адключыць гукі ачывак. У мяне адключаны ачыўкі на Steam, ну, калі мы гуляем з вами, каб яно не прабівала гульню. Нам, таму я яго адключыў. А вось у Epic Games я не магу гэтага зрабіць. Мне хапае двух аккаў стыму, каб яшчэ нешта заводзіць. Мяне ратуе GOG Galaxy. Типу, GOG Galaxy вам дазваляе подключацца да вашага Steam, да вашага Ubisoft аккаунта, да вашага EA Play аккаунта, да вашага нават PlayStation аккаунта. І у вас усё ў адным лаунчеры. Адзінае, што гэтыя сувязі адваліваюцца бясконца. Задзяўбала. А так, той же Epic Games, усё з аднаго месца можна... Вельмі радасна ціўкаў падчас Alan Wake. Так, у Alan Wake гэта прям развалівае яго. Ну, асабіста прям вельмі важны момант праходзіш, такая ха-ха-ха, такая у вас новая ачывачка, а можна, калі ласка, вырубіць? І галоўна, ты адрубаеш яго па гайду, які на Epic Games знаходзіцца, і ён не вырубаецца. Ачмурена зроблены лаунчер. Так. Добра, у гэтага такое рашучае з'яўленне аб належнасці занадта цікавым, гэта добра. Я думаю, што я гэтае пытанне пакуль падыму наконт цябе. Я больш не буду вас турбаваць. Але з іншага боку, драме можна і пераскокваць паміж двума, і гэта не такая вялікая праблема. Трэба паглядзець. Я бы прапусціў, ведаеце. Зараз падумаўшы, я такі думаю, нармальна. Это не такая прям... Зноў жа, гэта не такая прям гіганцкая праблема.
яна праходзіць з нашых пунктаў. Ну, у нас ёсць пункты прыярытэтаў, так? Напрыклад, захаваць асноўны сэнс гульні, ну, па тыпу захаваць сэнс гульні, тыпу, каб было зразумела, што ты робіш. Каб гульцу было зразумела, што гулец збіраецца рабіць, якія дзеянні, так? І вось гэта ўсё яно стаіць у прыярытэце. Што можна ахавяраваць чымсьці, калі патрэбна выканаць больш важны пункт. Напрыклад, захаванне сэнса для гульца таго, што адбываецца, гэта важней, чым гістарычная спасылка там тоненькая нейкая мелкая. Вось, напрыклад, такое. Хацелася б захаваць усё, але месцамі просто, ну, выбор такі складаны, што прям ты ты сядзіш і можаш сядзець. Мы можам сядзець па тыпу тыдзень, карацей, думаць, што рабіць з гэтым, з фразай адной. Бывае, дыскалізм прям багатае на такое. Хапаем. Але тут гэта... Трэба будзе... Я думаю, што гэта просто на абмеркаванне, і калі што, выправім потым наступным праходам. У нас ёсць мелкія задачы на мелкія выпраўленні. Я думаю, можна будзе вярнуць, калі што. Іх так доўга прасілі завесці ачыўкі, што яны вырашылі даць усім ведаць аб іх наяўнасці. Так, калі нахрен мне ачыўкі... Ну, я не гуляю для ачывак. Мне пофіг на ачыўкі. Мне цікава... Ачыўка для мяне выключна вымярэнне, ці пабачыў я контент. Ну, тыпу... Напрыклад, скарыстаўся ли я ўсім механікамі ў гульні? Прайшоў ли я гульню? Выканаў ли я дадатковыя квесты? Вось для такога, ведаеце? А збіраць прям нейкія collectibles, ну, калі яны важныя і не пашыраюцца свет, мне супер цікава. Але калі яны проста для прысутнасці, я раблю толькі ў выпадку, калі мне прям вельмі спадабалася гуля. Мне вельмі мала 100% праходжанняў увогуле, прям мінімум. Я магу, іх па сутнасці, можа, гулень 5 і мае такое. Ну, вось. І дзве з іх гэта God of War 2 новых. І гэта рэдкі выпадак, калі я гэта раблю увогуле. Это прям вельмі выключны выпадак. Дарэчы, Валігалу так і не зрабіў у God of War новым. До конца. Так. Вось оно. Добра, іншая галіна. Так, ваша пасрэдная мосць. Хтосьці тут трапіў на шэраг вар'яцкіх ідэй і падумаў, бадай буду нудную. Звычайную, будьце ласкавы, карычневую. Я люблю стандарты. Драма. Of course you do. Maybe some regulations and a usual pistol to go with them. It's official. My lord's copotype is regular cop. I'll let everyone know. I'll send out a telefax. І гэта ідзе, па сутнасці, гэтая рэпліка, яна амаль 1:1 паўтарае, падаецца, вось гэта, так? Of course you do. Так, мне падабаецца карычневы, можна сказаць, і тады яна кажа пра чорны абутак. І вось сюды падабаюцца стандартныя і рэгламент. Так, ну, канешне, і можна... І можа яшчэ да гэтага які-небудзь рэгламент і стандартны пісталет. Абвясцім гэта афіцыйна. Копатып Ягамосці, пасрэдны коп. Раскажу пра гэта ўсім. Дашлю тэлефакс. Так. Ягамосці, ну, вядома, ну, канешне, ну, нормально, ну, в прынцыпе. Не вельмі адрозніваецца, не такая прям нейкая штука. А у ачывак яшчэ могуць быць адсылкі да розных у розных перекодках, пра якія мог не здагадацца. Ну, гэта так. Гэта ладна, але гэта проста, ведаеце, на 100 гулень будзе адна, у якой такое будзе. Вось такое. Неважна, якая яна вялікая там гульня ці невялікая, яно можа быць проста. Просто бываюць смешныя ачыўкі. Яны проста смешна называюцца. Ось. Гэта самае, ведаеце, дзе ачыўкі для мяне цікава? Зараз раптоўна, так? Гэта самае, ачыўкі ў гульнях парадоксаў. Таму што яны вас прымушаюць, калі вы жадаеце сабе збіраць там ачыўкі, вам прыходзіцца цэлы ран рабіць пад нейкую вар'яцкую херню, толькі каб зрабіць гэтую ачыўку. Ось гэта мне прям падабаецца. Таму што яно прымушае цябе гуляць не аднолькава, калі ты жадаеш сабе прыдумаць тупое выпрабаванне, якое жадаеш зрабіць, то ты ідзеш у ачыўкі ў парадоксаў у гульні і выконваеш гэтыя тупыя ачывачкі. Ось, ладно, не заўсёды тупыя, але яны могуць быць вельмі нечаканыя. Мяне суперджайнт на ачыўкі разводзяць. Ну, я звычайна бяру гэта самае, праходжу поўнасцю гульню, і я лічу, што я ўжо зрабіў усё, і вось калі я зрабіў усё, і мне яшчэ хочацца, я тады гляджу ў ачыўкі. Вось тады. Раней я нават не зазіраю іх.
Мне абсолютно пофиг, что у меня там відбувається. Так, слухай, я просто виконую свою працю, мені не потрібна екстравагантність. Look, I'm just trying to do my job. No need for extravagance. Добре, нормально. Ну, конечно, не будем хлусить. Коп тип Ягамості, посередний коп. Розкажу про гэта усім, дашлю телефакс. І вось зноў мы уходим у ту ж самую. Там у ту ж галіну, яка вище була. Of course you do. Let's get right to it. My lord's cop type is regular cop. I'll let everyone know. I'll send you out a telefax. Of course you do. Let's get right to it. Нормально, нормально. Дык што, чапляешся, што недаткова? Так. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Гэта у нас у якую галіну ўходзіць? Ось сюды. Так, ваша пасрэдная мосць. Хтось тут трапіў на шэраг вар'яцкіх ідэй, падумаў, бадай буду нудную. Звычайную, карычневую. Дык што, чапляешся, што недаткова з'ехаў з глузду? Гэта акурат найменшы з маіх клопатаў. What is this? Picking on me for not being crazy enough. That's the least of my concerns. Добра. Не трэба так нервавацца. Гэтая пасрэднасць, карычневасць і прадказальнасць маюць свой шарм. Вельмі звычайны шарм. Хрэня, драма такая ўжо дастача. Лухта ваши ачыўкі не даюць гуляць проста для сябе. Нейкі псіхалагічны прымус робіць нешта так, каб атрымаць ачыўку. Інакш, як жа так, нават калі ты прайшоў гульню некалькі разоў, ты не закрыў увесь контент, бо не атрымаў 100% ачывак. Я разумею трохі цягу да калекцыяніравання, так, таму што ачыўкі гэта па сутнасці вось гэты імпульс калекцыяніраваць, збіраць, накапліваць, так, і нейкі пацвярджэнне выканання, так. Але я просто мне пофиг. Я таким не ганяюся. Ось. Але з іншага боку, я разумею пачуццё. Я разумею гэтае пачуццё, яно мне знаёма, не тое, каб зусім не знаёма, просто яно звычайна не з гулі нідзе. У іншай рэчы. О, памятаю, як усю кампанію шукала у Тропіка NPC на пэўнае імя, каб застрэліць яго дзеля адпаведнай ачыўкі. О, цікава. Пасрэдны такі шарм. Звычайны. Так. No need to be defensive. The regularity, the brownness, the cut and dry have their appeal, a very standard appeal. Cut and dry. Ну, добра. Не, гэта тут у любым выпадку прыйшлось бы круціць. Пасрэднасць, карычневасць і прадказальнасць. Ну ладно, гэта добра. Гэта нормально. Гэта прям выкруціліся. До рэчы, дыялог рабіў. Таму што такое душнаватае трошки месца. Потом у нас 1.6.6 Лучара рабіла. Так, Лучара. Душноватое место. Где я там пропустил? Я закрыл уже его, так? Так, есть. Давайте-ка его, оп, прокрыем так само. Из этого мне больше всего подобается, по-моему, в этом диалоге. Ким, я что, нудный? Ким, я нудный? Ким, вы? И он говорит на тебя. Я про это не турбовался. You, he looks at you. I wouldn't worry about that. See, you're a regular and vinyl brown. He doesn't even want to talk to you about it. Бачиш, ти такий посередний чорно-коричневий, що він не хоче навіть розмовляти з тобою про це. Драма, блін. Я недостатково цікавий. Яно гучить типу драма, а насамрэч гэта персонаж не про драму, ну, трошки про драму, але насамрэч вось гэты штуки, якія просто галасы ў галаве, якія тебе паштурхоўваюць рабіць херню, каб ты быў драматычным. А вось тых жа тактычных чараўнікоў пасля праходжання заставалася некалькі штук, і было іх цікава зрабіць, бо трэба было адысці ад абранай стратэгіі.
Я думаю, чараўнікі, шчыра, я вось, мне падаецца, мне трошки перашкодзіла праходзіць чараўнікоў на стрыме. З-за таго, што гэта вельмі шмат у гульне аднаго геймплею, гэта выключна стрым, мне падаецца, праблема стрыма, так? Калі ў цябе недастаткова розных падзей, калі ўсё прыкладна аднолькавае, то табе гэтага аднолькавасць, табе няма чаго, скажем так, на стрыме абмеркаваць новага. То бок у цябе максімум, ну там сюжэт ёсць, он як бы прысутнічае, але ён неяк не пераварочвае мой геймплей, так? Вось, і атрымліваецца, ты апынаешся ў такой сітуацыі, што ты ведаеш, што ты будзеш рабіць бліжэйшыя 3 гадзіны, так, на стрыме. Ты ведаеш, што ты будзеш казаць пра... Ну, я ведаю, я чакаю пэўную геймплея, і добра, калі ў мяне новая здольнасць з'явіцца нейкая. І мы можам абмеркаваць гэтую здольнасць. А так, па сутнасці, я буду проста рабіць тое ж самае. І вось тут атрымліваецца, яно як бы паўтаральнасць, пэўная, ёсць у гульне, у гэтым сэнсе. Але думаю, калі б я праходзіў не на стрыме, я бы нават не заўважыў гэта. Прям не заўважыў. Я бы просто сядзеў бы такі, калупаю, і нормально. І добра. Файненька. Бяру сабе там розныя здольнасці, выкарыстоўваю. Тактычныя чараўнікі вынашу ўсё. Праходзім гульню ў JSON редакторе. Ну, тут, дарэчы, вам... Я шчыра скажу, мы зараз праглядзелі 2 самых кароткіх дыялога, такія прям 200-300 радкоў, гэта ні аб чым. Вось, я кажу, што дыялогі тут па 14, па 16 тысяч ёсць, і іх прыходзіцца разбіваць на таму, што ламаецца прылады, якія гэта могуць правяраць, ну, па якіх вы можете праглядаць гэта нават, яны звычайна ламаюцца, яны не вытрымліваюць. Таму што занадта шмат вы сайт, на якім мы робім, ну, ты, хто знаёмы з GitHub, я вам скажу, ты, хто ведаюць пра GitHub, карацей, GitHub ламаецца, калі больш за там 1000 каментароў у вас у pull-request, калі вы ведаеце. Ты, хто не ведаюць, карацей, на сайту складана проста здаваць рады з такім. Ён не пад гэта рабіўся, я разумею яго, выбачаю як бы, але лепш прылады я просто не знайшоў. Я шукаў прям чым можна для нашага выпадку як карыстацца. Я пераспрабаваў столькі ўсяго, і карацей няма проста. Адзінае, што мы змаглі, гэта проста разбіваць нашыя змены ў адным файле, які на там 16 тысяч радкоў, рабіць змены проста па кавалках. То бок разбіваць на больш мелкія. Ну, вось. Але тут можна знайсці тое, што вы ў гульне хрен знойдзеце. То бок, калі вы праходзілі гульню, я вам скажу, вы бачылі... Калі вы прайшлі гульню один раз, я вам скажу, што вы бачылі прыкладна 40 до 60% рэплік. Усіх рэплік. Агулам. Ось, таму што на кожную рэпліку у вас знойдзецца яшчэ альтэрнатыва, калі пра надвор'е, якая будзе казаць, напрыклад, што персанаж утаропіўся там у вакно, і там будзе апісвацца надвор'е, якое зараз на вуліцы. А надвор'е змяняецца. Вось, якая раніца, вечар там адбываецца. То бок канкрэтна гэта адбываецца выключна ў галаве. І тут ніяк пытання няма. Мы, па сутнасці, размаўляем са сваёй драмай унутры сябе. Так, не, зусім не, прэч ад мяне. Ого, так нехта трохі нудны, і адразу можна прерываць драму на гэтым, адчапісь ад мяне. Так, давайте літарку заменім на гэтую, і пацверджу, што яна заменена была. Так, это у нас диалог. Упс, закрыл. А то у нас там shift разломается. Чекайте-ка, что это? О, я там Блин, я выпадково, коли я не то натиснул. Так, все, нормально, файлик управляю. Так, это есть, я после этого файлик просто закидываю. Что это такое мелкое управление. Я не думаю, что его варто с командой поддержать. Есть. Это у нас есть. И файлик отправляется. Это все идет в версию новую. Так. Пытается остаться нормально. Так, нормально. Давайте я еще раз, каб я... Мне зараз я нечто напужался, что я, может, нечто косякнул. Так, это одна измена, правильно? Это одна измена.
Є на є такое ж змянілася, просто яно іншае. Ось падстава з шрифтамі у вас можа быць падавацца, вы выкарыстоўваеце правільны сімбаль, а ён не той. Насамрэч. Так, з гэтым мы скончым. Мне падаецца, мы пераглядзелі. Калі мы не пераглядзелі штосьці, зараз яшчэ pull request пераправяраем. Што-небудзь яшчэ, што-небудзь. Так, это яшчэ не скончана, гэта не скончана. Гэта у нас 233, там таксама яшчэ не скончана, мы ўжо бачылі. 166, я ж яго адправіў Milestone, так, адправіў. Ось, атрымліваецца, у нас ёсць скончаныя штукі, вось яны нашыя. Гэта тое, што у нас ужо ёсць у версіі. Нам варта было бы скончыць. Мы зараз перайдзем да таго, да маёй болі, мы зараз будзем выпраўляць тое, што мне... Зараз уже я буду тым, хто будзе выпраўляць тое, што мне сказалі выправіць. Ось. Там прыкладна такая сітуацыя зараз. Я яшчэ раз апішу, як падзеі адбываюцца. Калі вы пачынаеце там апрацоўваць дыялог, вы выбіраеце сабе любы дыялог, які не апрацаваны пакуль. Ось, у нас іх хапае. Можна тут пабачыць, у нас 585 задач яшчэ на тое, каб дыялогі апрацаваць. І вось бераце сабе нейкую задачу, вы пачынаеце дыялог нейкі рабіць, вы выпраўляеце ўсё, што вы лічыце трэба выправіць, і пасля гэтага адпраўляеце іншым на праверку. Іншыя там мінімум 2 чалавека, ну, кожны піша сабе, што лічыць правільна, неправільна, гэта абмяркоўваецца, калі ёсць нейкія пытанні. Вось, калі пытанне закрываецца, то гэта ўсё адпраўляецца мне, і вось я зараз выконваў апошні этап, гэта пераправіць, што дыялог нарм, скажем так. Quality check такі, ці дастаткова ли нармальна, ці нарм мне. Вось. Мне в основном звычайна нарм, таму што я не разлічваў на такую якасць. Я думаў, што будзе ніжэй. Ось, і тое, што мы атрымліваем, мне прям падабаецца. Ось, я лічу, гэта там мелкія нейкія выпраўленні я, можа быць, і выправіў, але гэта тыпу на ўвесь дыялог, у мяне там адна рэпліка толькі мяне трошкі зачапіла вока наконт таго, што варта, не варта мяняць. У астатнім яно як бы прям дакладна ўсё. Неабходнасці ніякай штосьці выпраўляць і няма. Дык вось, і зараз я дапрацоўваю дыялог з трупам. Ну, я раблю яго з вясны, каб вы разумелі. Да мяне чалавек зрабіў, ён зрабіў за тыдзень, малайшы на вялікі, але выпраўленне, на жаль, не знайшлі, у чалавека не знайшлося часу до потым выпраўлення гэтае рабіць. І зараз я вазьму дыялог, другую частку гэтага дыялога, можа быць, першую яшчэ прабягуся. Гэта пераправерыць, можа быць, мне нешта яшчэ напісалі, павыпраўляць гэта і адправіць ужо у версію новую. Нават не ў новую версію, там у нас будзе момант перачытаць, скажем так, гэта. Здароў, я вырашыў, што проста так закідаваць дайсы на дату будучыню нудна, таму на мінулым тыдні пачаў перакладаць першы эпізод. Прыкладна траціна ўжо гатовая. Не халеры сабе. Матывацыя, так? Цудоўна, дзякую табе, вялікі хедхампер. Этой ідалогіі ў JSON чамусьці нагадалі. Былі раней такія кнігі гульні, дзе на розных старонках былі розныя кавалкі гісторый. Так. Да якіх можна дастацца, калі зробіш розныя выбары раней па сюжэце. Такі квест на паперы, дзе ты выбіраеш нейкія словы ці дзеяння, а далей кніга кажа, на якую старонку табе давесці. Ну, гэта літаральна тэкставыя квесты, вось як дыскерізм. Па сутнасці. Цяжка размаўляць з нябожчыкам. Ну, насамрэч, я гэтае самае... Так, ну, там небожчык не тое, каб шмат, у небожчыка шмат. Вось гэты, які вісіць там на двары. Для тых, хто не ведае, будуць спойлеры зараз, таму што мы пойдзем зараз у гэты дыялог. Пойдзем давайте першую частку яшчэ пераглядзім. Можа быць, нейкія каменты яшчэ засталіся. Гэта адзін з вялікіх дыялогаў у гульні, такіх адзін з самых крупных. Астатнія, ну, я не кажу прям самы крупны, дакладна гэта неправда. Але такіх дыялогаў даволі абмежаваная колькасць. То бок я бы сказаў, што такіх дыялогаў у гульне штук 10-15. Вось, на ўсю гульню такіх гігантскіх дыялогаў не той каб шмат. Вось, астатнія звычайна на трэць хаця бы менш. Так, гэта мне патрэбна 7, так? 7 part 1 давайте. Таму што гэта адзін з тых, які прыйшлося разбіваць на 2 кавалкі. Таму што ён проста не чытаўся нічым. Калі яго ўжо паўпраўлялі, ён прям падзламаўся. Ось, а кнігі я такія памятаю. Я не ведаю, ці былі ў вас вось гэтыя кнігі, якія пераходзяць, то бок ты чытаеш, там па сутнасці квест вось такі. То бок ты чытаеш, і у цябе кавалак, з чаго гісторыя пачынаецца, уступ, так?
і потым там напісана, што калі ты жадаеш зрабіць вось такое-то дзеянне, пераходзі на гэтую старонку. І у вас ёсць вы яшчэ на лісточку, у мяне было пару такіх кніг я браў у сяброў. У вас вы на лісточку сабе записываеце параметры вашага здароўя, ваши яшчэ нейкія там рыштунак ваш. І напрыклад, калі у вас ну там варыянты дыялога такія, калі у вас ёсць вось гэта, перайдзіце на гэтую старонку. Напрыклад, калі у вас прадметнікі пэўна сабралі. Вось, альбо калі у вас ёсць вось гэта, альбо калі вы можете дыхаць пад вадою, там не ведаю, напрыклад, то вы можете пераходзіць на гэтай вось розныя старонкі, у вас у выніку па сутнасці гэта квест тэкставы. Просто ён у кнізе, вось яна вялікая розніца, яна не ў гульне дзесьці, а ў кнізе. Даволі кайфова, таму што вы па сутнасці як бы чытаеце кнігу сабе і пры гэтым неяк удзельнічаеце у ёй. Ось, даволі файная штука. Зараз не актуальна, таму што я думаю, такога хапае. Зараз у Стыме выходзяць цэлыя гульні, якія з'яўляюцца проста тэкставымі квестамі. Гэта не візуальная навела, я кажу зараз, а выключна тэкставы квест. Там няма нічога, акрамя тэкста. Абсалютна. Ніякага візуала. Проста тэксты і выбары. Ось, і вы можете абіраць сабе штосьці, і яна просто паказвае альбо не паказвае вам. Ось такая штука. Так што гэтая штука ўся поўнасцю, мне падаецца, камп'ютарызіравалася. Камнарка робіць апошнім часам цукеркі. Угу. Смачныя. Так, добра. Гэта размова з трупам. Будзе зараз. Пераключаемся да яе. Каментары у 7 ёсць яшчэ. Няма простай мовы. Так, гэта памылка. Это дакладна памылка. Зноў жа, я ўпраўляю не за сабою. Управляю за іншым чалавекам. Это прибрать. Зараз мы будем просто ісці і глядзець, ці праўда, ці не. Блин, лепей не, давайте я выдалю. Ложукна. Можна выдаліць, калі ласка, яго? Выдаліць камент. Таму што гэта, калі я кожны раз буду пісаць, чалавеку на ліст на пошту будзе прыходзіць, давайте. Ось так, выправіў. Ревью. Нехай набіраецца. Далей, наступная. Серыйны нумар. Так. Зноў жа, я буду гэты потым дыялог вычытваць яшчэ сам. Я яго сам не чытаў, то бок зверху ўніз, калі ўжо зараз мы будзем прям туннельным зрокам глядзець. Можа быць, трохі глядзець на кантэкст, мы зараз займаемся ўпраўленнямі. Гэта не мы першую версію зрабілі. Першая версія не на нас, таму зараз сканцэнтравацца на тым, каб выправіць памылкі. І потым я ўжо, ну, я спадзяюся на астатніх, што яны паўпраўляюць, і потым у канцэ я спадзяюся ўсё злаўлю. Так, мы ведаем вытворцы серый нумар ужо нешта, а тут прапановаў ужо штосьці. Я разумею, што нешта і штосьці гэта сінонім, але ў гэтым выпадку штосьці пасуе, лепей мяркуем. Ужо нешта, штосьці. Так, я згодны. Лепей на штосьці замяніць. Мелкае такое выпраўленне. Ну, вось наконт выпраўленняў. Гэта ўжо не першы раз, гэта ўжо 7 дыялог ужо разоў па тыпу 5-6 апраўляўся да выпраўлення. Вось, у ім яго хапае чаго, і з-за таго, што ён вялікі, вось гэтыя, гледзячы, як людзі прапануюць, я скажу, што, ў прынцыпе, ад мяне там у канцы патрэбна толькі пацвердзіць, што так, яно дастаткова тут надушнілі ў гэтым дыялогу ўжо, ці не, ці, можа быць, я яшчэ, калі я нешта лаўлю, гэта прям рэдка. Так, і гэта, я выправіў зараз ужо штосьці, а чаму мой каментар не дадаўся? Ну, давай. Вось дадаўся каментар. Вось, і гэта, каб вы разумелі, ўжо ў гэтым дыялогу, толькі ў першай палове гэтага дыялога 1215 выпраўленняў. Ну, па тыпу каментароў. Не выпраўленняў, выпраўленняў можа быць больш альбо менш. Так. Так ці інакш, мне сказала нават уявіць адзін спосаб. Нават адзін. Парадак слова без нават адзін. Ну так, яно больш слушна будзе. Памяняем месцамі трохі парадак. Так. Кароткая ёсць. Так ці інакш. Так ці інакш. Мне сказано уявіць нават адзін спосаб. Гэта зноў жа з кантэкста. Так.
Мне такое адчуванне, што нашы шляхі яшчэ перасякуцца. Ну, з нябожчыкам. Так ці інакш. Так ці інакш. Мне складана нават уявіць нават адзін спосаб. Так, яно лепей падкрэсліваецца. Лепей падкрэсліваецца. Добра, ідзем далей. Яны ўжо прыраслі да ягоных ног. Ягоных. Да яго. Правильно. Ёсць. А колькі па часе рабілі гульню? Гульня ў распрацоўцы была гіганцкую колькасць часу. Просто гіганцкую. Ну там, типу, не самы даўгастрой, але гэта гульня, якая... Блін, а у меня каментары ўсе зніклі. Зламалася. Блін. Яшчэ адна праблема з таго, што занадта шмат каментароў. Зараз мы згубілі ўсе каментары. Каб гэта выправіць, нам прыйдзецца проста пачакаць чат. Просто чакаем. Я зараз буду з вами размаўляць. У VS Code нават інтэграцыя з GitHub ёсць, каб з каментарамі. Так, ёсць. Ну, ўсё гэта дастаўляецца, то бок VS Code даволі проста вельмі прылада у сваёй аснове. Просто калі вы жадаеце сабе пашыраць, вам патрэбна яе пашыраць. Калі вы жадаеце сабе моцную штуку карысную, вам прыйдзецца яе пашыраць. Яна даволі абмежаваная. Ну вось. Гульню рабілі, каб я ведаў, колькі дакладна год, але я скажу, што ідэя выношвалася вельмі даўно. Прям вельмі доўга. Вось, людзі нават не ведаюць, калі ў мяне выходны, калі я папярэджваў на конт выходнага разоў 6, наверное, мне падаецца. Вось роўна там чалавеку пісацца патрэбна на працы. Так, у голым выглядзе гэта амаль звычайны тэкставы рэдактар, не ідэя. Так, па сутнасці гэта мінімальны набор. Просто пытанне таго, што ўсё ставіцца, дастаўляецца. То бок вы па сутнасці ідзеце і ставіце сабе модулі, нейкія пашырэнні, якія могуць даваць вам тое, што вам патрэбна. Вось, некаторыя платныя з іх. Скажы, што ты заняты дыялогам з трупам. Добрая думка. Так і скажу. Ну, каментары мы сёння будзем з'яўляцца. Просто я скажу, VS Code не такая прям... Ну, не ведаю, карацей. Мне VS Code падабаецца і не падабаецца. Я яго люблю і ненавіджу. Я больш ID карыстаюся ID-шкамі. Вось, і больш іх люблю. Для мяне яны прям тое, што патрэбна. Ну, ось. Я не заўсёды згодны з іх там палітыкай, што яны упакоўваюць у сваю ID-шку чарговую. Вось, мне, напрыклад, у тым жа веб-сторме хацелася б мець падключэнне да баз даных, але такога не... Такое у іншай ID-шка патрэбна для гэтага, альбо асабісты дата-гріп. Вось, але, ну, гэта, напрыклад, VS Code ты можаш сабраць як пажадаеш, але гэта яшчэ і мае свае нюансы. Там пачынаецца гэтая халера, што па сутнасці ты павінен... О, твоё пашырэнне не абнавілася, яно там, чалавек яго перастаў падтрымліваць. Да свідос, функцыя была, а функцыі няма. Да свідос. А табе была б канкрэтна вось гэта функцыя цікава. Я ж магу і на IDE-шку таксама свае пашырэнне плагіны панастаўляць, якія пажадаю. Толькі іх колькасць, ну, яны будуць хаця б падтрымлівацца. У сторме няма падключэння да базы? Не, няма. Гэта адна з галоўных прычын, чаму я адмяніў падпіску на яго. Ось. Таму што мне патрэбна. Ну, у іх ёсць асабіста дата-гріп, які, па сутнасці, можна у іншых IDE-шках, ён дата-гріп гэта ўбудаваны ў іншую проста версію зборку ID. Ось і ўсё. Ты можаш карыстацца і тым, і тым. У адным рэдактары, а не два мець. Для веб-сторма табе патрэбна асабіста веб-сторм, асабісты дата-гріп.
Так. Ну, комментарии не сбираются. Давайте перезапустим VS Code, может он раздуплится. Что? Какие мы миллеры, боже. Да и, ну, VS Code. Аж. Я просто користуюся рейдером капрунт робити. Так. Подключение до бази ёсць амаль ва ўсіх IDE-шках, акрамя нахрен веб-сторма. Яким літаральна табе не калі у цябе ёсць іншае, табе не патрэбны веб-сторм. Табе амаль ніколі не патрэбна у веб-сторме няма нічога такога унікальнага, каб карыстацца, каб не проста карыстацца чымось яшчэ у IDE. Мне Emacs больш падабаецца, але ён нашмат больш замарочаны. JetBrains так, шмат ПЗ стварылі для мэты бяры ды працуй. Мне падабаецца падыход бяры і працуй. Просто. Я не люблю наладжваць. Тыпу, калі налады ператвараюцца ў частку працы, для мяне гэта гучыць як згублены час. То бок ты чым больш для мяне вельмі важна, но я не ведаю, можа я просто такі чалавек і мне гэта важна, то есть то бок са стрымамі нават гэта перасоўваецца. Мне вельмі важна, каб я як мага кароткі момант прайшоў ад моманта, калі я збіраюся штосьці зрабіць і пачаў рабіць. Таму што калі я пачынаю перад тым як пачаць рабіць і пасля як гэта перад тым момантам, калі я сабраўся нешта рабіць і я пачынаю штосьці рабіць, праходзіць там дні, для мяне гэта абсурд. Ну, гэта я такі, а можна кароткі шлях да гэтага? Ну, тыпу, пачаць рабіць адразу штосьці. Напрыклад, са стрымамі я намагаюся як мага хутчэй. У мяне стрымы так пабудаваныя, у мяне няма нейкага шоу, то бок, ну, ёсць стрымеры, якія шоу цэлае ладзяцца да гэтага. Вось, і я гэта вельмі паважаю. Я проста разумею, што гэта шлях не для мяне. Для мяне вельмі важна, каб я мог вам стрым запусціць, просто кнопку націснуў і паехаў. У мяне літаральна гэта кнопка націснута. Бок стрым просто націскаеш і запускаеш і паехаў. Усё. Мінімальны момант просто паміж тым, каб падумаць гэта зрабіць і зрабіць. Каточка не паказваюць. Дарэчы, наконт каточка. Давайте я пагляджу, можа хто спіць, адпачывае, дзе і я вам пакажу. Потому што зараз ціха неяк у хаце, я думаю, што пачуваюць каты. Зараз буду. Пайду пашукаю іх. Так, адпачываюць. Зараз я з камерай пайду пазаймаюся, мне ўсё роўна. Дзе мае каментары? Каментары сёння не прыйдуць, не? Так. Ён жа тут павінны каментары былі з'явіцца. Давайте перачынім файлік, можа. Тут же былі файлы. Ну, это каментары ўся. Куды яны падзеліся? Я штосьці забыўся? Ладно, давайте я вам катоў подключу. Яшчэ і телефон разрядзіўся. Усё адпачывае, карацей. Каментары адпачываюць. Адпачывае телефон. Ніякай працы сёння.
М. Так, ёсць, запусціўся телефон хаця бы. Зараз у мяне гарбатку сабе яшчэ зраблю. Зараз вам Люцьку ўключу, ён там спіць у гамачку. Так, давайте-ка я вам пакуль я тут буду наладжваць камеру, я отключу пакуль. Чтобы мне такого отключить вовремя. Монитор мой. Play Capture. Ось вам. Пакуль я тут наладу буду робить. Так, где там мой телефончик? Ну. Телефон мне что не ловится. Вось, зараз это поставлю. Так, і зараз я його вам. Оп. Давайте, може, камеру трошки як накерую. А, гэта яно і так з наближеннем. Ну ладно, давайте так. Давай. Ёсть. І давайте вам аватарка уже не потрібна. Можна його нават розтягнути. Тут у нас, у принципі, не тое, каб нешта прям на екрані буде відбуватися шмат. Вось, трохи больше. Отпочиває. Так, і вернем екран далі. Ну, все. Так, і гарбатки я ще собі зажадав зробити. Тому давайте невеличкий перепинок. Возьму гарбатки. У нас есть код, вы можете поназирать за им, а я зараз вернуся.
Тут яна пакуль заварыцца, я пакуль магу яшчэ пасядзець. Трэба разабрацца, чаму каментары зніклі. Бо яны мне патрэбны. Конечно, заўсёды ёсць варыянт скакаць паміж двума, то бок узяць там... так, не, пачакайце-ка, можа быць было... Comments. Comments, не? Не так, гэта працуе. Можна... Что? Было неяк. На Rogue Trader отправляется 1000, дякую. Так. Каментатор, гэта праца? Ну, каментары тут у сэнсе да дыялога. Заўвагі розныя. Да пра яго гаворка. Дзе яны? Мяне не гэта цікавіць. Мяне не гэта цікавіць. GitHub, давай. Пу-пу-пу-пу-пум. Дзе? Дзе мае заўвагі ўсе? Куды не падзеліся? Божахна. Просто павінна быць, ну, адпаведна файлу. Так, бачыць, editor layout. Не тое. Пашырэнне. Не, гэта не тое. Праблемы. Так, тэрмінал, WordFrap, гэта не тое. Тут. Разлучение от GitHub может отвалилось. Да не, подается есть. Ага. Так, может быть, я сапраўды. Что за лухта? Цудоўная прылада. Это самое. VS Code. Я кажу, вось гэта незручнасць. Я зараз, ну, каб вы разумелі, я 10-15 хвілін у нас ушло на гэта толькі. Зараз спрабуем вярнуць сабе каментары. Якія мне просто, ну, як бы переключацца паміж двума, гэта прям складана будзе. Добра. Мне схаваць яго, пераключыць цябе як. Это Copilot. Copilot мяне не цікавіць зараз. Профілі, дзе вы былі там. А тому, я з-за таго, што яшчэ не такі вялікі карыстач VS Code, для мяне ён прям праблемны час-час становіцца. Невялікі яго фанат, але для нашага перакладу ён прям must have. На жаль, ID не разлічана на тое, што мы робім. Яна прям не разлічана. У ёй адчуваецца гэта. Так, гэта пошукі, пашырэнні. Халера яго ведае, як там інтэграцыя рэалізаваная. Я памятаю, што я бачыў дзесьці тыпу як профілі. Так. Тэрмінал, гэта не тое. Гэта не тое. Блин. Просто тут есть прям месца. Вось можа вось яна прылады, профілі. Не, гэта не тыя профілі. Гэта не тыя профілі. Цудоўна яка. Прылады, пашырэнні. Мяне цікавіць падключэнні ўсе мае. Типу, у ідэале прям онлайн сервисы settings. Гэта не тое. Editor applications. Божахна. Git. Пашырэнне. Не, гэта ўсё фігня. Не карыстаюся ім, але ідэя рабіць код-рэв'ю адразу ёй неяк фу. Немагчыма тут, у нашым выпадку. Ну, типу, код-рэв'ю, карацей, скакаць мы ахрэнеем. Праз гэту штуку значна зручней. Мы ахрэнеем. Интерфейсе GitHub не сполучается. Вось он наш интерфейс GitHub. Ну, у сэнсе. У інтэрфейсе GitHub будзе яшчэ горш, я скажу. Спрабавалі. Не тое. Па-першае, GitHub часта адвальваецца. І хутчэй за ўсё гэта той дыялог, які ён не адолець загрузіць. Таму што load div ты робіш, і ён не закруціцца проста. Ёсць такая верагоднасць.
Плюс прагортваць да наступнай праблемы. Тут адсутнейшая такая кнопка. То бок, я нагадваю, тут 1500 каментароў. Гартаць гэтыя 1000 радкоў рукамі і чакаць, пакуль яно прагрузіць файл далей, гэта просто нарывацца на тое, каб ты прапусціў штосьці. Гэта не пад тое зроблена. І таму гэта ўсё херня. Ну, тыпу, гэта не то, як нам прыходзіцца працаваць па-іншаму. Таму, калі ў кагосьці ёсць ідэя, як мне вернуць каментары, калі ласка, я буду ўдзячны, таму што за херня, дзе мае каментары? Так, 7 JSON. Так, да яго. І тут таксама не будзе, так? Вось яны. Во, знайшоў. Ну, так, GitHub pull requests. 3 хвилини назад використовувався. Добре. Може мені... Блін. Срань. Де у меня нават нижняя панель зникла. І ён не будзе мне шукаць comments, так? Панель, термінал. Термінал таксама, термінал мне таксама не шукае. Я просто ніжняя панелька була, і я на ёй калісьці наладжваў, і зараз яны просто зніклі, і ўсё, і да свідос. Ну, ось тут ось була. Что за хрень? Не, мяне не новый термінал цікавіць. Мені цікавіць тут дадаць яшчэ адзін. Машем придется зараз с гитхабом параллельно сидеть. Вітаю, діденік. Час для Reddit бригады. Ну, по сутности так. Да давайте уже гуглить тогда. В чем проблема-то? Давайте. VS Code. Pair comments disappeared. Просто взяли посередине нічого, взяли да зникли. Ранее не верталися просто. Ну, типу, ти ні халер не робиш, вони просто вертаються. Так, ось на поширенні. Прототип плагіна. Гэта у мяне ёсць. Гэта 2 гады назад. Додаткові плагіни. Блин. Это, мне подается, будет... Давайте, усе открытые. Где он, сёма наш? Ось, парт 1. Яго. Error updating pull request description. GraphQL. API rate limit already exceeded by for user. Я перавыкарыстаў занадта апішку гітхаба. Цудоўна, ачмурэнна просто. Ніколі ў жыцці сваім не бачыў такога. Ну ладно, хрен з ім. Дарэчы, мы можам ліміты гэтай на гітхабе тыркнуць просто, калі мы будзем UI-ем карыстацца зараз. Так што чат будзем... Трэба зараз будзе шукаць усе каментары па парадку. Будзем прям калупацца з імі. Так. Выпраўляць і каменты дадаваць. Ой, як же будзе душна. Такія файлікі выглядаюць як неблагі аргумент для таго, каб карыстацца SVN у гэтым выпадку. О, не, дзякую, калі ласка. Можна без SVN? Румпарсерам забанілі раней. Так не, там апішка гэтая самая. Я магу апішку, каб вы разумелі, яе можна парушыць. Я на гэтым перакладзе даведаўся. Апішку гітхаба можна пакласці просто тым, што вы карыстаецеся інтэрфейсам гітхаба. Ён вас забаніць, ну, на пэўны час. Вось такое, вы можете гэта праз інтэрфейс зрабіць. Просто перакладзе, я кажу, гэта pull request, у якім зараз 1200 каментароў. Ось. Таму давайте по парадку. Гэта вось 3 тыдні назад, напрыклад, у нас каментар быў. Радок 3.1.8.4, так? І зараз будзем ручкамі гэта ўсё ўпраўляць. Але гэта мне прям не спадабаецца. Я прям не буду
буду шчаслівы. 3, 1, так, гэта вынікае з уводнай, забойства з палітычнай нагоды падчас страйку. Вы не атрымалі ўводную? І вось ён каментар, і мы зараз будзем... Калі там каментар выправіць, яго было літаральна 3 секунды, то зараз у нас будуць праблемы. Мы зараз будзем клупаць гэта значна даўжэй. Кожную штуку, абсолютно. Це прям расцягне час. Так, а чаму водная? Вышэй бриф, матэрыялы, інтэрнал бриф, унутраныя звесткі, дэбриф, інфармацыя. Блин, з брифінгом увогуле складана. Просто матэрыялам трэба удакладняць якія матэрыялы. Нельга просто так выкарыстаць. Так, а гэта былі каментары на гэта раней? Ведаць бы... Вось для гэтага, дарэчы, яшчэ карысная штука, унутраныя каментары тут. Яны складуцца ўсе ў одну гісторыю. То бок, калі гэты радок управлялі 10 разоў і адкрывалі і закрывалі, ён будзе паказваць іх. Толькі не будзе там зараз не галеры паказваць, таму мы будзем зараз клупацца з гэтым. Таму прям ускладнілі сабе жыццё. Так, блин, з каментаром будзе складана. Просто, магчыма, мне бы прасачыць. Так, гэта... Ой. Это не... Это дрэнная была ідэя. Не. Вяртаемся назад. Ёсць просто... Я кажу, ён нас спрэсоўвае гэта ўсё ў адзін дыялог. І калі тут былі выпраўленні раней, мы маглі бы гэта заўважыць. Я не памятаю, пра што была гаворка, ці быў гэты радок. Я памятаю пра ўводную, і як лупаў я гэту ўводную. Просто ўводную прыйдзецца зараз паўсюль мяняць. Уводная гэта брифінг, то бок размова зараз ідзе пра брифінг, які адбываецца, ну, тыпу ты падыходзіш да трупа і, па ідэі, ты як паліцэйскі павінен быў прайсці брифінг, якім ты павінен распавесці былі, што за справа-то. Адна праблема ў нас амнезія, так? І вось тут-то мы будзем мець праблему. І вось слова брифінг, бриф і брифінг, яны трошки спрэчныя, таму што калі ты кажаш просто матэрыялы па забойству, ты заўсёды будзеш казаць матэрыялы, так? Але гэта па тыпу кароткая уводная, ну, не прям поўнасцю усе матэрыялы справы. Дарэчы, і код-рэв'ю є такая функцыя, каб усе заўвагі не адразу адсылаць, а рыхтаваць і напрыканцы націснуць submit. Так, гэта ёсць. Гэта можна рабіць. Пытанне не ў гэтым. У мяне ж праблема не з гэтым зараз. У мяне адсутнічае падключэнне да GitHub, таму што я перадолеў ліміт запытаў праз API. Чамусьці нейкім чынам я адолеў гэта зрабіць. І ў выніку у мяне зламаліся каментары ўнутры самога VS кода. І таму мне прыйдзецца зараз клупаць гэта з гэтым параўнаннем. І я не ўпэўнены. Бриф у нас было, можа быць, у Ласарыку, можа гэта абмяркоўвалася, я прапусціў гэтае абмеркаванне. Давайте бриф. Нешта пайшло не так. Божух, і тут пайшло нешта не так. Можна, калі ласка, хочаш, каб штосьці сёння працавала, а? Так, бриф. Шукаем. Бриф лук. Ну, гэта хуткі кароткае увядзенне. У нас няма бриф у Гласарыку. Ладно. Але ж бриф... Дзе ён сустракаецца у вас яшчэ? Давайте ўсе выпадкі. Матэрыялы РГМ. Так. Інфармацыя ад прадстаўніцы Wild Pines. Дэбриф. Ну пытанне, чаму дагэтуль мы казалі адно слово. Я зразумеў пытанне запыту вулчары. Это праблема не ў гэтым. Праблема ў тым, што у нас спачатку адно слово выкарыстоўваецца, потом іншае. Яно прямо у дыялогі не спалучаецца. Так, матэрыялы РГМ. Дэбриф me. Так, інфармацыя ад прадстаўніцы Wild Pines. Потым унутраныя our internal RCM brief said the same. Унутраныя звесткі.
Просто калі без кантэксту выкарыстоўваць звесткі, тут прям канкрэтны кантэкст вельмі. Прадстаўніца Wild Pines. Зноў тое ж самае. Як інфармацыю. Мы просто выкарыстоўваем прям шмат словаў, але ў слова бриф няма прям удалага перакладу, просто няма падыходзячага гэтых самых падыходзячага слова, якое адразу ва ўсім. Просто ведаеце, слова бриф, акрамя таго, акрамя значэння свайго, так, яно мае яшчэ канатацыю. Гэта адразу у вас альбо паліцейская, альбо ваенная ідзе канатацыя, і у вас ёсць яна, ну, у нашым выпадку гэта паліцейская, так. І у паліцейскай па справе вы будзеце хутчэй уводная па справе, ну, по тыпу базовыя даныя па базовыя звесткі нейкія, так. Вось толькі у ангельскай гэта ўсё складваецца ў адно, а у нас гэта матэрыялы справы будуць. Гэта будуць нейкія, ну, катэгарызацыя. Калі у нас хтосьці, хто разбіраецца ў гэтай тэрміналогіі ўсё, можа быць, у вас ёсць падыходзячае слово пад усё, каб можна было гэта упакаваць адным словам. Можа быць, максимум двума. Вось, атрымліваецца. Самае яшчэ паршывае яшчэ. Тут можна выкарыстоўваць ангельскай to brief. Гэта каб правесці вось якраз такі ўводную частку. Тыпу агульны агляд такі. Толькі ангельскай гэта просто to brief, і ты можаш перадаць бриф, зрабіць бриф камусьці. Нямецкий ліст. Ну, у нас, зноў жа, гэта не вырашае нашу праблему. Это не тое. Это не тое слово. Уводная. Блин, мне бы ведаць, якія былі змены дагэтуль. По файлику. Можно гісторыю файлика. Есть такая штука у этом самом. Давайте зараз скористаюсь PHP-Storm лепей. Потому что для такой мэты, мне падаецца, для VS Code патрэбна розныя плагіны ставить. Так, 87 диалог. И давайте уводную пошукаем нашу. Это той же самый файлик, просто отчинены в іншай приладе. Уводная. Вось она, уводная, и далей ідзе размова про яе. Она прям стракаецца. Initial report увогуле у нас на уводную. У падсобнасці гэта і ёсць бриф. Вось у гэтым і сэнс. Так, і давайте паглядзім, як оно змянялася. Каменты было зменена з камента, заменена што на што? Яно спачатку было. Ну, там шмат зменаў. Які радок гэта быў? Это радок 3184. Уводная. Яно бы так заставалася яшчэ раней. Так, оно так не змянялася, может быть, з самага пачатку. Можна канкрэтна гісторыю гэтага радка? Ёсць такая магчымасць? Блин, хутчэй за ўсё не. Можна толькі апошнюю змену паглядзець. Не, яна хутчэй... Так, ладно, шукаем. 2108. І гэта было каменты да 5213. Гэта... Зноў жа радок 3184, так? Будзем зараз рукамі глядзець. Просто калі за гэтым ёсць нейкая гісторыя, то лепей гэту гісторыю улічваць. Уводная. Так, потым гэта замянілася на інфармацыю. Ну гэта даклад аб Мартінезе. Так, 3184. 3184 радок. Ён тут не змяняўся. Гэта ўсё. Гэта ўсё. Review changes. 184. Мне падаецца, яно ніколі не змянялася. Яно было такім жа ўвесь час, яно ніколі не змянялася. Так, уводная засталася ўвесь час. Так, гэта цягнулася з самага пачатку па гісторыі гэтага файліка, гэта цягнулася так. Уводная там заўсёды была. На халеру табе веб-шторм, калі ў цябе PHP-Storm. Гэта другая прычына, чаму я выдаліў падпіску на веб-шторм. Я просто эканоміў. Падпіска веб-шторм танней. У разы 3, можа быць.
І я, карацей, карыстаўся веб-штормом, калі мелкія праўкі нейкія патрэбна было рабіць. Легкавесны такі простенькі варыянт. І адзінае, што калі табе патрэбна, калі табе прям патрэбна нешта шмат рабіць, то я б не рэкамендаваў і не рабіў зусім яго. Так, вось оно. Так, бриф матэрыяла, internal brief. Гэта ўвогуле бы стандартызаваць, таму што бриф абы дзе, абы як. Можа быць, мне прыняць сваё рашэнне і поўнасцю бриф сваё рашэнне нейкае знайсці. Давайте пашукаем сінонімы якія. Што вербум бы прапанаваў нам? Давайте-ка так. Пачнем з вербума. Боже. Ну. Так, вербум. Давай. Бриф. Ну, ён маленькі, хутчэй за ўсё, не тое слово нам дасць. Кароткі, нядоўгія, лаканічна сціслыя. Гэта не тое. Кароткі выклад, зводка, резюме. Кароткі пісьмовы выклад справы. Hold no brief for. Не абараняць кагосьці. Так. Вось гэта наш варыянт. Давайте, вось, on about. І гэта калі пра verb, карацей, гаворка. Даваць кароткую інфармацыю. Інструкцыя. Ну, гэта не тое. Числа змястоўныя, карткі ясна, кароткае сведчанне, паведамленне, резюме. Інструкцыя, гэта ўсё не то. Пісьмо, ліст, пасланне, допіс, гэта не тое. Дакумент, акт пасведчання. Ну, вось мы бы выкарыстоўвалі нейкі такое, як... Блин, ну яго трэба, мне падаецца, поўнасцю пад адно нешта перарабляць. Таму што гэта памылка, я просто не заўважалі, але гэта сэнсовае, яно прям усё, мне падаецца. Воднае гэта як новае слово, па сутнасці, тут уведзена. Паўсюль яно выкарыстоўвалася адныя наборы словаў. Я разумею, в чым праблема, таму што няма удалага перакладу для слова бриф. Просто няма. Прям які бы ва ўсіх месцах, якое яны выкарыстоўваюцца, таму што там ёсць унутраныя звесткі RCM, і пра іх потым кажацца, пра ўнутраныя звесткі. І тут, па-моему, нават у адным сказе, так, did you not get a briefing? Вы не атрымалі уводную? Так, ну, па сутнасці, уводная просто. Давайте брифінг. Пачнем з гэтага. Слово брифінг тады. Інструктаж. Брифінг. Інструкцію. Слушайте, есть слово брифинг. Словник іншамоўных слоў. Булыка 2005. Инструкцию, инструктаж. Вы не прошли инструктаж? Может быть, инструктаж? Так вынікае са зводкі. І тады мы зводку дадаем яшчэ, і у нас ужо будзе 6 словаў, якія перакладаюць адно і то ж. Праблема ў тым, каб выкарыстоўваць плюс-мінус адно, таму што тэма абмеркавання адна і тая ж. Яна проста скоча ў розным у дыялогу, шмат разоў сустракаецца. І сустракаецца яна яшчэ і ў папярэдніх дыялогах. Таму што Кім кажа пра гэта сам, пра інструктажы. І праблема якраз такі ў тым, што калі ты выкарыстоўваеш, калі кожны раз будзеш перакладаць розным чынам, нахрен губляецца сэнс таго, што кажаш. Калі кожны раз выкарыстоўваць на адной і той ж тэрмін, які ты выкарыстоўваеш, выкарыстоўваць розную тэрміналогію, ты ў выніку блытаеш чалавека, які гэта чытае. Ты не дадаеш багацця нейкага ў гэтым сэнсе, ты ламаеш чытанне. А тэкст у нас усё. Дискалізіум на 90% састаіць з тэкста. Вось, тады ўводнае ўвясці. Так. Тады, атрымліваецца, нам патрэбна не гэты варыянт замяняць, а іншыя варыянты, дзе яно сустракаецца. Таму што камент у чары быў якраз на тэму таго, што чаму мы зараз пачалі раптоўна ўводную выкарыстоўваць. Калі яно было, вам варта папрасіць у мяне матэрыялы РГМ. Вось такое. Дарэчы, калі будзе магчымасць, верагодна, вам варта папрасіць у мяне матэрыялы РГМ. А што тут тады пісаць? Там матэрыялы, там канкрэтна to share the RCM brief. Там матэрыялы, типу матэрыялы па справе. Вось. Інфармацыя ад прадстаўніцы Wild Pines. Так, тут таксама сустракаецца. То бок тут ёсць debrief, які ад іншых debrief, дарэчы. Каб мяне памылка не была з сэнсам. Ну, гэта інфармацыя, ну так, але бачыце, в адно і тое ж слова. Ну, у ангельскай можна зачапіцца за адно слова і ім карыстацца.
Там польская і ангельская адрозніваюцца. Дык што? Нас у першую чаргу цікавіць ангельскі варыянт. Польская, хоць і аўтаматычны пераклад быў зроблены з польскай, але польская кой-дзе, ну, час часу можа не мець рацыі. Вось яна просто не мае рацыі. Не тое, каб там гіганцкія памылкі, прям гіганцкія нейкія былі, але сэнс кой-дзе губляецца. Трэба выправляць. Ну, ось. Дзесьці я прям знайшоў прям памылку. У нейкім дыялогу я прям побачыў жорсткую памылку, прям просто неправільна перакладзенае слово, за гэта губляецца сэнс сказа ў польскай. Ну, ось. Я пераправяраў. Я здзівіўся яшчэ, чаму у нас так дзіўна аўтаматычна пераклала, паглядзеў у польскай, гэта ўзята памылка з польскага перакладу. І пры гэтым польскі пераклад, я вам скажу, файны, ён прям круты. Гэта прям моцны пераклад, я скажу. Ось. Там людзі прям працавалі. Ваше матэрыялы з польскай дадалося. Дык уводная, глядзі, тады мы, калі сочым за рукою, так. Так. Адправа на польскай гэта уводная, так. Ну і па сутнасці, калі рабілася, ну, першае те самае. Блин, мне патрэбна... Я не ведаю, што ў нас. DeepL, так. Так, адправа брифінг. А можна, калі ласка, на беларускую, вось, брифінг. Это ўсё роўна на польскі брифінг будзе. Ну, як мінімум, і калі верыць у гэтаму самому DeepL. Давайте яшчэ што-небудзь яго. Дарэчы, беларуская толькі не так даўно дадалася у DeepL. Я яшчэ ні разу не правяраў яго, у мяне магчымасці не было. Давайте бриф. Кароткі, но гэта не тое. Мне патрэбны ўсе сінонімы. Так. Бриф? Не, гэта раўно. Ну, не раўно. В гэтым выпадку гэта будзе раўно. The brief. Разумееш? Ёсць такая штука. Як назоўнік, а не прыметнік. Ну ладно, давайте. Так вынікае з... Можа, блин, мне так хочется просто забіць і сказаць просто про брифінг. Так вынікае з брифінгу. І просто выкарыстоўваю слово брифінг паўсюль. Альбо матэрыялы паўсюль. Але мы про матэрыялы паўсюль казалі. Давайте про матэрыялы. Так вынікае з матэрыялаў. Матэрыялаў. Забойства з палітычнай нагоды падчас страйку. Вы не атрымалі ўводную? Я думаю, ўводная якраз таки няхай застаецца. Потому что яна ўзнікае раней тут. Ось. І дакладна ніякай уводнай. Так, это там размова ішла, брифінг ёсць. Мне падабаецца DeepL якась пераклад ніжэй за Яндекс. Мне... Я... Гэта самае. Ад Яндекса атрымліваю... Я не памятаю, калі я апошні раз Яндексам карыстаўся. Я зараз такі, блин, перакладчык Яндекса, так. А потым такі думаю, блин, я апошні раз Яндексам карыстаўся году гэтак у 12-м. Я не могу вам ничего сказать. Так, будем заменять просто на материалы, потому что паўсюль по тексту, да, гэта шло ў кантэксце якраз таки про матэрыялы гаворка. І нам прыйдзецца тады змяняць паўсюль. Хотя, в принципе, там матэрыялы трапныя даволі. Ну, калі матэрыялы РГМ ідзе, альбо по справе, ну, вось такое там выкарыстоўваецца. То бок у DeepL ёсць беларуская, але ў Беларусі ён не працуе? А я не ведаю. У DeepL дадаўся... Беларуская дадалася ў DeepL прям вельмі нядаўна. Яна вельмі сырая там яшчэ. Я бы вельмі асторожна ёй карыстаўся на вашым месцы. Так, гэта ёсць. Так. Адзначым сабе, што вы правілі. А можна, калі ласка, гэта дабавіць у рэв'ю просто? Ну так, вядома, мы ж не можем просто так это добавить в ревью. Так. Вось проблема.
Зараз ні на чим абсолютно будемо. Надо будем колупаться. Можно вот GitHub взломаем. Я погрешаю, что Яндекс таксі не катається. Уяви собі. Уяви собі. Не, ну я у Білорусі сервісом Яндекса не користався ось года з 12-го прикладно. Ось, я ніколи не бачив сенсу їх для себе. Я знайшов кубик на GitHub, я повсюду, я могу взломать что угодно, мне подается, у меня талант просто. При этом я не люблю быть тестировщиком, я прям не люблю тестовать речи. Я люблю робить речи. А тут він не покаже коментаря уже, правильно? GitHub же тут не показывает, треба йти у той список. А, не, показывает. Так, ось оно виправив, ось мої коментарі. 2 рази виправив. І після этого я зламав GitHub собі тут. Крутим. А, как вы разумели, у приладі можна було просто натиснути наступний коментар і поїхали. Ми би хутенько би проходили. А зараз я буду вачима спробувати не пропустити. Так, это я так само виправив. Добре. Как вы разумели. І гэта я виправив. Глядите, який малайченко вже все поуправляв. Так. Не пропустить коментар. Ви бачите, чат не читаю зараз. Бо, як ви бачите, продовбать тут прям легко. Ось чому я кажу, що, типу, GitHub'ом користатися для гэтага не. Тому зручнее прямо у VS Code. Калі можна. Калі ён працує. Так. Інфармація просто... Зараз будемо інше управляти, а гэта адначым... А, ну мы тут недалеко, до речі. Інформація від представництва Alpines так само здається. І Коска. Де у нас? 30-33. Це ми недалеко ще. Так, згаджається ён. Інформація від представництва Alpines так само здається. Гэта пацвярджае, падобна на самасуд. Коска тут не патрэбна. Інформація від представництва Alpines так само здається, правильно? Это правильно, слушная вельми заувага. Додали комментарий. Это мы уже прошли. Комментарий я додаю себе, потому что мне відавочнее, что я зробив, что не. Это я для себя больше роблю. Ось это из уводной. Завинил на материалы. Так. Вводную на материал. Где оно там? 3.1.8.4. Ось оно. Так, виникає з матеріалів. Може удокладніти мене от матеріалів справи. Отправа гэта не бриф, а брифінг. Так там так і було, а я не розумію управління зараз. Так. От право. Гэта брифінг. Я не розумію, как управляють зараз у гэты момент. Можна потлумачити мені? Так. Поехали. С материалу... Может быть, с материалом справа. Научить мне подается тут слушно. Я, може, сам собі придумав. Так виникає з матеріалу справа забойства з політичної нагоди падчас страйку. Тому що гэта гучить як, ну, просто цитата з справа. Ви не атрымалі угодную? The brief suggested as much. Politically motivated by the ongoing strike. You do not get the briefing. Давайте так. Замінив на матеріали справи. Хай буде тут. Момент. Пошли шукати наступний. Так, і ось воно 3, 2, 7, 9. Поїхали. Яндекс перекладує посторонок, це пісос. Ставлю фанки зими, часто на цілу голову забуваю, що це автоматичний переклад. Але апошнім часом почали шити-вазати його шиї, а стало періодично безглуздо цебятину додавати. Ага.
Разумеў. Ну я не чытаю, я рэальна не карыстаўся, я не ведаю. І пра якасці Яндекс перакладчыка я нічога вам сказаць не магу. Я нават не разглядаў яго як магчымы варыянт для гэтага самага, для аўтаматычнага перакладу. Я пра аўтаматычным перакладзе зараз каб я не памыляўся, таму што справа адбывалася амаль год назад. Вось реально тут, ну, типу, месяцаў 11 назад. І я спрабаваў, дакладна памятаю, што я некалькі не... Першае пытанне было, ці варта закідваць у перакладчык тыпу Google Translate, так? DeepL тады быў не варыянт, Google Translate быў варыянт, але ён не мог нават у самыя простыя абароты словесныя. Ён іх перакладаў проста ў лоб, абсалютна. Нават элементарныя ангельскія абароты, які не з'яўляюцца там крылатай фразай нейкай, не, просто устойлівы выраз, ён херачыць прям вось як доўбень, там прям вось вельмі дакладненька, вось як оно сказана, вось словы, ён просто паўтарае гэтыя словы і пераклаў гэтыя словы, спалучыў. І ў выніку ты сядзі і выпраўляй гэта. Альбо ў цябе захоўваецца альбо шишка, якая самая месцамі прям прыдумвае словы, просто неіснуючыя словы нейкія херачыць. Але вось гэтыя абароты яна разумее. Ну вось абароты яна робіць нават даволі складаныя, дарэчы, робіць. Вось, а калі гэта выкарыстоўваць яшчэ польскую, яна ў прынцыпе захоўвае гэта. Чаго шаічка не можа, што не... і далей накладваецца наступны слой аўтаматычнага перакладу, што у такіх дыялогах, як Disco Elysium, ты не можаш перакладаць па радку. Вось гэта. То бок, ну, як я запіхваў, яно аўтаматычна, я запіхваў радок вось гэты, і ён абсалютна без кантэкста папярэдніх радкоў быў перакладзены. То бок невядома, у адзін раз яно пераклалася адным чынам, ну, падобны ж выраз, а другім разам ён можа працягваць гэты сказ, і ён не ведае, напрыклад, кантэкста, хто каму кажа, не ведае, якой пол у персанажа. То бок яно можа там мужчыну жанчынай называць і наадварот. Ну, то бок ось такая блытаніна ўзнікае. Яна ў прынцыпе чаканая, такое можа здарацца, гэта было чаканай праблемай, і просто з-за таго, што ты не можаш запіхнуць увесь гэты тэкст у тую шаішку альбо у Google Translate. Яна просто не дазваляе столькі сімваляў разам. Там уже ў польскай была адправа, дзе ў ангельскай быў бриф. У польскай сэнс быў змянёны, а беларуская да польскай далучылася з яе адправай. Ну, там кантэкст ўсё роўна сэнс застаецца. У гэтым сэнсе бриф, а гэта якраз такі, ён узгадваецца шмат разоў у тэксце ў ангельскім. І гэта маецца на ўвазе якраз такі матэрыялы справы. То бок, па сутнасці, альбо матэрыялы справы у адным кантэксце, а ў пэўным кантэксце маецца на ўвазе брифінг, які быў праведзены перад гэтым самым. І там канкрэтна вось у гэтым месцы яно выкарыстоўвалася слова брифінг. То бок, па сутнасці, гэты бриф у гэтым кантэксце быў брифінг, таму што ён сказаў пра назоўнік бриф. А назоўнік бриф гэта якраз такі кароткі брифінг. Таму што гэта назоўнік. Там не ту бриф, альбо які ён там, кароткі, не кароткі. Вось. Там не ту бриф, а просто the brief. І the brief гэта па сутнасці брифінг. Адначасова з тым, що і паляпшаюць узровень беларускай. Так, яны становяцца лепей. Я думаю, што калі бы мы пачалі працу над гэтым год назад, не год назад, а зараз, мы бы ўжо базавы тэкст трымалі лепей. Просто зараз сэнса няма. Ну, яго і так выпраўляць. Шмат часу яно не скароціць. Ну, то бок значнай розніцы не будзе. Будуць лепей некаторыя фразы, некаторыя будуць горш, і зараз мы бы часу не выйгралі. Але я думаю, агулам ён быў бы лепей. Вось. Так што тут асноўная праблема ў аўтаматычным перакладзе адсутнасць кантэксту. То бок канкрэтна для Disco Elysium тое, што ты не можаш запіхнуць увесь дыялог цалкам, ні ў адзін перакладчык, ні адзін перакладчык не дазволіць вам запіхнуць столькі тэксту ў сябе. The brief уводная, не мітынг. Брифінг, мітынг. Адправа, мітынг. Божухна, ты пра гэта? Для нас шчыра не прынцыпова, адкуль інфармацыя была атрымана на мітынгу альбо на у гэтых самых у матэрыялах. Ну, у кантэксце гульні гэта прям не вельмі прынцыпова. Там амаль нічога не адрозніваецца ў гэтым сэнсе.
Что я читаю? 3, 2, 7, 9. Это не то. Не той радок я читаю. Так я чому не бачу гэтай памылкі. Так, he rises to inspect the news. У гэтым наступным радку адрозніваецца. А што тут? Я гэтага баяўся, ён падымаецца, каб зірнуць на пятлю. Так, і вось два альтэрнатыўных радка, якія могу ж сказаць, кім. Так, he rises to inspect the news. Ён падымаецца, каб агледзець. Ну, тут правільна было б агледзець. Падала. Вось, гэта я зараз, тыпу, проста управленнямі, то бок мне ўжо вядома, што ўправляць. Калі сам сядзіш, яшчэ можа часу займаць. Гэта насамрэч робіцца хутчэй, калі ты сядзіш сам сабе, там клупаеш, музычку ўключыў, рабаткі п'еш і не размаўляеш з чатам, яно можа быць хутчэй было бы у разы. А где там у нас яшчэ ўправленне ёсць? Так, падалося? Падалося. Праблемна таго, што каментары выпалі ў нас. Апарата. Гэта у нас які радок? 3725. 3725. Каляровая камера. Так, пачакайце-ка. Каляровая камера, імгненнага друку. Там далей. Не достае дзве ампулы з закрытымі металічнымі коркамі, пстрыкае іх у гняздо, якое знаходзіцца на бакавой грані апарату. Там же свеціцца тонкі разрэз. Апарату. Правильно гэта? Скарнік. Где-то там. Не тое. Скарнік. Мне тады патрэбна. У пачатку апарат. Апарат. Апарату. Апарата? Так. Где? На боковой грани аппарата. Хотя, як гаворыцца, скажем, дзякуй рэверса контэксты Вікіпедыі, яны ратавалі мне жыццё. Вы бачыце канкрэтна ў кантэксце, ну, па тыпу перакладу. Пачакай, можа не прачытаў паведамленне. Я таксама рабіла параўнанне перакладчыкаў надоечы. У пары ангельская расейская лепей за ўсіх спраўляўся Яндекс. У іншых... гэта вядома, гэта ж Яндекс. Мяне ж цікавіць беларуская, так? У іншых моўных парах у Google DeepL увогуле нешта сумненькае выдаваў. Так. У Google DeepL увогуле нешта сумненькае выдаваў. І прыемна здзівіў Bing. Microsoft яго яўна актыўна пацягваюць. Мне вельмі цікава кантэкст беларускай. Калі у вас ёсць нейкае прям параўнанне аўтаматычных перакладаў на беларускую з ангельскай, польскай, любая камбінацыя насамрэч. Калі у вас ёсць такія веды, таму што я рабіў кароткі праверку, то бок я 2 дні дзесьці сядзеў. То бок 2 вечары проста пераправяраў. Я ўзяў тэксты простыя з абаротамі і без абаротаў. То бок, ну, па тыпу, вось ёсць больш складаная камбінацыя, вось тое, што проста перакладаецца, я спрабаваў па-рознаму. Мая выснова была такая, што для таго, каб апрацаваць шмат тэксту, мне патрэбна ну, прям, і што дазваляе API чаго мне дазволіць апрацаваць прям гіганцкую тонну тэксту. Гэта самае дыск Elysium, ён здаравенны, ён прям здаравенная ў колькасці тэкста, і большасць прылад не дазволіць мне гэта апрацаваць. То бок, ну, яны проста мяне заблакуюць, калі я паспрабую гэта праганяць вялікай колькасцю, альбо будуць мець абмежаванні, і ў выніку аўтаматычны пераклад будзе гатовы, тыпу 3 тыдні яно аўтаматычна будзе перакладацца. Просто само без майго ўдзелу будзе працаваць скрыпт, які 3 тыдні будзе гэта перакладаць, таму што ў мяне ёсць абмежаванні. Вось. А мне гэта бы не падыходзіла. Я шукаў варыянт, дзе я магу гэта зрабіць за некалькі дзён. На ChatGPT я зрабіў за 10... То бок, калі я ўжо зрабіў скрыпт, калі я ўсё адладзіў і быў упэўнены, ChatGPT зрабіў мне яго праз 2-3 дні. Мне 3 дні прыйшлося чакаць поўнасцю апрацоўкі ўсяго тэкста дыска Elysium.
Гэта калі ўжо яно аўтаматычна, я нічога не раблю, я запусціў скрипт і я чакаю, пакуль апрацуецца, пакуль падрыхтуецца новая пачка, пакуль яна закінецца, таму што ёсць абмежаванні для, ну, залежнасці таго, колькі вы плаціце ChatGPT, столькі такіх хуткасцей вы атрымліваеце. У мяне былі абмежаванні, я, дзякуючы вам, дарэчы, тым, хто дакідваў грошыкі на гэта, я змог падняць сабе планку і зрабіў гэта за 3 дні, а не за 2 тыдні. Катарэджы працуе, я карыстаўся. Катарэджы працуе. Нормально, гэта просто мне радкі не так далёка адрозніваюць. Я таму не ліста, не гартаю туды ўвогуле. Так, апарата 3725, так, 3725. Апарата. Ёсць. Гэта, дарэчы, першая частка, якая ўжо тыпу скончаная. Ну, яна ўжо была пацверджана там людзьмі, але ўсё яшчэ памылкі былі. Ну, каментар будзе сёння дадавацца, не? Ну, дарэчы, наконт такого. Зараз каментар не адпраўляецца на гітхабе просто. То бок яго нельга адправіць. На такіх вялікіх pull-requestах, на такіх вялікіх зменах яно ламаецца. Яно прям інтэрфейс ламаецца. Так, шукаем наступны каментар. Конец радка не вельмі зразумелы. Добра, зараз перайдзем. 40-47. Ось он. Ну, типу, ось. Можна карыстацца. Катарэджы працуе. Это пераход по радках, для тех, кто не ведает. Типа можно себе просто радок обрать. Узор не выкликае у тебя ані патрыятычных, ані рэлігійных пачуццяў. Так, давайте кантэкст патрэбны, бо гэта важно. Ці гэта, можа, гэта нейкі нацыянальны арнамент? Так, Кім Кіцурагі. Я такіх нацый не ведаю. Хутчэй нагадвае рэлігійную ілюмінацыю з минулага, ці пазамінулага стагоддзя. Так, сярод людзей цяжкага лёсу папулярная разнастайная культы ўсхвалення праведнасці. Пачакайце-ка, праведнасць. У нас так яно у гэтым самым гласарыку. Мне падаецца, у нас innocence. Цнатлівасць у нас. Мне падаецца, гэта неправільна. Не, праведнасць, пачакайце-ка. На беларускую няма. Яшчэ знайсці innocence. Праведнасць, не цнатлівасць. Усё, добра, праведнасць, усё ж такі. І праведнасць Dolorous Day. Не, мне падавалася просто мы ну, атрымліваецца, змянілі просто. Калі апошні раз я глядзеў, было іншае. Усхваленне праведнасці. Вось, культы усхвалення праведнасці. Для тых, хто не ведае, гэта лоравая штука. Ну, innocence. Але которая я не бачу нічога, што нагадвала чалавечую постаць. Узор не выклікае ў цябе ні патрыятычных, ані рэлігійных пачуццяў. Ён звяртаецца хутчэй да параненай кульгавай жывёліны, калі дакладней самца, праз тое, што яго камунікатыўныя здольнасці абмежаваныя адным скуголеннем. Немагчыма вызначыць, наколькі слушныя яго парады. Так, пачакайце-ка. The pattern does not steer patriotic or religious sentiment in you. What it does is speak to the wounded. And звертається хутчэй так, to the wounded limping animal, the male in particular. Unable to communicate in anything more than grunts, it's impossible to tell if its advice is right or wrong. Unable to... Простое, ну, і то, што оно не можа размаўляць аніяк па-іншаму, акрамя скуголлем, немагчыма вызначыць. Пра што гаворка-то? На што мы глядзім у гэты момант? Так, дайце-ка момант. Трэба... Яно не здолее так. У нас занадта глыбокі дыалог зараз, таму трэба праз гэта ісці. Так, не, нават яшчэ далей. Так, ёсць гэта. Чаму яно? Куды яно мне прынесла мяне? Так, вось тут. І сюды скочым. Усё, дзякуй табе вялікі. Зараз кантэкст атрымаем. Так, мудрагелістая павуцінне сініх ліній. Гэта татуіроўкі яго. Зразумеў. Я не разумею, я сам не разумею. То бок, вось гэта каментар ад паўзмрока.
Яшчэ неправільна заувага. Канца радка не вельмі зразумела. Прычым там парады. Можа я проста штосьці не разумею. Яно і на англійскай не вельмі зразумела. The intricate web of blue lines stretches across the torso, from the right shoulder to the solar plexus. Each time they intersect, a small white star is formed in their crossing. Hundreds of fading asterisks riddle his skin. Their concentration is highest around his heart. Давайте на вот трошки это приберем. Нам прям текст потребуется увесь. Потому что тут нечто охрененько отбывается. Так. His corpse is marked by stars. Вось. Мудрагелістая павуцінне сініх ліній цягнецца праз усё тулава, ад правага пляча да сонечнага спляцення. Паўсюль у месцах перасячэння яны ўтвараюць сабой маленькую белую зорачку. Сотні ўжо напаўзніклых зорачак выкрываюць скуру, больш за ўсё іх у раёне сэрца. Яго цела адзначана зоркамі, кажуць унутраная імперыя. Потым мы. Можа гэта нейкі нацыянальны арнамент. І вось ідзе гаворка. Я такіх нацый не ведаю. Of no nation that I know of. If anything, it reminds me of religious illumination, last of penultimate century. Men who live harsh lives often turn to inocentic worship. But which one? I see no trace of a humanoid figure. Так. І вось яна паўзмрок па сабе цягне. Паўзмрок гэта звычайна такая прям жывёльная істота, агрэсіўная. The pattern does not stir patriotic or religious sentiment in you. What it does is speak to the wounded, limping animal, the male in particular. Это звяртаецца да жывёлы ўнутры нас, так. Unable to communicate in anything more than grunts, it's impossible to tell if its advice is right or wrong. Яно насамрэч не мае сэнсу, ну, у сэнсе таго, што на беларускам атрымалася, гэта яно насамрэч перадае сэнс. Просто сэнс. Важна, каб спалучэнне словаў было, каб было зразумела, што гаворка ідзе пра ўнутраную жывёлу. Яна не пра ўнутраную жывёлу, яна нават звяртаецца не да канкрэтна Гары, напрыклад, галоўнага героя, яна звяртаецца да ўвогуле жывёлы ўнутры чалавека, абстрактнага чалавека. Так. Можа быць, варта замяніць на тое, каб немагчыма вызначыць, наколькі слушныя яго парады. Можа быць, варта замяніць не на слушнасць парад, а па тыпу, ці варта да іх прыслухоўвацца да парад. Але тут няма, у ангельскім тэксце няма нічога для таго, каб прыслухоўвацца. Таму будзе неправільным гэта скарыстаць. Яно, хоць і мне падаецца, перадае сэнс найлепшым чынам, але пры гэтым нельга скарыстацца. Узор не выклікае ў цябе ані патрыятычных, ані рэлігійных пачуццяў. Ён, у сэнсе, узор, так. Можа быць, трошки перабудаваць узор, ну, гэта правільна наконт не выклікае, так. І гэта літаральна тое, што ангельскае, так. Удакладніць. І ён звяртаецца, гэта зразумела. Ён звяртаецца хутчэй да параненай кульгавай жывёліны, калі дакладней самца. І вось яго, ведаеце, вось тут узнікае праблема. Ён і яго. З праблема ў том, што ёсць узор, але жывёліна, яна, яе. Праз тое, што яе камунікатыўныя здольнасці абмежаваны адным скугаленнем. Так, правильно? Скуголіць правильно, але скугаленне я неяк мне чапляецца вока. Давайте пераправерым. Давайте. Скуголіць. Так, мы... Скуголенне, выбачаюся. Так, скуголенне. Очень нормально, нормально. Это моя несвядомасць моя. Скавытанне? Не. Яно по типу гуки, грунт. Ну, по типу выдохи голосные. Грунт.
Не, який ґрунт? Божухна. Діпл. Grunts. Серйозно? А, гэта латышская. Я зразумеў чаму. Што? Які прэстыж? Божухна. Давайте, когда вербу мы пойдем. Не, мне падаецца діпл нешта хрэннейкае. Рохканне, бурчанне. Вось, рохкаць, бурчаць, мармытаць. Ну, гэта пра свіней, калі гаворка. Зямля... ёсць такі пераклад на зямлю, грунт і глебу. Ёсць такі. Это не зусім поўнасцю херня нейкая. Просто тут to ground. Мне цікавіць. Можна такое? Не, нельга. У меня яшчэ ёсць. Размяклыя, грунт. Ну давай з кавытаннем паспрабуем. Скавытаць. Ну вось, давай Не, мне падаецца, ты маеш рацыю больш. Скавытаць. Але грант гэта не абавязкова такое. Гэта не абавязкова, ну... Блин, ну и то, и то. Что одно, то что другое. Уголить. Про собаку. Жалостно выть, подвывать. Ну, это, в принципе, одно и то же. Просто это не жалостно выть, это не то, не зусім. Яно рычить хутчэй. Ну, по типу грант, это якраз таки рохканне. Корпусом зараз не карыстаюся, мне яго пошук не вельмі карысна, а ў вербу мне ўжо ён падключаны. Ось і ўсё. Для пошука пячатак? Не прыходзіла мне гэта ў галаву. Ось. Это добрая думка. У нас, на жаль, тэкст, каб зразумела было, ну, да таго, што ён так раздзелены, яго, можа быць, варта потым прапусціць праз яго дыялог за дыялогам аўтаматычна. Можа быць, ты маеш рацыю вось у гэтым сэнсе скарыстацца. Я проста не карыстаўся як спелчекерам. Корпусам карыстаўся, але слоўнікамі. І даўно, шчыра. І не шмат. Таму і вербам мне заўсёды было зручней карыстацца, я проста вербам карыстаюсь часцей. Ось, але думка неблагая, можа быць, варта будзе прагнаць проста тэксты праз спелчекер у гіганцкай колькасці. Угрэнне з кавытання гэта ж больш высокі гук, чым грант. Вось я пра гэта. Я літаральна пра гэта. Гэта ўсё не тое. Але мы зараз не зусім тое. Простое, што грант. Каму прыходзіць у галаву нейкае слово адпаведнік нейкі? Мне патрэбна адпаведнік вось такога, тыпу... Гэта можа быць рык, па тыпу вось такое. Мне нешта падобнае патрэбна. Можа быць, ты накідаеш мне... Мы глядзелі ўжо грант. Так. Бурчаць, мармытанне. Не тое. Мыканне. Можа мыкаць. Ну, не такое. Потом якое нахрен мыканне у меня будуць пытаць. Это не тое, гэта грунт, Мяне не цікавіць грунт. Бурчанне. Нічога акрамя бурчання. Адным бурчаннем. Простое, што яе. Я бы на яе замяніў у сэнсе на жывёліну, каб было зразумела, што гэта пра жывёльную гаворка. Таму што ён паўсюль. Гэта заўсёды праблема, калі ты чытаеш тэксты. У ангельскай можа адрознівацца, але калі ты напрамую перакладаеш, так, у цябе ёсць згубленне сэнсу. Ну, ось. Не яго. Яе. Яе. Що я роблю? Яе. Простое, што я камунікатыўная здольнасць абмежавана адным бурчаннем. Ну, такое. Рохканне не тое. Яно не абавязкова рохканне. Чань.
Так. Як там? Я хоч кончатку правильно зроблю. Бурчання. Бурчанням. Межавана адным бурчаннем немагчыма вызначыць, наколькі слушна яго парады. Не яго, а яе парады. Это просто каб раздзяліць ён, то гэта можа быць, ну, за то, што нам гэта кажа Кім, потым ёсць узор, які ён, у ангельскіх гэта it. І потым ідзе жывёла. If it's... Ну, і жывёла, яна таксама it. У ангельскай тая ж самая праблема ёсць. Але хоць так тады будзе зразумелым, пра каго гаворка. Написано Special Pics. Парсячок суперзорка. Я думаю, может быть, рохканье было бы одним рохканьем. Давайте рохканье. Еще ж таки. Это оттенение такое. Давайте рохканье. Рохканье. Одним рохканьем. Немагчыма вызначыць, наколькі слушныя парады. Больш такое парсюка больш будзем даваць. І што і камунікатыўнай здольнасці абмежавана адным рохканнем, немагчыма вызначыць, наколькі слушныя парады. Пра якія парады гаворка ідзе таксама не зусім зразумела, то бок не зусім зразумела, навошта паўсвятло прыплятае гэтую самую істоту, ну, по типу жывёлку. І прычым тут яе парады. Гэта ўсё роўна застаецца загадкай, але мне падаецца, хаця бы трошкі выправілі, каб спалучалася, таму што гэта чытаць было складана. Не было зразумела ён паўсюль. Я гэта вельмі не люблю. Калі ты прям не разумееш пра што. Вельмі карысна для гэтага проста вызначаць, напрыклад, узор не выклікае рабіць тое, што чамусьці ў школе у беларускай, может быть, не беларускай, а як мінімум на расейскай мяне вучылі ў школе, што тыпу выкарыстоўваць адно і тое ж слова ў двух сказах адзін за адным, гэта дрэнна. Я скажу, нахрен яно ідзе, калі гэта дапамагае захоўваць сэнс. Я столькі разоў бачыў, калі сэнс нахрен губляўся, таму што людзі выкарыстоўваюць гэтае правіла. Я раней так сам рабіў. Толькі херня гэта. Ну, тыпу, калі вы за гэтага губляеце сэнс таго, што вы кажаце, гэта поўная хрень. Паўтарайце нават адно і тое ж. Гырканне. Вось гэта смачненька. Мне падаецца, гэта тое, што нам патрэбна. Гырканне, давайте. Я не там шукаю. Таму што тут у нас же тлумачэння не будзе, так? Гырканне. Так. Гырканне. Так. Угу. Гырканне. Яна думала пра яе, як яна магла... Вось гэта, так. Называйце імёны. Ну, типу, называйце імёны, нават калі імя паўтараецца некалькі разоў у наступных сказах. Альбо вось тут, напрыклад, мне ёсць жаданне, узор не выклікае ў цябе ані патрыятычных, ані рэлігійных пачуццяў. Гэты ўзор звяртаецца хутчэй да параненай кульгавай жывёлы, жывёліны, калі дакладней самца. Простое, што яе, ну, тут уже ладно можна пакінуць, таму што мы удакладнялі з такого, што яе камунікатыўная здольнасць абмежаваная адным гырканнем. Вось гырканне мне больш падабаецца. Гырканнем. Таму што гэта больш я прям сабе, ну так, немагчыма вызначыць, наколькі слушныя яе парады. Мне падабаецца гырканне тут больш. Там прям самае трапнае, мне падаецца. Ось. Можа, я бы, ну, то бок, калі бы я прям адказваў за тэкст, просто справа ў тым, што я яшчэ прытрымліваюся, неважна, што я жадаю. Я выконваю, моя задача выканаць тэхнічную працу. Перакласці з ангельскай і максімальна трампна перадаць сэнс. У ангельскай не ўдакладняецца, што гэта ўзор. І калі я не маю рацыі зараз, і ўвогуле не зразумеў тэкст, я буду павінны ў тым, што я зламаў тэкст. Вось таму я пакінуў гэта на адказнасць першай крыніцы, якую мы карыстаем, то бок самой гульні. І няхай будзе вось оно без гэты ўзор, бо я прыбяру. Пакінем what it does, і вось няхай оно застаецца так. Так, далей поехали.
трошки выправіў, каб сказ лепей спалучаўся. Лепей спалучаўся. Але сэнсу гэта не той, каб шмат было, але сэнс у канцы губляецца нават у арыгінале. Яны як бы зразумела. Проста пра што спрабуе нам данесці думка паў святла гэтага, не дрыжкі, паўну змрок, па-моему, альбо проста змрок пераклалі. Што ўнутраны гэты змрок нам кажа пра гэтую жывёлу і чаму ён пра парады, вось канкрэтна парады вось гэтыя, да чаго яна не зусім зразумела. Зламаў нават усё аднаго тэкст. Не, гэта я магу, гэта калі ласка. Гэта хоць кожны дзень. Поехали. Так, 4.2.6.0. Мы на адным радком колькі прасядзелі, а? Звычайна яны больш аўтаматычныя. Ну, тыпу, проста вельмі дакладная нейкая штука. Субкантынента. Акцэнтальнага субкантынента Мунді. Вось, дарэчы, наконт аўтаматычнага перакладу. Калі ён кажа акцэнтальны, ён мае на ўвазе белы. Што ён белы, ну, у сэнсе пра расу там гаворка. Паходзіць з акцыдэнтальнага субкантынента Мунді. Акцыдэнтальны субкантынент Мунді. Як вам? Тэрміналогія. Без аўтаматычнай, потому ніводны аўтаматычны перакладчык ні халеры тут не зробіць. Просто ні халеры, ён нахрен любы ідзе. Абсалютна. Якім-небудзь чынам яны зламаюцца ўсе. Так. Добра, з гэтым ёсць. Ці рабілі штосьці замест нешта? Колькі там? 4.3.9.7. Нешта. У папярэдні раз я пагадзіўся на штосьці, а тут я магу не пагадзіцца. 4.3.9.7. Гэта хітрак, ты ўжо так рабіў. Ужо прям будуць там, дзе кроў застыла ў першыя гадзіны пасля смерці. Так можна праверыць, рабілі нешта з целам пасля смерці. А чаму у нас пасля смерці? Мне падаецца, я гэты нарадок уже разу 6 управляў. Это хітрак, там можна рабілі нешта. Штосьці... Ну, в прынцыпе, пасля смерці, ладно, калі раз'ем. Уже прям будзе там, дзе кроў застыла. Блин, вось гэта той момант... Use it to see if the corpse has been tampered with. Тут можна не дакладняць, што пасля смерці. Тут можна пасля смерці просто прыбраць і просто выкінуць. Так можна праверыць, рабілі нешта з целам. Супадае яго цяперашняя пазіцыя з размеркаваную колераў на целе. Я думаю, можна просто выкінуць. Он перад Мунді? Ну, Мунді і Сола, і... Просто якая справа? Так, ёсць Мунді і Сола, і ёсць акцыдэнтальны сабкантынент у Ісоле. І Сола таксама ўнутраная тэрміналогія. Ён паходзіць з акцыдэнтальнага субкантынента на Ісоле, альбо, ну, просто Ісола гэта як бы не на, я нават не ведаю, які мы прыметнік павінны выкарыстоўваць, ну, не прыметнік, а як мы павінны казаць, як штосьці знаходзіцца на Ісоле, у Ісоле, унутры Ісолы, таму што Ісола гэта кавалак рэальнасці. Вось. Я думаю, што халера з ім канкрэтна ў гэтым... можна падумаць, што гэта акцыдэнтальны субкантынент Мунді, што гэта... Я разумею. Типу, можна падумаць, што ён так называецца. Але акцыдэнтальны гэта канкрэтна назва субкантынента. Просто і на Мунді ты не скажаш. І у Мунді. Я нават не ведаю, што выкарыстоўваць тут патрэбна. Я б пакідаў як ёсць. Это добрая думка. Это важно. Трэба яшчэ паварыць гэта. Так.
Я гэта прачытаў Мундзі як назву субкантынента. Ты маеш рацыю. Да таго, што дыялог вялікі, гэтыя штукі могуць не супадаць. Можа быць, нам прямо зараз выбраць все ж таки. Так, Мундзі, дзе там? Где-то наше управление, вось оно. Не, пачакайце-ка. Это оно? Не, вось ніжэй. На Мундзі. Як ісол назваў? Як звяртацца да ісолы? Это просто такое абмеркаванне, да хутчэй для ўсёй каманды. Типу, я не думаю, что у нас за глоссарик нечто такое есть. Давайте перепроверим глоссарик. Может есть. Правда. Элизиум. Так. Франка Негра. До речі, до гэтага чамусь не знайшоў где-то Франка Негра. Я думаю, мне не шукала. І Сола. Мовлення гульне і сала. Так. Васа склоняется. Катла Мунді. Мае таксама акцидентал сабконтинент. Заходні субконтинент. Населены пераважна белымі людзьмі з блакітнымі вачыма і каштановымі валасамі. Вось яно якраз таки Мунді. Так. Ну просто на континенте, на сабконтиненте нормально. А Исола? Исола. На Исоле? Просто ось, давайте, я живу на акцидентальном субконтиненте на Исоле Мунди. На и на. У городе на Исоле на континенте. Может быть на. Худшее за все. Походить на Мунди. Давайте на Мунди. Ось так додадим. Прям на просто. І тому що я живу з іншого боку, я живу на. Блін, просто ми кажемо про пліту і континент нейкі. Ну, з іншого. А, ні, почекай. Я живу у Африці. Ні, це ж не так працює. Я живу у Африці, так? Я походжу з Африки, так? А город розміщений, або щось, ми просто про пліти тоді, звичайно, кажемо. На виспі, наприклад. Я живу на виспі. Але на сабкантыненце. На континенте. На континенте ёсць нешта, так? А континент калі? А континент знаходзіцца на пліце. Ну просто мы кажам пра фізічныя як бы аб'екты, можам казаць там на, так? А што калі Ісола просто гэта не континент, гэта абрывак рэальнасці, каб вы разумелі, у сусвеце гульні. І таму немагчыма сказаць, што ты знаходзішся на Ісоле. Потому что гэта не фізічны аб'ект. Ты ў месцы рэальнасці, ты ўнутры яго хутчэй. Потому что за межамі гэтай рэальнасці няма нічога. Вось такая праблема. Я гэта прачытаў так, ну гэта было, я чытаў гэты каментар. У Ісоля можа быць. Просто нам трэба дамовіцца самім, каб што мы выкарыстоўваем. У Ісоля. У Ісоле у Мунді. Акцыянарна у Мунді. Просто гэта тады гучыць як краіна, ведаеце, у чым праблема? Таму што, ну, звычайна па тыпу, я жыву ў Еўропе, там, у Беларусі, так? Я ну, так, я, ну, паходжу гэта нармальна, гэта ў столі вырас. Мы так кажам. Атрымліваецца, я жыву у Беларусі, гэта нармальна, так? А я жыву у Азіі. Не, ну таксама мы выкарыстоўваем гэта для... У Аўстраліі я жыву. Я жыву у Паўночнай Амерыцы. Можа, ўсё ж такі у трэба выкарыстоўваць. Nothingness. Як мы перакладалі? По-моему, просто нічога з вялікай літары. Калі я не памыляюся, давай я пагляджу. Не, у нас няма такога. Давай пагляджу. Перед файликом. Это просто может быть састарэлы файлик, ну, галіна гэтая, яна прям хутчэй за ўсё састарэлая. Можа, дзесьці было, трэба глядзець. Не, я ж адзін перакладаю. А як по ангельскаму тэксту Мунді выкарыстоўваецца? Ну, он Мунді. Типу.
Мундзік это назва Ісолы. І атрымліваецца, што калі поўнасцю раскладваць сказ са словамі, якія прапушчаныя, ён паходзіць з акцыдэнтальнага субкантынента, які знаходзіцца на ну вось тут пытанне што Ісолы Мундзі. Я не разумею, а яшчэ у чым пытанне тады, я не разумею. Яно выкарыстоўваецца выключна як назва месца. Ну яно тыпу Ісола. Нармалёваеш пары, не гучыць як краіна. У Ардзе. Ва Аурбісе. А гэта што за назва? Я, можа, просто мне... Я просто не разумею назвы гэтыя. Я спасылкі не можа не разумею. Даецца, гэта Ісола, гэта не існуючае слова. Ну, яно, вядома, не існуючае, гэта абсолютно унутрыгульнявая рэальнасць. Можа, ці прыдумаць сваё, ці ўзяць як ё. Не, я не разумею зараз. Мне патрэбна... У нас шмат Ісол, так? Мы не можам... Мы... назва сусветаў. У Ардзе. Ну так. Давайте... Катанальнага кантынента у Мундзі. Давайте у... Ёсць Ісола Мундзі, а ён паходзіць з ейнага заходняга субкантынента, так? І калі сказ гэта складаецца, ён маецца на ўвазе, што дзе знаходзіцца гэты субкантынент, то бок кажуць пра тое, што паходзіць з акцыдэнтальнага субкантынента у Мундзі, напрыклад. Не, давайте можа у на Ісоле, так. Не, так Ісола у мяне няма праблемы з перакладам Ісолы. У мяне праблема з тым, як звяртацца да таго, да самой Ісолы, тыпу, я жыву у Ісоле, альбо на Ісоле. Ось, па тыпу, таму што Ісола, і ведаеце, тут самае падлеўчае, так? Слова Ісола там з нейкай мовы перакладаецца як выспа. Толькі не выспа яна. На Ісоле. А чаму? Чаму на Ісоле? Чаму не у Ісоле? Каб вы разумелі, я таму тут так затрымаўся, таму што я сам не ведаю адказу. У мяне яго няма. Ну, ось. Просто я думаю, што я зараз дадам... Тут абавязкова патрэбна дадаць штосьці. Якая этымалогія слова Ісола? Паходжанне Ісола літаральна, па-мойму, з латыні. Ісола у нас нават інсула. Не, гэта інсулінская Ісола. Ісола. Давайте на дыскалічым вікі пойдзем. Волт Ісола прыходзіць з месійскага, но гэта не тое. Гэта унутры гульні ёсць... Боже, можна рэкламу прыбраць? Унутры гульні ёсць свая этымалогія. Так. Але ў рэальнасці ад слова... Так. Ад слова isolation. Ну, унутры гульнявая логіка такая, што гэта кантынент матэрыі, які поўнасцю пакрыты цьмянасцю. Ну, навокал яе знаходзіцца цьмянасць. Вось, цьмянасць — гэта свая тэрмінологія таксама. Ну, бо выспа... Не, вось, дарэчы, Ісола, я ўсё ж таки памыляюсь, там інсуліндыя, інсола — гэта на нейкай мове, гэта выспа. Я памыліўся, я пераблытаў этымалогію. Ісола рэстаранты, гэта не то. Можна мне нейкая? Ісола Італія. All you must know before blah-blah. Ісола польская. Монте Ісола. Я так разумею, італьянская, так? Давайте просто в Google Translate закинем, можа яна нам выдасць. Боже, ну можна, калі ласка, просто перайсці. Так, на беларуску, ну вось, остров. А якая? Італьянская, так? Ісола з італьянскага выспа. Я ўсё ж таки не прыдумаў гэта. Я падумаў, што я ўжо наблытаў. Бо выспа, а яна не выспа. А вось у гэтым сусвеце ёсць Ісолы, а ёсць выспы. Гэта не выспа.
Гэта неправільна так падыходзіць, таму што гэта не выспа. Гэта ад слова ізаляцыя. Як вам падабаецца, а? Давайте прыдумаем за распрацоўшчыкаў яшчэ сваю тэрміналогію. Ісола знаходзіцца сярод нічога і ізалявана. Гэта лагічна, так. Чаму не у? Чаму не у? Мы знаходзімся ў ізаляцыі. Мы знаходзімся ў ісоле. Чаму не? На кантыненце таксама не у. Не, ты знаходзішся на кантыненце у гэтым самым. У сусвеце Нарнія, напрыклад. Ну, вось па такой логіцы. Мы ж не на сусвеце знаходзімся. З гарадамі і краінамі. І сусветамі. Ачапіцеся ад наших сусветных сэнсаў. Гэта вельмі важна ў Disco Elysium. Таму што калі вы будзеце чапляцца, гульня прям вельмі ўходзіць у глыбіню, там прям капаецца ў гэтым. Яна вельмі гуляецца з рэальнасцю нашай. Ісола гэта кантынент ці што? Гэта не кантынент, гэта кавалак рэальнасці. Гэта кавалак рэальнасці, які адзін не распадаецца ў нішто. Вось што такое ісола. Кавалак рэальнасці. Можна мікрасусвет такі. Пры гэтым сусвет гэта можа быць памерам ісолы, некаторыя займаюць тэрыторыю як па тыпу паловы нашай зямлі. Вось некаторыя ісолы ёсць такія. Окей, глядзі, калі гэта нешта ізаляванае, то ў ангельскай павінна быць in. Але яны выкарыстоўваюць on. Таму наша этымалогія не працуе. Гэта я разумею прям 100%. А гэта значыць, што трэба браць нешта трохі дзіўнае. Давай на, а не у. Аналогія кантынентаў пасярод акіяна ж. Не. Глядзі, справа ў тым, што унутры адной ісолы можа быць некалькі кантынентаў. То бок, гэта не аналагічна. Гэта калі бы кантыненты былі яшчэ ўнутры нейкага мора і звонку яшчэ было штосьці. Я думаю, я пакінуў у Мундзі. Усё ж такі. Я трохі хістаюся ў гэты бок зараз. Паходзіць з цэнтральнага субкантынента ў Мундзі. Просто хтосьці ўжо, можа, вырашаў з нашых такую праблему і ўжо думаў на гэтую тэму. Я зараз гэта так вырашу, таму што потым я забудуся вярнуцца. Ось, і гэта варта было бы абмеркаваць. Было б файна мець мулчару альбо рэгіёну зараз у чаце, прям кайфово было бы. Зараз бы паабмяркоўвалі заадно яшчэ. Дык пашукаем па файлах па Мундзе. Давай Мундзе пашукаем. Дык, а просто, ну, глядзі. Так, давай-ка мы гэта прыкрыем. Гэта дрэва дыялогаў. У 7. Вось, ёсць 9. Дэмакратычная краіна на востраве Мунды. А яно не... гэта яшчэ не перакладзена. Гэта аўтаматычны пераклад. Аўтаматычны пераклад лічыць, што гэта востраў. Але гэта не востраў. Это магутная... Так, на востраве зноў жа аўтаматычны пераклад. Не, падаецца, ніхто тады не займаўся. Запраўдную гарэлку робяць у Мундзі. Так. Вось тут ін, дарэчы. Запраўдную гарэлку робяць у Мундзі. Proper booze is made in Мундзі. Можа быць, що ж такі на Мундзі. Ладно, вы мяне пераканалі. Ладно, вы мне... Он Мундзі. Метео краіна на Мундзі. Так. На Он де Мундзі Ісола. Так. Ту Мундзі. Да, Мундзі. Ну, гэта ўсё мы яшчэ не дабіралі. Гэта не аўтаматычны пераклад. Тут востраў Мундзі. І гэта не востраў. Ёсць Супрамундзі, каб вы разумелі. Супрамундзі гэта кластер Ісол, наколькі памятаю.
нешта такое. Нават і соло могуць аб'ядноўвацца ў свае гэтыя самыя канструкцыі. Акен распадаецца на спляценне косінусаў і азімутаў, з якіх не ўсе ведуць да попельнага нічога. Не попельная, а пэйл, да цьмянага нічога. Мунді гэта паўночны азімут, а граат паўднёвы. Ну ладно, это аўтаматычны пераклад, не самыя надзейныя. Ладно, вы мяне пераканалі. Будзем выкарыстоўваць на мунді. І калі ён будзе казаць ін мунді, то тады у мунді. Давайте на мунді. Усё. А я не бачу вялікай розніцы паміж у і на. Гэта канструкт расійскай мовы. Пытанне нават не ў тым, што як правільна, так? Гэта пытанне, хутчэй, што мы абярэм, так і будзе. Тут пытанне, каб у нас паўсюль было аднолькава. То бок, каб не было такога, што мы казалі бясконца на, а потым у. Хаця, з іншага боку, якая розніца? А мы хіба кажам пра кантыненты на? Вось гэта можа даўць патэта. Вы можете гэта абмеркаваць, я вам раю гэта вырашыць паміж сабой. Бо я ад гэтага адштурхоўваўся спачатку, для таго і ўзяў у. Я жыву ў Афрыцы, напрыклад. Я не жыву на Афрыцы. Але Афрыка знаходзіцца на кантыненце, ну, па тыпу там, краіна знаходзіцца на кантыненце, а не, ў Афрыцы. Краіна знаходзіцца ў Афрыцы. Мы ўсё роўна кажам у. Это літаральна той же самы ланцужок, які ўжо праходзіў. Мы зараз вярнуліся да яго зноў, і я тады абраў у. Па такой логіцы. Але ў нас ёсць он мунді, і штосьці робіць у мунді. З іншага боку можна заўсёды сказаць у мунді, у мунді. Ісола гэта ж не назва. Дык, а якая розніца? Ну, мунді мы можам замяніць на ісолу. Ісола мунді, гэта назва ісолы. Ісола гэта аб'ект. Гэта, тыпу, краіна. Краіна Беларусь. Вось. Я жыву ў краіне Беларусь. Ну, я жыву ў Беларусі. Ты можаш апусціць слова краіна, сказаўшы про слово Беларусь. З іншага боку, калі ты кажаш пра Афрыку, ты не кажаш у кантыненце Афрыцы. Начальна кажуць, у астральным плане. Ну, гэта калі мы пра... Але мы знаходзімся на гэтым плане існавання. Вось такія нюансы. І соло паміж нічым? Так. Гэта ісола гэта кавалак рэальнасці паміж нічым. Вось. Гэта тое, дзе няма нічога. Гэта, божук, як гэта гучыць. Гэта месца, у якім адсутнічае нічога. Нічога знаходзіцца ў асяроддзі вакол ісол. То гэта не назва краіны. Так, гэта не назва краіны. Калі соло гэта нешта, на чым ёсць кантыненты, то соло гэта ўжо цэлая планета. Не. Так, пакінем... Давайте на мундійскім гэтым самым. На мундійскай солі будзе знаходзіцца. Пойдзем далей, бо мы можам тут захраснуць. Гэта канцэпцыя на кшталт матэрык ці выспа. Ну, тыпу таго. Проста далі гэтаму назву. Ось. У нас нашу граматку на гэта не перакласць у любым выпадку. Я просто спрабую гэта зрабіць зразумелым, каб быццам было зразумела, што гэта проста месца нейкае. Вось, і трохі іерархію можа быць падкрэсліць іх паміж сабой. Таму што у цябе можа быць знаходзіцца краіна на кантыненце, а кантынент знаходзіцца ў ісоле. Вось, і ісола ўжо знаходзіцца ў сусвеце. Мы не кажам на кантыненце ці ў востраве. Але мы кажам, я жыву на выспе, там, не ведаю. Я жыву на выспе, насамрэч, канец сказа. Мы не кажам, што мы жывем у выспе, правильно? І мы не кажам, што мы жывем у кантыненце. Мы кажам, мы жывем... Ну, калі мы называем канкрэтную кантынент, то мы заўсёды кажам у чамусьці. Чамусьці, я не ведаю. Правіла граматыкі не самыя мае лепшыя сябры. Так. Просто ёсць звычка ў людзей казаць пэўным чынам, і вось гэтую звычку мы павінны перадаць, каб чалавек калі чытаў, ён разумеў, дакладна нельга прапускаць. Гэта я згодна. Тут альбо на, альбо у.
скинуть. 4-3, 9-7. Проходим, Дрей. Так. Это хитрик, ты уже так робил. Так, дякую великий, на дизмантл и на винблон. Отправляется по 1000. Это хитрик, ты уже так робил. Ружовые плямы будут там, где кров застыла у першай гадзіны пасля смерти. Вось гэта мы паўторку пасля смерти прыбяром, таму што зразумела, што пра цела кажа... Так можна праверыць, рабілі нешта з целам. Таму што ўжо кантэкст фразы ўжо пра ўсё гэта кажа. Ён кажа пра дзе кроў застыла ў першай гадзіны пасля смерти. Так можна праверыць, рабілі нешта з целам. Таму што цела мы рэдка кажам, ну, акрамя як іранічна, мы не кажам пра жывога чалавека цела. Гэта зразумела, што гэта пасля смерти. Гэта мы прыбяром тады і што там каментар быў увогуле пра іншае. Рабілі штосьці. Рабілі нешта з целам. Штосьці, нешта. Не прынцыпова. Я пагаджуся проста і прыму. То бок, каб адрозніваць краіны ад геалагічных канцэптаў, трэба на. Угу. Не абавязкова. Зноў жа ты сам прывёў прыклад. То бок, у цябе ёсць... Гэты горад знаходзіцца там... На гары, ну ладно, добра. Калі мы пра горы кажам, заўсёды кажам пра на, таму не вельмі ўдалы прыклад. Але ты сам прывёў кантынент. Я жыву ў Афрыцы, але на кантыненце знаходзіцца, на гэтым кантыненце знаходзіцца 30 краін там, напрыклад. Іх не 30, іх больш, але глобальна вы... Я пра тое, што мы кажам пра кантынент, у залежнасці ад таго, як мы выкарыстоўваем яго назву ці не выкарыстоўваем яго назву. Я знайшоў і солу, і зламаў пераклад. Так, лёгка. Не, тут, ведаеце, тут такіх спрэчных момантаў іх бясконца. І калі іх не вырашаць, то бок калі вы проста не такі, нам патрэбны хоць які-небудзь варыянт, а не проста сядзець і, ну, палемікай займацца, то можна вельмі доўга прасядзець. Ну, як бы, проста патрэбны нейкі варыянт. Глобальна гэта нічога не мяняе. На альбо у. Я жыву на поўначы Беларусі. Ага, вось. Потому што Афрыка гэта назва, матэрый канцэпцыя. Так, добра. І як ты скажаш, на Мундзі альбо у Мундзі? Мундзі гэта як вось Афрыка ў гэтым выпадку. Правильно, по такой логіцы ж правильно тады казаць у Мундзі, правильно? Угу. Давайте вернемся до трупов. А бывают краины, якія займаюць цэлыя астравы ці нават кантынент, цэлыя краіны, якія займаюць цэлыя астравы ці нават кантыненты. Ёсць Аўстралія. Я жыву ў Аўстраліі. На аўстралійскім кантыненце. Мы прапанову зноў вярнуцца да Мундзі і ўсё ж такі замяніць на у. Просто там ёсць, па тыпу, выкарыстанне ў тэксце ёсць такое, тыпу, у Мундзі, там ёсць такое, тыпу, ін Мундзі. Але яны робяць гэта ў Мундзі. Тыпу, яны робяць гэта ў Мундзі, але гэта, зноў жа, канструкцыя ангельская, не наша. Такія вось нюансы. Блін, зноў нешта па працы напісалі, што вы там пішаце? Зараз адкажу на працу. Добра, адказаў. Вернемся до трупаў. Так, далей пайшлі. У нас за каментар. Ну мы гэта выправілі, давайте.
Так. А, почекайте-ка. А я отписался там, что я то заменил? Субконтинента, вось. Выправил. И додал на мунде. Все, мы гэта замацавалі. Калі што будуць спрэчка, то мы яшчэ ў ёй падзельнічаем, але пазней, калі ўсё каманда будзем гэта глядзець. Потом я прыйду і сам такі буду чытаць гэта і такі выправлю просто назад. Потому что гэта зараз такой, о, зараз гэта можа падавацца добрай ідэяй, потом ты прыходзіш такі, не падабаецца. А зараз мне не падабаецца. Ось, я думаю, адзін з такіх момантаў. Угу. Вось оно, последний покой, костка замест кропки. 5, 3, 6, 4 наш коммент. 5, 3, 6, 4. Спачатку трэба агледзець рэмень, перш чым нават разважаць аб тым, як за цела. Ён мяне непакоіць, ён паказвае на рэмень нашай трупа. Костка замест кропки. Ён мяне непакоіць. Так, блин, а чаму мне адмотало назад? Что за холера? Что зараз было? 5, 3, 6, 4. Ну, давайте по новой. 5, 3, 6, 4. Все, перешли до отка. Ён мяне непакоіць. А, ну вось оно, бачу. Правильно я ж прамую рэч, я размову. Простую мову. Дзе яна там? Прыклад у нас. Абавязкова павінен быць. У нас жа гэтага бясконца. Так, все на месте. И... ну все нормально. Так, все на месте. Добро. Это мелкое. На Ісолі Мунді, але ў Мунді. Мы все ж таки вяртаемся до гэтага, так? Давайте, ведаеце, што я зраблю, чат? Наце вам галасавалку. Зараз зраблю. Карацей, зараз фігакнуў з галасавалку, і просто вашим голосованием будет вырашено. Это может быть не самая добрая идея, але я бы не просто цікавив ваше меркаванне. Задайте подзельнічаць у перакладзе, вось вам зараз будем. Так. Где там голосовалка? Новый пол. И у нас будет... Як правильно? На Мунді. У Мунді. Я питаю виключно для гэтага випадку. Ну, давай питання. 5 хвилинок нам хопить, так? Хопить. Давайте чат. Ваше меркаванне. Поглядим, який варіант переможе. Калі што, зверху з'явілася над чатом, з'явілася голосаванне, вы можете раскрыть его там, поглядеть и обрать вариант, який вам больше подобається. Зараз поглядим, куди гэта нас приведе. Так. Это мы выправили. Добро. Комментарий я покинул, не? Мне кажется, не. Покинул. Добро. Наступное. 5, 3, 8, 9. Гэта ж маленький аж. Ну, типу, тут мало управления. Так, 5, 3, 8, 9. Вы поняли, что скончили с попереднім оглядом? Мы можем пропустить нечто важное, коли просто зараз його спустим. Він зіхає і занурається у думки, після чого провіряє свої нотатки. То не так? Нечто важное. Кошку. Ну, я гэта не вельмі. У кошки моя беда. Просто нечто важное, коли просто зараз його спустим. Ви провірили? Я бачаюся, але свині гиркають чи рокають? Яни рокають.
Свині рохкають. А жывёла гыркае. Ну, у нашым выпадку. Я так настолькі бачу перавагу у Мундзе. Добра, 5-4-6-1. Яшчэ далей, зараз галасаванне яшчэ засталося, типу, 2-3 хвіліны. Дзе там? Я переключаюся паміж 5-4-6-1, так? 5-4-6-1, вось он. Так, трупы добрых 1,2 метра над зямлёй. Ніводны з нас не дацягнецца да рэменя без дапамогі. А нават калі дацягнемся, застаецца пытанне, як разрэзаць яго ўзмоцнены матэрыял. А тут трупы добрых. Угалосна. Труп у... Так, вось оно. Просто памылачка. Бачите, якая мелкая хрень вылазіць? А ці можна рохкаць незадаволена? Мне падаецца, можна. Думаешь, все переграется в апошний момент? Не, я думаю, что мне глобально так-то без розницы. Мне важно, каб человек, які чытаў, зразумеў. Вось што, чаго я жадаю. У гэтым маё жаданне абсалютна, ведаеце, не ўплывае ніяк. Вось, таму што гэта яшчэ канструкцыя, гэта тое, што не пераклад прям. Гэта не праблема пераклада, гэта праблема таго, што мы спрабуем, ну, карацей, граматыка звычайна не падыдзе, і аўтары маглі аб гэтым не задумвацца нават. Проста аўтары так зрабілі, а нам патрэбна гэтым разбірацца. Але яны выкарыстоўваюць on Mundi. Ну, тыпу... Дарэчы, што цікава, у ангельскай таксама кажуць у Афрыцы, у Аўстраліі, так, вось гэта ўсё. Усё, што наша ланцужок нашых разважанняў, ён так жа сама працуе. Так? І яны выкарыстоўваюць, чамусь яны выкарыстоўваюць on Mundi. Вось такая штука. Каб вы разумелі, так? То есть, то бок тое, што мы матывавалі, чым мы матывавалі, што гэта будзе правільна, аўтары зрабілі па-іншаму. Хаця маглі вы выкарыстаць у Mundi. Напрыклад. In Mundi. І пры гэтым яны карыстаюцца гэтым. Яны карыстаюцца гэтым, кажучы, што сапраўдную там цьмяную водку альбо што такое, штось такое, яны робяць у Mundi. On Mars, on Earth. Але гэта сусветы, планеты. На планеце. Ангельскай мовы і on Mundi, і Mundi, і in Mundi. Але in Mundi пісалі, калі сапраўдную водку робяць толькі ў Mundi. З іншага боку, калі мы будзем гэта казаць пра зямлю, мы не будзем казаць у зямлі робяць, так? Альбо мы скажам, што нават і на ангельскай, на беларускай, мы скажам, на зямле робяць лепшую водку, напрыклад. Вось такая штука. Где? У Mundi перамагло, так? Наколькі перавага было? Ой, блин, я закрыў для сябе... Я бачыў, што там 88%. Я не паглядзеў, колькі дакладна я выпадкова зачыніў для сябе. 88% за у Mundi. Добра, вяртаемся. У Mundi. Я ж напісаў там на Mundi. На Mundi. Давайте заменяем на у Mundi. Не-не-не. У Mundi. Мы зараз свой каментар яшчэ выправім на адваротнае. Комментар. Где он? Боже, как же незручно. Верните мне комментарий, калі ласка, у вас код назад. Потому что это жесть. Я могу его уже прогортать. 4397, так? Не, гэта я яшчэ не дагартаў.
Добра, вяртаемся. Дзе ж ты там? Ну, правіў. Ты ўжо прайшоўся? Дзе не прайшоўся? Чакайце-ка, гэта я... Перадні дакладна выправіў? Я тут не прапусціў нейкі каментар? Не прапусціў, так? Пять, 7, 8, 4. 5, 7, 8, 4. Добра. Аналагічна з радком вышэй у гэтай жа галіне прапаную клічны склон тут пакінуць. Так. Радком вышэй у гэтай галіне. Давайте мы вызначым, што гэта радок. Я магу лёгка разрэзаць гэты рэмень, і ў мяне ўжо ёсць болтарэз. Я не сумняюся ў вашых фізічных здольнасцях афіцэру. Афіцэру. Так, вось оно адразу кідаецца ў вочы. Вось пра гэта клічным склон гаворка была. Можа выглядае... Так. Гэта па тыпу аналагічна... Не, пачакайце-ка. Вось у вашых фізічных здольнасцях... Так, тут афіцэр... Афіцэру. Гэта пра гэта гаворка. Я не сумняюся ў вашых фізічных здольнасцях афіцэру, але гэта авіяцыйны ўзмоцнены матэрыял. Да таго у нас няма надзейнай платформы, на якой можна было б стаяць падчас працэдуры. Гэта прапанова наконт таго, як зняць цела. Так. Выправіў. Ёсць. Далей што у нас? Далей каментар. Тут цэнзуру можна прыбраць. Добра. А чаму яна была ўвогуле? Таму што гэта аўтаматычны перакладчык. Гэта самы, як ён. Чыі не можа у гэту самую лайнку. Яна просто адсутнічае там, і таму ён прыдумвае словы ўсе любыя магчымыя замест яе. Просто няма яе там. Пра што гэтыя свінні піздзяць? Так. The fuckers who speaks talking about. Пра што там гэтыя свінні піздзяць? У беларускай ведаеце, што ў чым праблема яшчэ? Няма слова піздзяць. Ну, лайнцы, колькі я разумею. У мяне, дарэчы, ёсць тут радок адзін вось якраз такі ў гэтым дыялогу, які за адсутнасцю, наколькі я разумею, яно адсутнічае, што за адсутнасцю гэтага слова яго неправільна было б перакладаць. Але слово піздзяць настолькі трапна Куна карыстае, ну яно настолькі трапнае, што я нават не ведаю, варта пакінуць. Давайте ўсё ж таки возьму. Может быть, все ж таки скористаем словом пиздеть. Talking about underpants. Странные гутарки про сподники. Так. Про сподники пиздеть. Вось гэта, карацей. Тут фраза. Тут цікавая фраза, вось гэта тая, над якой я сидел, може, гадзіну думаў. І не знайшоў, як яе выратаваць. Без слова пиздеть. Глядзіце, ёсць ситуация ў гульне, так? Так, абмеркаванне увогуле падзеі, так? Падзеі таго, што адбылося з трупам, і таму, чаму ён распрануты, так? І Куна заўсёды ўсё, што не скажуць, там Люцик вылізваецца, так? Салодкі, ну. І што бы персанажы не казалі, Куна заўсёды гэта перагортвае ў нейкую бруд, ён адразу ў бруд гэта пераўтварае, так? Вось, просто бясконца. Неважна, што скажуць, абсалютна ў любой сітуацыі ён прям рэагуе на гэта і адразу пачынае падказваць. Гэта тут забаронена гэта слово на твічы, я не магу яго казаць, яно зам'ючана ў гульне. Так. Але карацей, вы карацей там будзеце сабе удваіх там свінні гэтыя. І вось яно бярэ на ўсё хуіфікатор маленькі. Так, ён накидывае бясконца. І вы глядзіце, тут рэплікі. Ён настолькі доўга гэта ўжо рабіў у дыялогах, што тут ён ламаецца. Куна ламаецца ў гэты момант. І гэта вельмі важна, таму што ён не ведае, як працягнуць сказ. Зараз давайте зачытаю. А што калі на яго вымусілі, гэта кажам мы, што калі на яго вымусілі распрануцца перад павешаннем, каб яго зняважыць? Кімкіцурагі. Для гэтага яны звычайна агаляюць цалкам. Ля Пута Мадре, гэта групоўкі баявыя, Мазда, бессмяротная і таму падобнае. А яму пакінулі споднія. І Куна такі, fucking talking about underpants. Вось што кажа Куна. Ён такі,
па тыпу зноў пра это ён спрабуе працягнуць сказ і потым не можа яго працягнуць. Ён пачынае яго і ламаецца нахрен. Вось, таму што ён не ведае, як забрудніць гэтую тэму яшчэ далей. Яна і так забруднена дастаткова, так? І справа ў тым, што у польскай гэта момант прадзёбана, так? Яны кажуць, ну, па тыпу, хутчэй гучыць так, быццам бы яму не падабаецца гутарка гэтая пра сподняе, так? Але праблема не ў гэтым. Не пра майткі, не ў майка гаворка. Ён кажа не дрэнная размова, тыпу, херовая размова гутарка пра гэтых самых, пра споднікі. Ён кажа пра тое, што яны, тыпу, піздзяць пра споднікі і потым не ведае, як гэта забрудзіць далей. І на гэтым наш маленечкі хуефікатар ламаецца нахрен. І вось тут без слова піздзяць вельмі складана. Вось. Таму што адзіна ідэя, якая мне прыйшла, гэта піздзяць пра споднікі і ўсё. І тут ён ламаецца. Мне, дарэчы, чат адваліўся. Няўжо інтэрнэт адваліўся? Мяне забанілі ў інтэрнэце ўсё? Не? Не, ўсё, вярнула. І фреймов не дропіло. Цікава. Добра. Мне паўсюль... Мне чатка адвалілася, і тут нават адвалілася. Задумаўся. Піздзяць пра споднікі. Пра кроп'я. Яно ўжо там стаіць. Усё. Калі пакінуць, то ўсё далей складваецца нармальна. Таму што вельмі важна гэты момант зразумець, што ён не ведае, як працягнуць фразу. І гэта пра гэтая рыторыка нам і кажа. Відавочна, куна хацеў бы нешта яшчэ тут усунуць, але яго думцы няма за што ўчапіцца. Ён проста не ведае, куды гэта па тыпу, як далей, што з гэтым рабіць. Таму фраза павінна быць абарваная. Ось. Я думаю, нават зараз і замяню, таму што гэта мне настолькі анчант. Давайте ваше меркаванне зноў. Можна ли выкарыстоўваць слова піздзяць? Мне важна. Мне важна, таму што я над гэтым сядзеў не адну гадзіну. Я думаў над гэтым. Я занадта ж доўга думаў пра гэтае слово, таму што яго тыпу няма. Яго няма. Ну, няма яго. Вось, тыпу, магу ли я сабе дазволіць яго скарыстаць? Давайте. Вось, як выкруціцца з гэтага, я не ўпэўнены. Я прям не ведаю. І можна карыстацца словом піздзяць. У сэнсе, ну, вы разумееце, дзе націск. Так? Не. Я вам пакуль пакінуў. Нагадваю, слова няма. Тыпу, лаянкі хапае, а гэтага няма. Яшчэ піздзюк гэта слова, якога няма ў расійскай, таму піздзець гэта цалкам беларускае слово. Ага. Бачу логіку ў гэтым. Давай, ну, просто ў гэта разважанне, я разумею, што я тут у гэтым я не магу сказаць, што гэта так слоўнік кажа. Таму я магу гэтым карыстацца. Праблема ў тым, што слоўнік можа мяне паслаць, так, у гэтым сэнсе. Дарэчы, можа быць, там скарнік нешта актыўна лаянку дадаваў да сябе. Давайте, можа, да скарніка пойдзем. Так. Піздзець. Няма ў базе. Няма, прям няма. Ну, як мінімум у гэтым скарніку. Аналагічна я таксама не могу знайсці. Верасцінне. А мне патрэбна брудней. Мне патрэбна бруд. Мне прям дайце мне бруду. Куна максімальна брудны чел. Максімальна. Ён мерзотны, і наколькі гэта магчыма. Увесь яго характар у мерзотнасці. Мне патрэбна гэта. То бок, ну, калі у вас ёсць штосьці і нейкі аналог, то калі ласка.
Я пакуль гэта пакіну тут і вернемся. Радочак запомню. 364, так? Я яго ў чат нават закінуў. 364. Ёсць. Няхай будзе, гэта мне напаміналка, каб мы вярнуліся яшчэ да гэтага. А я ўвогуле ў іншым месцы быў. Не, пачакайце-ка, дзе я? Ну, так, вось тут. Я не сумнеюсь у вашых фізічных здольнасцях афіцэру. Так, гэта вось яно было. 5784. Такое слово першай ментальнасці. Ну, глядзіце, я разумею, што да гульні ўсё роўна дакапацца да гульні лёгка. Ну, тыпу, да нашага перакладу дакапацца лёгка, неважна, што мы зробім, я гэта ведаю. Ну, тыпу, я маральна падрыхтаваны, я спакойна да гэта стаўлюся, так? Але мне патрэбна вось, мне не хапае. Вось. Калі можна знайсці займеннік, які будзе брудным як куна нават, то я буду шчаслівы. Я буду толькі шчаслівы. Мне бы толькі дайце. Ось. Просто версці, мне падаецца, недастаткова брудная. Это не расійскае слово, так. Але мне не цікавіць, гэта расійскае ці не расійскае слово. Мне цікавіць і беларускае. І тое, што я гугліў, не беларускае. Такога не, ну, тыпу, не. Ніводны слоўнік мне з гэтым не дапамог, але з лайнкай ёсць праблема. Тыя слоўнікі, людзі ствараюць свае спісы лайнкі. О, пачакайце-ка, там катусёк высунуўся трохі. Я там просто вытянулся и голову поклал. Все, уклался назад. Цензуру прибрать. 5902. Это мы тут были, так? 902. Пиздять. І ось тут питання. Тому що воно було зацензурено слово пиздять, так? То бок його... Про що там гэтыя свінні пиздять альбо вяразуть? І ось тут, у залежності від того, якое слово ми скористаємо, ад гэтага буде... Ці можна використовувати? 100%. 100% за те, що можна. Добре. Усё, чат. Ви вирішили. Ми тоді можемо, і тоді розцензуруємо гэтае слово як пиздять. Это важный момент был. Расцензурил. Цензурил. Слово. Слово ж такое, блин. Якого не існує. Прибрав. Не будем надо задуматься. Не то и выправляем. Это мне подобається там розмови в уголі з Куна. Розмови з Куна. Давайте просто гэта просто геніальныя рэплікі. Для годах маёй МК гэта моторныя кареты. Мае схіл, гэта спартыўная мадэль. Ён паказваў рукамі востры кут схілу даху. Яшчэ ён слізкі, з усіх бакоў дрэнная платформа, каб на ёй стаяць. Эмпатыя. Ён мог бы прыдумаць яшчэ прынамсі 4 прычыны, чаму не трэба станавіцца на дах яго спартыўнай мадэлі моторнай кареты. Мы. Можа, я возьму тебе на барана? На барана гэта, ну, падсадзіць для тых, хто не ведае. Кім такі? Можа, я возьму тебе, я возьму тебе, по типу, я возьму тебе на барана, а імгненне павісае цішыня, і ён падымае брыво. І тут Куна такі урываецца ў размову. Пра што там гэтыя свінні пиздять? Куна Эса. Пра свайго пахана, ці што? Такая халера нудота, Куна. Хай бы поркнуліся ўжо. Цудоўна размова. І тут можна не вытрымаць і закрычаць: «Забі, курва, зяпу!» Ты чаго, свіння ментаўская, абражаеш мою дзяўчыну? Гэта халера наводзіць на Куна смутак.
Давай, сунь гэтаму, і тут, наверное, увогуле, яны матюкаюцца яшчэ, яны іх лайнка на эстонскай нават. Сунь гэтаму бананні пойка, я не ведаю, у сраку куна. Цудоўныя дзеці. Куна Юши так бы уебал пиздюку. Не, Куна прям просто золоты персонаж. Абсолютно. Гэта самы прям лайнкі ў яго хапае. Мне падабаецца, што яны яшчэ лаюцца на не толькі на ангельскай, яны уставляюць вось гэта эстонскае гэта, по-моему. Калі ждаце, можете пагугліць. Калі вам цікава. По-моему, эстонская. Можа быць фінская, можа быць, але мне падаецца эстонская. Калі я апошні раз разбіраўся, што ён там несе. Што там верзе. Просто тут нейкі залаты. Так, добра, мы выправілі, пра што ён там пиздяць. Поехали далей. Так, вось яно якраз такі банані пойка. Не ведаю, цікава, ці патрэбна у пасля слова на іншай мове, якое скончваецца на галосную. О, божухна. А сапраўды, не, па ідэі не павінна. Это слово скончваецца, хоць яно і ў іншай мове. Блин. Я не ведаю, мне трэба слоўнік браць да гэтага. Прям, ну, по типу, не слоўнік, а правілаў. Набор. Мне падаецца, не. Мне падаецца, не павінна. Зараз у гэтым разбірацца не жадаю. Падаецца, не. Не, але не слоўнік, як ён называецца? Падручнік. Падручнік. Лезть. Ну так. Може вирішимо ще. Так. Пойдемо далі. Буде добре питання. По нас їх шиперить. О, там я нашиперить без конца. Двукосие згубилась у конца радочка. Добра. 6194. 6194. Вось наконт, дарэчы, гэта якраз таки галіна дыялогу, дзе ты спрабуеш трэснуць па твары, по-моему, там. Это толькі здаецца немагчым, бо драбінкі наскрозь прагнілыя. Так, я магу, гэта ў маім рэпертуары. Пардон. Шчыра кажучы, я бы даў перавагу чамусьці не краматычнаму. Ён глядзіць вакол, а потым на цябе. Чаму? Ён робіць цытату. Цыркачы паліцыянты зваліліся з дрэва, кажа ён, зморшыўшы бровы. Раз'юшаны паліцыянт кідаецца на дзяцей пасля падзення з дрэва. Крытын паліцыянт, ім падабаюцца такія звароты. Крытын паліцыянт зразае галіну, на якой сядзіць, літаральна. Мясцовыя дзеці паведамляюць аб знаслаўленні трупа. Мне адзінае, што хаця б нагадвае прапанову паспрабаваць перадаць бруд не праз піздзець, а праз тэкст побач. Бо ў арыгінале ж токен, а не нешта іншае. Мо якое што за гаўно гэтыя свінні там нясуць. Але ну так это менш брудна. Там, типу, атрымліваецца там фраза fucking talking about underpants. По типу, яны халера кажуць пра майткі. Вось так. Халера кажуць пра майткі. Вось так можна. Это альтэрнатыва. Ну, насамрэч, не самая благая. Ось. Такое. Там пытанне, конечно, што яшчэ, ну, типу, у нас ёсць слова пиздзець яшчэ ў іншым месцы. На конкрэты на паліцыянта. Але ты маеш рацыю, Пурбай. Мне падаецца, ты маеш рацыю. Можа, я зараз сумняваюся ў тым, што мы зрабілі. Так, двукосие згубілася. Гэта 6194. Мне просто радочак так спадабаўся, што я вам пра яго расказваць пачаў.
Мясцовыя дзеці паведамляюць об знеслаўленні трупа. Так, і вось радочак. Яны яшчэ не патрэбна. Ось. Ёсць. Двукосія дадалі. А, 6, 2, 3, 8 далей. Моя позиция ў тым, каб ужываць пасля-іншамоўных словаў, вымаўленне которых скончваецца на галосны гук. Гэта не пытанне пазіцыі, калі вы можете знайсці слово, ну, падручнік, які кажа, што ў такой сітуацыі рабіць, я буду ўдзячны. Таму што гэта абсалютна нас не датычыцца. Гэта не тое, як нам наша пазіцыя. Гэта не выказванне ў гэтым выпадку, гэта правіла граматыкі. Ось. Гэта абсалютна... Слова, якое можна выкарыстоўваць, якое нельга выкарыстоўваць, гэта тое, што мы можам вырашаць. Гэта ў нашай зоне, як бы, адказнасці, таму што тут якраз такі гэта, ну, не слоўнікі ствараюць словы, так? А наадварот, людзі ствараюць словы, так? І вось гэта мы трэба разважаць. А вось правілы граматыкі, яны на ўсё распаўсюджваюцца. Правілы граматыкі выключна кажуць пра тое, як перадаць гукавую камбінацыю на тэкст. Вось і ўсё. Таму на гэтай правілы граматыкі мы і павінны абапірацца. Просто што я ў гэтым выпадку не магу, мне падручнікі, я нават не ведаю, куды бы я палез такім запытам і дзе бы я хутка знайшоў адказ. Таму што мне падаецца, мне патрэбна раздзелы чытаць, вось, ну, тыпу, дзесьці... У нас быў дзесьці падручнік, дарэчы, падаецца. Ось, не ў электронным варыянце такі. Ось, там падрабязны прям для перакладчыкаў. Щось такое, по-моему, абмяркоўвала, дзе-то жонка абмяркоўвала. Ось, і у яго можна было бы залезці і знайсці гэты раздзел. Правіла, як пісаць лацінкавыя словы пасярод кірылічнага тэксту, такое ёсць. Гэта ўсё ёсць у правілах граматыкі. Так, там павінна быць такое. Гэта не такая рэдкая рэч. Як выкарыстоўваць скарачэнні, як пісаць назвы iPhone, напрыклад, як пісаць. Ну, вось такое. Тыпу, з вялікай літары, з маленькай літары ты павінен слова iPhone пісаць на беларускай, на кірыліцы. Дарэчы, з маленькай, калі вам цікава. Так. Мо пра якое гаўно гэтыя свінні чэшуць? Не, там не пытанне. Там гэта самае. Там, дзе ў мяне рэальна была папытанне, гэта там, дзе Куно пачынае сказ і не ведае, як яго скончыць. Вось гэта. І ён пачынае з таго, што ён спрабуе забрудніць тэму майткоў яшчэ мацней, але ў яго не атрымліваецца. Таму што ён не ведае, куды працягнуць тэму майткоў далей, чым размову пра майткі. Калі моцна жадаць, то і правіла граматыкі змяняюцца. Не, ну гэта я глобальна, у нас жа, ну, мы ўсё ж такі спрабуем зрабіць гэта якасна, правильно? Наколькі гэта мы можам. Наколькі нам хапае адукацыі нашай, ну, мы ж, па сутнасці, усе, хто працуюць над гэтым, мы ж не філологі якія-небудзь. Я думаю, з філолагамі у нас было бы даўжэй праца. Я не упэўнены, што шчыра тут філолог нам бы дапамог. Не, ён бы, можа, напросто адказ... Ну, залежыць ад чалавека, мне падаецца. Ёсць людзі, якім важна, каб толькі, як яны кажуць, рабілі. І вось такі чалавек нам бы ўсё зламаў. Ось. Калі гэта чалавек, які, ну, спакойней ставіцца, і мы можам абмяркоўваць штосьці, таму што тут прыходзіцца круціць некаторыя правілы. Там патрэбна круціць правілы. Ось, то яшчэ нарм. Так, 6, 2, 3, 8. Наконт вось гэтага айфона, напрыклад. Гэта таму, што мы там правіла парушылі. У нас ёсць у адным дыялогу парушанае правіла таго. Слова «кінема», якая назва маркі машыны, па правілах беларускай мовы павінна пачынацца з маленькай літары. Кінема павінна з маленькай пісацца у кірыліцы. Вось, але тады ў сказе не становіцца незразумелым. Ты пра што кажаш увогуле? Гэта беларускае слово такое невядомае, проста мы нейкае дзіўнае скарысталі, альбо гэта пра што гэта гаворка? Гэта нейкі аб'ект? Калі ён з вялікай літары напісана, пытанне адпадае. Ты разумееш, што гэта нейкая назва, асабістая назва для сусвета. Яна можа быць для сусвета, такога тут хапае. І ты асабіста не здаешся над гэтым пытаннем. Але калі чытаецца проста з маленькай літары, я чалавек, які ведае пра кінему, я задумаўся, ці што гэта за слово.
Гэта першае ваша сустрэча з кінемай увогуле. Адно з самых першых сустрэч там. Гэта можа быць дыалог, у які вы рэальна сам першы, у якім узгадаецца гэта. Да, потому что прикол у тым, што в залежнасці ад вашых скілоў некаторыя рэплікі вам не сустрэнуцца. І тут у вас узнікае пытанне, што гэта такое? Што такое кінема? І чаму яно з маленькай літары? Чаму я павінен для яе ведаць гэта? Мешкам на Беларусі ці мешкам в Беларусі? А, ну гэта пачынаецца. Так. Не, ну тут, дарэчы, граматыка ж не пра гэта. Ну, хаця не, граматыка, правілы граматычныя, яны час часу закранаюць такое, але пытанне карыстання слова, ну, па тыпу, якія канкрэтна словы можна выкарыстоўваць. Але звычайная граматыка заканчваецца там, дзе яна проста апісвае, як ты павінен карыстацца. Ну, па тыпу, не быць такім структурай, якая кажа, як пісаць словы, а не пра самі словы. І пофіг, де павінна быць пофіг, як пісаць словы. Ось, яна павінна патлумачыць, як іх запісваць. А не якія словы карыстаць. Слушнае слово, гэта ўжо іншае пытанне. Так, я переключаюся. 6, 2, 3, 8. Вось оно? Читаем. Не, я не празорца. Я гэта выдумаў на падставе сваіх 2 дзесяцігоддзяў службы рывашойскай паліцыі. No, I do not see the future. I made those apps using 2 decades in Rivasholan police force as a reference point. Так, добра. Ну, в прынцыпе, гучыць нармальна. Прапануем першы сказ падрабіць пад папярэдні радок, каб больш падобна было. Штосьці накшталт. Кем? Ты што, можаш зазіраць у будучыню? Не, я не бачу будучыні. Can you see into the future, Kim? I do not see the future. А, зразумеў. Ты што, празорца? Вось. Так, пра сябе яны... Так, а пра што гаворка? Крытын паліцыянт. Ну вось мы ў той жа галіне. Крытын паліцыянт зразае галіну, на якой сядзіць, літаральна. Кунеса. Ашаленна. Лезьце ўжо, халера, сраная малпы. Куна. Сі, ну яны К называе. Пра сябе яны цяпер дакладна так не зробяць. Кім, ты што, бачыш будучыню? Не, будучыні я не бачу. Не, будучыні... Будучыні я не бачу. Так, я гэта выдумаў на падставе сваіх 2 дзесяцігоддзяў службы рывашойскай паліцыі. Ёсць. Мае сэнс. Дарэчы, вось тое, што не можа аўтаматычны пераклад зрабіць, гэта паўтараць рэхам фразы. Таму што часта персанажы, вельмі часта, у дыялогах у дыскедзіцем яны паўтараюць фразу папярэднюю. Па сутнасці, ён як бы адказвае вам, для ангельскай гэта больш нармальна, але ў той жа момант, там, дзе можна гэтага было бы не рабіць, у ангельскай гэта ўсё роўна робяць. Прям вельмі актыўна. То бок, ці ты такі дарослы? І ён такі, я такі дарослы. Ось такое кажа. Ну, прям без неабходнасці, без падставы нейкай неабходнай. Абсалютна. Просто кажа так. І вось тут адзін з такіх выпадкаў. І гэта, калі разразаецца кантэксту, гэтае паўтарэнне рэхам, яно не працуе ніяк. Таму што з-за адсутнасці папярэдняга радочка перакладчык не будзе, ён у любым выпадку не будзе ведаць, што рабіць. Альбо вам патрэбны прям тупаваты перакладчык, які проста словы перакладае адзін у адзін. Альбо, я не ведаю, ну, карацей, прям як. Так. Закинем каментар. Нешта накшталт алітерацыі. Алітерацыя гэта што? Я слова не магу згадаць. Давайте гляджу прям. Алітерацыя. Ага. Так. Паўтарэнне аднолькавых ці аднародных зычных у вершы, што прыдае асаблівую гукавую выразнасць. Яно не зусім у такім сэнсе, але ёсць такая вось фішка ў гульне, калі персанажу ты кажаш штосьці, ён табе паўтарае твае ж словы. Прям адзін у адзін. І гэта час ад часу з гэтага жарты будуюцца, каб вы разумелі. Там ёсць некаторыя жарты, якія пабудаваныя, некалькі разоў паўтараецца адна і тая ж фраза, і з гэтага пабудаваны жарт. Па тыпу як у фільме Снэч у Лондоне. Ну, вось такое. Там есть подобное.
І гэта часта ў гульні выкарыстоўваецца, прям часта. Гэта прям вельмі часты прыём, які адразу быў невідавочны. У Мундзі? У Мундзі, так. Там я не памятаю дакладна кантэкст, але дзесьці быў такі жарт. Так, ідем далей. Дзесьці тут павінна скончыцца першая палова сёмага дыялогу. Ён дзесьці на 7000 спыняецца. Чаму я каментараў вулчара не бачу? Я пропусціў іх? Альбо што? Прыйдзецца іх глядзець у спісе дыялога. Так, змены скончваюцца тут. Дыялог вулчара, я што не бачу, што ли? Ой, дыялог в управленні вулчара. Я што, я пропусціў? Вулчара. А, не, вось ёсць. Так. Агарні мяне панцырам ёсць. Пра ўводную. Добра. Ну, па выглядзе ёсць. Так. Давайте перапроверым яшчэ. Што я ў спісе тут не можа пропусціў нешта. Асноўныя правілы толькі пра тое, як перавесці слова на кірылічную графіку і не ламаць далей сабе галову. Ну, я думаю, што я зразумеў цябе, я не ўпэўнены да канца, але я думаю, што я правильно цябе зразумеў. Па сутнасці, ну, граматычныя правіла павінны адказваць за граматыку. Іх мэта сказаць, як запісаць гукавую камбінацыю на тэкст. Як будаваць, як запісаць словы. Якія закаручкі вам патрэбна на паперы нанесці, каб перадаць гукавую камбінацыю. Глобальна, ну, тыпу, ўсяго, што вы сказалі. Ось. Таму што ёсць розныя выпадкі, у розных выпадках трэба падкрэсліваць пэўныя рэчы, каб было зразумела. Так, гэта я ўсё паўпраўляў. Мне падаецца, я нічога не прапусціў. Выпраўлена. Прыемна бачыць свае гэтыя адзнакі. Я такім чынам магу пабачыць, што зрабіла, што не. Так, і вось гэта я не пацвердзіў. Давайте зараз адправім гэтае... давайте мае змены зараз гэта захаваем. Я адпраўлю. Это у нас номер задачи 24. Так. Ось, достаджем их. Может, только их нам потрібно отправить. И что мы зробили? Мы, по сутности, review comments. Это усіх мы управляли. Частка першая. Готово. Отправили. Отправили на GitHub. Усё, яно зараз не толькі ў мяне будзе. Ёсць. Каментары ажылі, не? Падключэнне да гітхаба ажыла. Зноў. Прикалдэсна. Так, гэта у нас была першая палова, зараз управляем другую палову. Першая палова была проста. Я вам нічога управляць не патрэбна. А мне насамрэч самае важнае гэта другая палова, якая вісіць ужо хрен ведае колькі. Толькі зараз мы да яе дабраліся. Калі мы выправім другую палову, то, можа быць, перайдзем да гэтага. Да самага вясёлага. Мне вельмі падабаецца яго выпраўляць. Там гэта самае. Меры галовы, хто памятае. Такі здаравенны расіст. Вельмі смешна. У яго дыялогі просто капздая. Просто сам сяджу і смяюся. Так, давай, чыніся. Зноў у мяне падчас стрыма па перакладу увага больш сканцэнтравана на гэтым перакладзе. У сэнсе. А тыпу, што ты там сваімі рэчамі займаешся, так? Так. Чакайце-ка. Што гэта? Не, ўсё, я не туды гляджу. Так, тут шмат будзе. Тут прям будзе шмат, і ў ідэале нам мець падтрымку ад гэтага ад гітхаба, таму што тут мы ўжо чмурэем, калі мы будзем без гэтага самага. Без каментароў прям тут фігачыць. Таму што нам скакаць прыйдзецца прям жорстка. GitHub не открывается. Добро, сторонка GitHub не отчиняется. Есть вероятность, что когда так будет, то мы просто скончили на сегодня. Потому что у меня не тут комментариев нема, не, все отчинилось. Просто бывало такое, что GitHub просто на нашем репозитории сказал, не, нахрен.
Мы тебе ничего отчинить не будем. Так, давайте-ка змененные файлы. И он может просто не отчинить. Ого. Так. Потому что комментарий узнал, что зашмат. Так. Коли у вас тормозить GitHub, ведайте, это я. Так, в управлении до 7.9.2.4. Так, это та ж ноты. Это той же самый диалог, просто его пришлось разбить на 2, тому що інакше GitHub ламався. 7.9.2.4. То бок немагчыма было адчыніць нават. Дыалогі. Просто яны не адчыняліся. Вось гэта... вось, дарэчы, бачыце злева? Не адчыняецца файл, гэта самае. Прагляд зменаў. Таму што занадта шмат зменаў. Я шукаў шмат прылад, якія могуць такое дазволіць, і адзіны спосаб, як гэта можна зрабіць, гэта адчыняць у VS Code. Магчыма, у нас не атрымаецца нічога, таму што калі каментары вось тут не загрузяцца, то гэта дасвідос. Я просто нічога не могу зрабіць, таму што у мяне па сутнасці каментары не адчыняюцца нідзе. Можа быць, яшчэ вось тут адчыніць іх, тэарэтычна. Или же прям настойлівымі быць вельмі. Просто зручнасцю ў нуль летае, абсолютно. Тут каментары пакінуты ў храналагічным парадку, як іх пакідалі. Так. Тут у мяне адзначана, што выправіў. Тут указана, што выправіў. Што тут выправіў. Гэтае не жадае адчыняцца, не жадаем. Звычайна, калі стрым гляджу, сваё перакладаю. Але калі гляджу стрым, на якім перакладаюсь, так не атрымліваецца. Я пачынаю думаць пра пераклад стрімера. Выбач, што перашкаджаю. Так. Вось гэта. Ну, нам придется... реально нам придется, у нас не открывается тут файл. Тут у нас комментароў няма. Адзінае месца, дзе паглядзець каментары, гэта літаральна вось як іх пакідалі ў тым же самым парадку. Гэта вельмі незручна. Мы зараз будем скакаць касмічна, мы будем наперад забегаць. Парадак абсолютно згубіцца. І я не змагу пакідаць жа каментар на потым. Божухна. Это ж я не змагу каментар на потым пакінуць. Тыпу адразу пачкаю іх усе адправіць, потому што тут нельга на гэтым інтэрфейсе зрабіць. Это можно зрабіць на файлике, калі ты файлик проглядаешь. Ой, давайте перезагрузим сторонку, потому что там уже безнадейно абсолютно. Вот. Тут комментарии не збираются прогружаться покуль. Так. Комментат. Комментарі так само не показываются. Так, тут комментарі не прогружаються. Я не ведаю нават як яго триггернуть на то, кого ён паспрабаваў загрузіць все ж таки. Хаця бы спробу зрабіў. На который ён нават адваліўся. Так што трошки іншае. Так, карацей, файлик не адчыніцца, таму што занадта шмат усяго. Ён ужо дыхае цяжка. Ну давайте так пойдем. Просто по гэтых. Будет крывота, я потом буду матюкаться выправлять гэта, потому что парадак зараз згубіцца. Я дагэтуль рабіў по парадку. А зараз патрэбна зрабіць ад пачатку до конца. Я такі по тыпу зрабіў 1000 радкоў. Зрабіў каміт, адправіў гэта на GitHub, і яно захаваецца там на GitHub. Для тых, хто не ведае, што гэтыя ўсе словы значаць, яно можа вам не патрэбна. Калі будзеце з намі перакладам займацца, я ўсё патлумачу. Я думаю, не вельмі патрэбна тлумачыць тое, што зараз адбываецца. Але карацей, гэта можна захаваць на серверы там. Вось толькі я шоў у парадках, і ў мяне 100 000 радкоў выправлена, 1000 радкоў, як бы рухаемся далей. А тут зараз прыйдзецца скакаць. А з таго, што каментароў прыкладна 600, это да халеры. Чакаем калі 7664. 76. Блин, я боюсь, там и комментарии будут. Давайте я отправлю свой... А я свой ревью навод отправить не могу, так? Альбо могу. Давайте. У меня там комментарии, часто комментариев уже отправлено.
Давайте свае каментары, якія зараз чакаюць, 23 штукі. Я іх адпраўлю, таму што гэта хутчэй каментары, што я выправіў штосьці, так? Так, і зараз шукаем, дзе маіх каментараў няма, так? Вось гэта. 7664, гэта ўсё, што нам тут засталося. Верхні ас. Яшчэ ёсць такая штука. Ёсць, карацей, Aces High. Англійская, гэта ж, по-моему... Ёсць, карацей, цікавая гісторыя пра гэта. Я думаю, зараз ці варта мне гугліць, каб гэта Aces High. Не. Гэта... Зразумеў. Гэта не тое. Усё ж такі не, гэта... Карацей, тут можна з кімам даваць пятухі адзін аднаму. Типу просто пляскаць у далоні з ім. І ёсць Ace High, гэта зверху, і ёсць знізу. І гэта традыцыя у брыгадах палётаў. Унутры гэтай гульні, гэта прямо унутраны тэрмін. Aces High і Aces Low. Просто Aces High, гэта ёсць яшчэ у лётчыкаў у рэальнасці ёсць такі выраз. І вось гэты выраз я не памятаю, што ён значыць. Ось. Прыкладна такая штука. І гэта якраз такі ў гэтым радку. Верхні ас. Лейтенант падымае правую руку і чакае, калі вы пляснеце па ёй. Пляснеце па ёй. Так. Чакае, калі коска, гэта ёсць. Пляснеце. Блин. Да, літера. Да, ё-моё. У меня там ангельская, вот чому. Пляснеце па ёй. Прапануў для Aces High Low, дай 5. Пяцярня аса, верхні ас. Ну, гэта мы ўжо абмеркавалі. Верхні ас. І гэта думка ў шафе яшчэ будзе. У галоўнага героя думкі яго збіраюцца, там можна іх выкарыстоўваць. І там ось ёсць верхні ас і ніжні ас. Выправіць пляснеце. Дарэчы, тут хіба не ты павінен быць зварот, калі ты пляснеш. Так, летом падымаю руку. Дарэчы, неблагая думка на конты. Да? Музычка. Возникла помылка. Паўтарыце спробу пазней. У меня зламаўся нават YouTube. Што за халера сёння? Ось, вярнуўся. Просто жесть нейкая. Так. Калі вы... Гульня просто на ты з персонажам. Не чапай кота сёння. Уже пачапаў. Уже пагладзіў. Пачухаў нават кота. Спіць зараз. Я не ведаю, можа ён зламаўся там. Мне падаецца, не. Ёсць просто спосаб праверыць. Напужаў кота сваім пачухваннем. Глоснае мур ён выдае, калі так робіць. А вот такі маленькі твар для катошка. Ён такі скуласты прям. У яго даволі маленькая, нізкая сківіца. Так. Ніжняя. І гэта даволі заўважна, у яго скулы такія прям высокія, выразлівыя, ён такі трохкутны. Яго, калі на пыску яго глядзіш, у яго прям такі трохкутнічак прям бачны атрымліваецца. За гэтага трошкі праблемка ў яго ёсць, яго ніжнія зубы растуць і клыкі. Ось, яны трошкі раздражняюць яму верхнюю, ну, верхнія дзёсны. Ну, ось. Таму мы яму зубы чысцім. Там супакойваючы такой пастай. Так. Вось яно тлумачэнне на контрстатычных брыгад, але калі ты пляснеш па ёй, калі ты
ты альбо вы. Гульня да гары заўсёды на ты у нас. То бок, каб скараціць гэтую дыстанцыю паміж гульцом і гульнёй, таму што гульня часта яна вам пад скуру лезе. Вось, і каб гэта падкрэсліць, мы часта карыстаем просто у нас ёсць правіла, што гульня звяртаецца да гары заўсёды на ты. Калі яна будзе на вы, гэта па сутнасці памылка. Калі ты пляснеш па ёй. Але Кім Кіцурагі звяртаецца да нас на вы, таму што ён такі з павагай прям. Это такія мелкія моманты. Калі ты пляснеш, замяніў на ты пляснеш. На жаль, мне прыйдзецца пакідаць каментары як ёсць і закідаць усім тут. Ну рэгіёны і вулшары яны атрымаюць сабе эмейлы і зараз будуць атрымліваць бясконца, таму што я не магу гэта зараз нічога зрабіць гэтым. А рабіць хочацца, час невядома калі яшчэ з'явіцца. Ось, дарэчы, пакуль я тут рухаюся. Давайте ось тут, і мы перайдзем да... Паспробуем яшчэ раз файлік адчыніць. Угу. 7708. Лейтенант нават крыху падскоквае падчас удара. Без косткі. Гэта ўжо было выпраўлена. Лейтенант нават крыху падскоквае падчас удара звычайным прывітаннем. Так. The lieutenant takes a little hope to perform the customary salutation. Customary... Ну так. Яно просто не звычайнае, а звыклае. Хутчэй, у гэтым сэнсе. Калі я не памыляюся, тут таксама будзе customary. Давайте пошукаем customary. Что ты мне прапануеш? Згодна са звычаем, звычаёвы, звычайны, звычны, звыклы. Ну, тут хутчэй са звыклым. А не звычайным. Там ж, наколькі памятаю, звароты ад непасрэднай гульні гэта таксама нейкі ўнутраны голас. Там і гэта не агучваецца. Карацей, дыскалізм пабудаваны так, што тут вельмі шмат слаёў ёсць. У цябе ёсць шмат персанажаў унутры галавы. І персанажы ўнутры галавы, яны, па сутнасці, кавалкі розума Гары, якія з ім размаўляюць. Гэта галоўны герой Гары. Што таксама спойлер, дарэчы, яго імя невядома з самага пачатку. У нас амнезія. Мы гуляем за персанажа з амнезіяй. І вось гэтыя галасы ў галаве, яны, па сутнасці, дапамагаюць вам зарыентавацца і ў сусвеце, і яны як бы вашыя здольнасці. Чым вы лепей у нейкай здольнасці, тым часцей вы чуеце гэтага персанажа у вашай галаве. І ён будзе больш вам распавядаць і праходзіць праверкі з ім прыйдзецца час часу, наколькі вы будзеце стрыманасць, напрыклад, ёсць такая. І яно паказвае, наколькі вы можаце не падаваць віду, што нешта адбываецца. І калі яна будзе правальваць праверкі, усе будуць ведаць, што вы робіце і чаму. Ось такое. І атрымліваецца, тут просто ёсць такі нюанс, што ёсць яшчэ і расказчык. А вось расказчык ніколі не агучваецца. Ёсць галасы ў галаве, іх шмат. Яны размаўляюць і актыўна размаўляюць. А вось калі кажа аўтар, скажем так, по тыпу ты падыходзіш да глыбокага там возера, там, напрыклад, не ведаю. Ён гэтага не кажа. Напіша по тыпу ты падыходзіш. Вось, дарэчы, ты падыходзіш да глыбокага возера. Я не упэўнены. Так. Давайте-ка пашукаем. Блин, слухайте, я нават зараз сам даеш 5 гучным плескачом, ты падварочваешся на момант засумняваўшыся. Здаецца, на 5 знізу не будзе каму адказаць. Так, то бок як мінімум тут у размове ідзе пра ты. Можна, калі ласка, вось так. Ты паварочваешся. Ну, гэтым ты не маеш разумення, адкуль думка ўзялася, але ведаеш, што яна правільная. Ты глядзіш на цела, якое чвякаецца аб зямлю. Ты гэта маеш на увазе? Так, не тое? Гэта ты прасоўваеш палец у адтуліну. А зараз вы. Гэта Кім кажа.
Ну так. Давайте-ка спусковой крючок. Это Ким. Так, это все Ким. Каже, так, не, у нас все нормально, это родок убивается. Вось, твоя долонь болить. Вось твоя, ну, не, это не той самый приклад. 708, так. Падчас звыклага лейтенант нават крыху падскоквае падчас. Так, я выправіў там. Такая, калі ты плясеш па ёй. Так, это ёсць. Лейтенант нават крыху падскоквае падчас звыклага удару. Не, так, не, пачакай. Як тут? Падскоквае. Каб зрабіць звыклае. Там не падчас удару, тут няма нічога пра удар. І каб просто выканаць яго, каб зрабіць звыклае прывітанне. Нават тут не патрэбна, пра нават нічога не кажацца ў ангельскім варыянце. Падскоквае, каб зрабіць звыклае прывітанне. Лейтенант робіць невялікі падскок, каб выканаць звычайны вітальны жэст. Занадта складаная канструкцыя. Лейтенант робіць невялікі падскок. Просто крыху падскоквае нармальна, каб выканаць звычайны вітальны жэст. Каб выканаць. Выканаць звыклае, зрабіць не прям шмат з. А я меў на ўвазе, што там, падаецца, быў адзін з такіх персонажаў галасоў, задача якога распавесці, як у гэтую гульню гуляць. Вось гэта яна. Мы шчыра, мы збіраліся зрабіць праз, ну, карацей, за невялічкага непаразумення яна будзе таксама на ты звяртацца да персонажа. Пакуль мы не скончым з перакладам. Таму што мы пачалі, калі, скажем так, было абмеркаванне, у нас атрымалася непаразуменне, што яе не палічылі увогуле. Альбо палічылі і запісалі, што гульня заўсёды звяртаецца да... У нас у нашых нататках стаіць, гульня заўсёды звяртаецца да Гары на ты. Вось. Я сабе ўяўляў, што гэты tutorial agent, яна так называецца, гэта яе імя. Вось, яна павінна звяртацца на вы, таму што яна звяртаецца да гульца, а не да Гары. Вось. І з-за гэтага непаразумення як бы ўзнікла такое, што яна ўсё ж, ну, пачалі людзі ўжо ўпраўляць на ты. Вось. І атрымалася трошкі неямкая сітуацыя. Нам альбо вяртацца і перакладаць усё, пазмяняць, альбо проста вярнуцца да гэтага пазней. Таму зараз яна будзе на ты, але я думаю, што потым мы змянім на вы. Ну вось. Вось гэта tutorial agent, якая вучыць гульца, як што рабіць, яна як бы асабіст трошкі варыянт. Яна трошкі сама па сабе. Па ідэі яна павінна быць на вы, я думаю. Ось. Просто зноў жа, спыняцца да гэтага і там перарабляць тое, што рабілі, не вельмі хочацца. Лепей рухацца наперад. У нас яшчэ шмат дыялогаў. У нас гігантская колькасць дыялогаў наперадзе. Так, і гэта не самая важная прям рэч. Типу, як вяртаецца яна на ты альбо на вы. Это прям вельмі нізка ў прыярытэце, скажем так. Каб зрабіць звыклае прывітанне. Але там крыху падскокавае, каб зрабіць звыклае прывітанне. Так, твоя долонь болить от пляску. Удар быў вельмі трапны. Ён атрымаўся дасканальным. Ён атрымаўся... Тут незразумелым падскок, можа, атрымаўся пляск. Можа, пляск маецца на ўвазе, ён атрымаўся дасканальным. Удар быў вельмі дасканальным. Дасканальным, я не ведаю, адкуль я гэта слово взял, дасканалым. Удар быў вельмі дасканалым. Я думаю, што... Насамрэч, ён precise and down to the point. Гэта, па сутнасці, ёсць трапны і дасканалы, яно на ангельскае. І дасканалы. Ну, я разумею, што гэта пра пляск. Я просто па тое, каб
Тут прапанаваны варыянт зрабіць ён, ну як гучыць прапанаваны варыянт. Лейтенант робіць невялікі падскок, каб выканаць звычайны вітальны жэст. Твоя далонь баліць ад пляску, ён атрымаўся дасканалым. Ось. І мне падаецца, можа недастаткова удакладнення, тыпу ён недастаткова ў канцы сказа. Хаця мне падаецца, можа і нармальна. Твоя далонь баліць ад пляску. Ён быў вельмі трапны і дасканалы. Ну, в прынцыпе, зразумела, неважна. Гэта я дакапваюся. У некаторых сказах гэта развальваецца, а ў гэтым не. У гэтым нармальна. Адзінае, што я спрасціў толькі крыху пачатак. Давайте ўсё ж такі робіць невялікі падскок. Невялікі падскок. Невялікі падскок. Каб зрабіць звыклае. Робіць, зрабіць, каб выканаць. Ну, не, давайте, мне падабаецца. Мне падабаецца. Управленне, я разумею, куды яно шло. Як оно звыклае, каб выканаць звыклае прывітанне. Звыклы вітальны жэст. Не, давайте, ўсё ж такі звыклы вітальны жэст. Я ўсё ж такі на такі стыль перараблю. Таму што яно вельмі, ведаеце, калі персонаж, як гэта, калі апісваецца даволі часта, з кім Кітурагі атрымліваецца такая штука, што про яго кажуць вельмі так, ведаеце, прям дасканала. Прям, калі ён кажа, ён бывае вельмі такім прям у самую кропачку, ён прям усё мелкія дэталі распавядае. І аўтар таксама даволі часта апісвае жэсты Кіма, то бок Кім проста робіць, запісвае нешта ў нататнік там, альбо штосьці яшчэ. Але бывае такое, што калі вось, напрыклад, ён пачынае вельмі паэтычны момант, калі ён дастае пісталет у гэтай жа, ну, у гэтым жа размове, і ён прям апісваецца вельмі дасканала кожны яго рух, таму што Кім вельмі... Гэта вельмі трапна да яго стылю, скажем так. Ось, гэта вельмі цікава. І таму, я думаю, вось гэта больш раскрытае тлумачэнне, оно будзе больш трапным. Так, падлічым колькасць правильно зорачак. Условие, якое я не могу надыше казаць. Так, не, ўсё. Я памятаю, што я гэта выправляў. Тут неправильная колькасць зорачак была тут, у гэтым месцы. Важныя нюансікі. Робіць невялікі падскок. Я прям, мне падаецца, 1-1. Невялікі падскок, как выканаць звычайны вітальны жэст. Твоя далонь баліць ад пляску. Мне падаецца, прям 1-1 выправіў. Дадаў. Я трошки змяніў толькі канец. Не. У нас звыклы. Звычайны, таму што незвычайны, ён звыклы. Хутчэй у гэтым выпадку. Выкарыстаў звыклы. Таму што ён прызвычаіўся да яго. Выкарыстаў звыклы. Так, і заменіў трохі канцоўку. І заменіў трохі канцоўку. Трэба адпавядаць ангельскаму. Адпавядаць ангельскаму варыянту. У астатнім пакінуў. У астатнім пакінуў варыянт шалінг. Так. Ёсць. Соль друмылка. 13976. Здесь там друмылочка есть.
Так, 1, 3, 9, 7, 6 радок. 12976. Не, пачакайце-ка, рано. Рано. Вось гэтыя 162 прапушчаных. Іх важна зрабіць. Таму што у нас зараз па-іншаму не атрымаецца, мы зараз будзем магчыма скакаць туды-сюды. Так, вось яны раскрыліся. Дарэчы, яны маглі не раскрыцца, яны маглі зламацца. Таксама. Так, 7826. Гэта іншае. 7826. 7826. Здаецца, мне патрэбны кароткі адпачынак ад смуроду. Прабачце, што перапыняю святкаванне, мне трэба крыху прадыхацца перад аўтапсіяй. Здаецца, мне патрэбны кароткі адпачынак ад смуроду. Гэта Кім Кіцурагі кажа, так. Так, мне патрэбны кароткі адпачынак. Каб не было 2 разы трэба. Мне патрэбны. Патрэбная друмылка. Я мушу крыху прадыхацца. Перад аўтапсіяй. Патрэбна і трэба аднакаранёвае, ўсё адно лепей замяніць адно слово. Патрэбны. Вось. Так, і у нас я мушу. Это калі труп падае. Я мушу крыху прадыхацца перад аўтапсіяй. Пасля таго ўжо, як вы збіваеце трупу, ёсць варыянт. Кім Кіцурагі можа па-рознаму яшчэ і адказаць. Гэты і радок вышэй пачынаюцца на здаецца, падобна на тое, што мне патрэбна. Так, давайте-ка. Slumped on the ground like that has not improved the way the corpse smells. The fall seems to have released something deep inside it. Здаецца, я разумею. Падобна на тое. Так, прабачце, што перапыняю урачыстасці, проста дзеля прыгожага урачыстага слова. Урачыстасці тыпу ў 2 варыянтах прапановаў гэтым. Зразумела, апошняя частка радка адрозніваецца крыху ад 7838. Толькі крыху прадыхацца перад аўтапсіяй. Давайте, я мушу крыху. Just a little breather before we do the autopsy. I need. Выбачце, што выбачайся, што перапыняю урачыстасці. Давайте так. І мушу просто тут крыху прадыхацца перад аўтапсіяй. Я мушу. І вось так мы і падкрэслім розніцу паміж 2 радкамі. Яны падобныя адзін на аднаго. І гэта па сутнасці адны з такіх па тыпу альтэрнатыўных радкоў, якім у рознай сітуацыі можна сказаць розныя. Так. Можа становіцца невыносным. Так, прабачце, давайте, каб супадзенне было, таму што у нас аднолькава. Прабачце, што перапыняю урачыстасці, я мушу крыху прадыхацца перад аўтапсіяй. Нормально. Здаецца, трэба замяніць. Так, можа быць вышэй. Падаецца, ад падзення нешта з яго вызвалілася. Здаецца, ад падзення, яно гучыць. Падаецца, давайте на падаецца замянім. Падобна на тое. Падобна на тое, там прапанова нават была, што мне патрэбны кароткі адпачынак ад смуроду. Добра. Гэта на выпадак, хутчэй за ўсё, калі галоўны герой ужо званітаваў, там ёсць такі момант, дрэнна становіцца ад запаху трупа. Мы, по-моему, у любым выпадку гэта робім. Не, можа не ў любым. Можа быць, мы можам пратрымацца. І тады ўжо будзе 2 варыянты. Таму што тут ён падкрэслівае, што мне ўжо патрэбіцца. Хутчэй за ўсё да гэтага.
Так, і не падобнае зараз. Падобна на тое, што мне патрэбны кароткі адпачынак ад смуроду. Прабачце, што перапыняю ўрачыстасці, мушу крыху прадыхацца перад аўтапсіяй. Потым другі варыянт ад Кіма Кіцурагі. Смурод становіцца невыносным. Прабачце, што перапыняю ўрачыстасці, я мушу крыху прадыхацца перад аўтапсіяй. Неблаго. Выправілі. Вось гэта, толькі крыху прадыхацца перад аўтапсіяй. Не, я пакіну, можа, хоць так. Выправіў больш, ну, так, амаль полностью. Давайте просто выправим, написам. Так, 7873, это не так далеко. Отсюль. Протяжник неправильно, так? Значит, неправильно ён. Так, неправильный протяжник был. Так. Верхний и нижний ас. The high arrives with a sharp slap. As you turn around, there is a moment of doubt. Feels like that low ain't gonna connect. Даешь пляснуть и чекать нижний ас. Ты даешь верхний ас. Верхний гучным плескачом. Ты поворачиваешься на момент, засумняваўшыся. Здаецца, на ніжні ніхто не будзе каму адказаць. На ніжні не будзе каму адказаць. Даеш верхні. Верхні звяліка літары, таму яно дастаткова падкрэсліваецца. Гэта ўсё яшчэ варыянты нашы верх-ніжняга асу, калі святкуюць, што атрымалася спусціць труп. Не будзе каму адказаць, і гэта ўжо выпраўлена, так? Выправіў. Ёсць, паехалі далей. Так. Пам 7982. Просто вы выдатны стралок. Толькі ён не Ace High. Давідай 5, найлепей на пераклад Ace High написать. Так. Верхні ас. Просто вы выдатны стралок. Верхні ас. Верхні ас. Лейтан падымае правую руку і чакае, калі ты па ёй пляснеш. Ёсць. Далей. Damn good. Да халеры добра. Выдатны. Вы да халеры добрыя стралок. Да халеры. Давайте, да халеры. Да халеры добры. Нормально. Мне подается нормальный вариант. Просто вы до халеры добрый стралок. Damn good. Павага ад Кіма просто гигантская. Так, ёсць. Это ёсць. Далей идем. Факин зник. Мне так подобаются наши комментарии. Факин у нас зник. Разумеете? Факин. Oh my god, he's gonna fucking cry. I knew it. Вот и мулку. Я не ведаю, что это за слово, но ладно, это Конаеса. Это можно сказать, что пожидая. Божки, он зараз. Ну, самое стандартное мы використовуємо в такому випадку холера, не задумуючись, так? Так. У польської використовують курва зараз, так? Ми можемо холера або курва використати, в принципі. Він зараз курва заплаче. Холера заплаче. Ну, давайте, не, холера. Холера заплаче. Я ведала. Божечки, він зараз холера заплаче. Я ведала. Ну що за мулку? Ось гэта. Да холери добрий переклад, так. Damn good. Факин зник. Факин появился. Факин вернулся.
8-2-8-1. Идем далее. Здесь ты тут. Вось у Куна руки адказвае, ён паказваючы свае ружовыя пальчыкі. Куна можа адстрэліць гэты рэмень, калі хочаш. Так, у свіні няма рук. У іх там, здаецца, капыты. Там нешта... Так, давайте-ка. Нешта не так з вашым пісталетам, лейтенант. Не трапляю ў цэль. Гэта наша фраза. Кімкі Цурагі. Армістіс давольна складаны афіцеру. Давайте. Гэтага, можа, ніхто не заўважыў, а я заўважыў. Афіцеру. Асабіста на такой адлегласці. Забіраў, ён забірае. У цябе свой пісталет і хавае ў кабуру. Я не ведаю. Ну, типу, просто мимо прочитал і бачу проблеми. Так. Я забираю у тебя свой пистолет и хаваю кобуру. Дастатково, і нават недоволі, ён дастаткова дакладны афіцеру, асабіста на такой адлегласці. Дастаткова. Куна кричить: зброя невинная у тым, што ў цябе свінячыя руки. Нормально. Так. І Куна Эса, у свині няма рук, у іх там, здаецца, капыты, халера, ці што? Вось у Куна руки, адказвае ён, паказваючы свае ружовыя пальчыкі. Куна можа адстрэліць гэты рэмень, калі хочаш. Працяжнік. Неправільны працяжнік? Так, неправильно протяжник. Он показывает свои маленькие ружовые Так, свои маленькие ружовые пальчики. Маленькие пальчики. Тут кропка. Куна может отстрелить то говно для тебя. Так, Куна can shoot that shit down for you. Зразумеў. Пра рэмень тут ні гаворкі не ідзе. Так. Ну, як бы, па сутнасці, ён мае на ўвазе рэмень, але гаворкі не ідзе. Пальчыкі. Дарэ мае рацыю. Пальчыкі так маленькія. Чытаў далей каменты. Гэтае гаўно... Астрэлі гэтае гаўно для цябе. Давай, гэтае гаўно. Тое гаўно. Ладно, давайте, тое гаўно. Так і... А вось тут, калі хочаш... Вось пытанне. Ладно, не, можна пакінуць, у прынцыпе, калі хочаш падыдзе, і для цябе падыдзе яно трапнае абодва. Я спачатку пачаў сумнявацца. Я просто замяню на тое, якое прапанаванае, чом бы не. Просто для цябе, не, для цябе мне неяк быццам бы... Не, яны ўсе роўна з гэта самае, пачынайзен, як же ж. Як он? З высока, карацей, ён гэта кажа ўсё роўна, то говно для цябе. Яно абодва варыянт нормально. Нешта мне ўсё роўна чапляецца ў вока за гэта тузаецца, але я пакінуў. Не ведаю, што мне канкрэтна не падабаецца. Так, выправіў... Далей ідзем. 8-3-3-6. 8-3-3-6. Значыць, змогуць. Коска гэта ўжо было выпраўлена. Першы працяжнік неправільны. Так, зразумеў. Працяжнічкі ў нас трошки скочуць, аўтаматычны пераклад абы што там устаўляе. Можна было б прайсціся аўтаматычна іх усе пазамяняць на з дэфісаў на працяжнікі, але час ад часу ёсць словы праз дэфіс напісанае.
Так, у партовых рабочых. Або просіць дапамогі ў порце. Калі ў порце, то незразумела, хто менавіта яны далей. Маеш рацыю, добра. Найгоршым з магчымых. Так, кантэкст трохі сабе атрымаем. Нам усё яшчэ трэба яго спусціць на зямлю нейкім чынам. У яго голасе адчуваецца стома. Смурод прымушае яго адвярнуцца ад трупа. Гэта фраза Кіма Кіцурагі. Мы яго пытаем, але якім чынам? Найгоршым з магчымых. Уздыхае ён. Тут няма неабходнасці. Так. Уздыхае ён, папрасіўшы дапамогі ў працоўнікаў порту. Не, тут кропка, дарэчы, павінна быць. Папрасіўшы дапамогі ў працоўнікаў порту. У партовых рабочых. Гэта у нас клас гэтых людзей, партовыя рабочыя. Партовых рабочых. Так, у партовых рабочых. У іх ёсць неабходныя нам прылады і людзі. Калі яны ўзнялі яго туды, значыць, змогуць яго тут спусціць. У порцераў. Сэмаў. Найгоршы з магчымых варыянтаў. Так, добра. Найгоршым з магчымых уздыхае ён, папрасіўшы дапамогі ў партовых рабочых. У іх ёсць неабходныя нам прылады і людзі. Калі яны ўзнялі яго туды, значыць, змогуць яго адтуль спусціць. Мне мулічы як гаўно, хочацца чагосьці больш бруднага з улікам, што гэтыя шмэгі. Бруд для кожнага розны і калі гаворка ідзе пра гаўно, я не ведаю, куды ніжэй спускацца. Тым больш, што ён там мімаходам проста кідае. То бок ён... Гэта для яго проста звычайнае слова. Ён не спрабуе зараз забрудзіць яшчэ. У яго гэта, скажем так, звычайна яго ўзровень бруду для куна. 8, 3, 5, 6. Лейтенант, нам варта даць куна твой пісталет. Ён кажа, што у яго атрымаецца. І халеры, я не памятаю нават такі варыянт дыялогу. Давайте... Так настолькі мы глыбока ў дыялогу зараз знаходзімся. Тут варта было бы трошкі, можа быць, вярнуцца. Даецца, у мяне нават не згортваецца. Не, мы настолькі глыбока ў дыялогу, што оно мне ламаецца трохі. Так, мне патрэбна яшчэ... Боже, укладзена наколькі глыбока. Мне памяці не хапае ў VS Code, каб такую укладзенасць падтрымліваць. Гэта літаральна гаўно, але хочацца нейкай хуйні. Я не ведаю. Я разумею, пра што ты. Просто што, мне падаецца, лаянка ў беларускай. Нам для усталявання гэтага ўзроўня у нас ёсць словы, якімі людзі лаюцца на беларускай, так? Але нам, як людзям, не хапае дзіцячых траўм ад гэтых словаў, я вам скажу так. Нам не хапае канкрэтна па тыпу спажыўцам, скажем так. Таму што расійскай лаянкі мы ёй траўмаваны дастаткова, а беларуская лаянка недастаткова траўмаваны. І таму словы не адчуваюцца настолькі узважанымі і жорсткімі. Гэта таксама яшчэ перашкаджае. Таму што каб трапіць у сэрцайка, трэба яшчэ накладваць гэта на сацыяльны кантэкст, скажем так. Дарэчы, уж патэта мае трохі рацыю. Не тое, каб гэта нармальна, насамрэч, гэта не там выкарыстоўваецца, але для куна гэта слова, якое нават можна выразаць яго абсалютна адусюль, куна яго проста выкарыстоўвае. Яно яго проста выкарыстоўвае ў любой сітуацыі, амаль у кожнай сваёй фразе. Таму гэта павінна быць фонам, такім проста фонам. Яно бруду дадае, але гэта яго нізкі бруд, скажем так. У яго ёсць высокі бруд, калі ён прям херачыць куды-небудзь. Вось, а ёсць слабаваты, вось гэта якраз яго слабаваты. А ў беларускай я нават не ведаю, за гаўно далей вось прям куды круціць. Але гэта мая несвядомасць, я не адукаваны ў лаянцы.
мне падаецца. Мне б хацелася ўмець лаяцца. Прям людзей, каб людзей дрэнчала таго, што я кажу на беларускай. І не там інтэлектуальна неяк, а наадварот, ось па тыпу брудна неяк. Гэта было бы карысным. Так. Лейтенант, нам варта даць конапісу той пісталет. Ён кажа, што ў яго атрымаецца. Так, вось гэта дурная ідэя. Ён кажа, што можа яго адстрэліць. Ён кажа, што можа яго адстрэліць. Можа яго адстрэліць. Гэта самая дурная ідэя адстрэліць. Не цікава, што там далей кацурагі кажа ў гэтым выпадку. Ім лейтенант не збіраецца нават каментаваць твою прапанову, зашпільвае кабуру і кажа. І далей хутчэй за ўсё назад у дыялог дзесьці вяртаецца фраза. Добра. Ёсць. Каб разумелі, у гэтым дыялогу яшчэ мы зараз на 8492, я толькі выпраўляю за ўвагі, так? В гэтым дыялогу 214-15 тысяч радкоў. Мы на 8000-ным, таму што першую палову, то бок першыя 7000 я ўжо апрацаваў. Я просто вяртаўся зараз, ну, вось, калі мы апрацоўвалі першую палову, гэта заўвагі, якія з'явіліся пасля таго, як ужо, падаецца, расчысцілі ў асноўным, і вось тыпа мелкія яшчэ засталіся. Вось тут яшчэ шмат працы. Так, ён вісіць занадта доўга, то бок гэты труп вісіць ужо з вясны. На яго патрэбна... на яго даволі шмат часу сыходзіць, і нават калі вы сядзіце там, сяджу па 2-3 гадзіны, гэта не закрывае, гэта патрэбна некалькі вечароў, там, сядзіш, і толькі яго і лупіш. Таму і заатрымліваецца мірагаловы, які таксама на мне. Ось. А 3-4 гадзіны гэта насамрэч па тыпу 5 гадзін, напрыклад. Гэта ўжо па сутнасці як бы працоўны дзень адзін, які ты мне вылучыць як нешта трошкі складана. Ён жа трупы, яго справа такая вісець. Ну, літаральна, ён літаральна павешаны. Пішыце на кпліва. Гэта абсурд. Ты хто такі? Сраны граф? Так. That's preposterous, she whines mockingly. А гэта вышэй. Абсурд. Гэта абсурд. Вышэй пра preposterous. Я не магу зараз паглядзець вышэй. Праблема ў тым, што я не магу паглядзець вышэй. Мне патрэбна, каб гэта... Тут проста ёсць выпраўленне, так? І кажа, што паглядзі каментар вышэй. Але я не магу паглядзець каментар вышэй. Я зараз у бягучай сітуацыі, я не здольны, таму што мне не працуюць каментары, у мяне не працуе файл. Preposterous. Давайте паспрабуем здагадацца, пра што ішла гаворка. Будзем абыходзіць гэта. Preposterous. Так, шукаем. Абсурдна недарэчнае. Але гэта абсурдней. Я малайчына, я умею размаўляць. Абсурднае па сутнасці самае простае слово само па сабе для ангельскай, яно такое прям занадта складанае некае. Preposterous. Ты просто так гэта не скажаш, так? Гэта абсурд. Так, можа быць спалучэнне мелася на ўвазе. Тыпу сказаць, што гэта абсурд і гэта абсурд. Бачыце, яно that's preposterous. Кажам мы, і яна такая that's preposterous. І падкрэсліваю слово preposterous. Націск на слово preposterous. What are you, a fucking L? Ну, типу граф. Блін. Мне цікава, якая прапанова. Ведаць бы. Давайте пропустим гэта, і калі што вернемся. 8381. 8392. Можа быць, оно можа пашукаць па старонцы, дарэчы. 8392. Яно шукае па старонцы? Не, гэтую лічбу яно не бачыць. Таму гэта не дапаможа. На жаль. Але сапраўды, расійская лаянка круціцца вакол генітальнай тэмы, а беларуская вакол анальна-фекальнай.
Ну, як би, класика. Усё, ўжо і здольнасць размаўляць зламалася. У цябе таксама, у цябе размаўляюць. У цябе здольнасць друкаваць. Мы тут два таких поломаных. Так. Ладно, гэта мы не ведаем. Мне бы ведаць, якая прапанова, і тады можна было бы вярнуцца да гэтага. 8427. 8427. Згодны, праца ў паліцыі перацэненая. Яна патрабавальная і багата стрэсу. Але як бы тое ні было, зняць труп з дрэва наш абавязак. Ён забірае у вас пісталет і кладзе ў кабуру. У вас. У нас было ў цябе. У цябе. Ну, дарэчы, там прапанова такая. Глядзі 8284. 8248. А я не магу паглядзець 8248. Ну, не магу я паглядзець 8248. Ладно, пускаем. Прапанова, I agree, пагаджуся. Пагаджуся. Мне падабаецца, гэта ў стылі кіцурагі. Але згодна таксама ў яго стылі. Не, нормально. Яна патрабавальная і багатая на стрэс. І... багатая на стрэс, так. Багатая на стрэс. Таксама лепей гучыць, таму што менш мелкіх словаў з гэтага. Пойдешь спать? Добро, доброй тебе ночи. Так уже нормально, довольно поздненько мы сидим. Я, может быть, буду скончивать на сегодня. Потому что я прямо засядзеўся уже, я не заўважыў нават, як час пералецяў. Тут яшчэ выправляць, как бы разумелі мне яшчэ, типу, 7000 радкоў прыкладна. Ну, там, меньше, можа 6. Ось. Буду спадзявацца, што на наступны раз каментары неяк жывуць. Так, а то я тут это праз два в окна, і гэта вельмі незручна. Так бы мне на кожному радку былі бы каментары, якія ждаю управляць. І на тым дзякую. Не, ну гэта... Яшчэ я вельмі адстаю. Ну, гэта прям лепей было улетку ўвогуле зрабіць. Просто я апошні месяц ўвогуле часу не мог знайсці. А зараз выходная, могу посидеть. Добренько. Давайте я вас буду перадаваць. Давайте, может, скончим на зараз. Потому что уже прям засадился, я не зауважил часу. Кто у нас есть? Я бачу Шаграэля, я бачу Nine Raven сьогодні нешта малює. Я бачу Міхася Гарезу у Hollow Knight. Давайте до Nine Ravens, я думаю, у яго падобны стрим будзе плюс-мінус по настрою. Таму я вас да яго адпраўлю. Вам жадаю добрага дня, добрага вечара і добрай ночы нават. Ужо часу. Вось, спадзяюся, у вас все добра. І мы з вами побачимося завтра з раніцы. Як звычайна. Давайте, адпраўляю вас.